Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Зміцер Дзядзенка. Гісторыі ў прыцемках. Вуаерыст. Эго. Жнівень 1982-2002. У маім эсэсэраўскім малалецтве не было піп-шоу. Увогуле ў СССР шмат чаго не было, але тое, што ў ім не існавала піп-шоу, мне падаецца найважнейшым. Першымі кабінкамі для піп-шоу па-савецку для мяне сталі пляжныя. У зялёную фанерную загарадку, дзе перапраналіся жанчыны, было вельмі зручна зазіраць зверху. Пагатоў пляж месціўся ля падножжа ўзгорка. Стаўшы са складным тэатральным біноклем наверсе гары, я рабіў выгляд, што назіраю за процілеглым дняпроўскім берагам. Насамрэч мой позірк быў прыкуты да буяння плоці, што вяршылася ў пляжнай кабінцы. Ад лішку вялікіх і малых жаночых грудак, а большага разгледзець усё адно не ўдавалася, я, мабыць, разгубіўся і страціў пільнасць. Вяртанне да рэчаіснасці было нечаканым і непрыемным. Мой бінокль апынуўся ў руках трох старэйшых хлопцаў, ім было гадоў па 17, ім таксама карцела палюбавацца жанчынамі ў пляжнай кабінцы. Глянь-ка, малы уладкаваўся лепш за нас. Руды важак прагна ўзіраўся ў акуляры бінокля. О, якія цыцкі! З гэтымі словамі ён даў магчымасць палюбавацца на грудзі аднаму са сваіх карашоў, худому ў цяльняшцы. Шанцаў забраць сваю маёмасць у трох старэйшых пацаноў я не меў, таму проста стаяў побач і чакаў зручнай нагоды вырваць і ўцячы. Нагоды не надарылася, а бегчы давялося зусім не так, як я меркаваў. Хлопцы з крыкам «Атас» самі сарваліся з месца, мне заставалася проста даганяць іх. Калі ўтаптаная паркавая сцежка змянілася шурпатым асфальтам, кампанія спынілася. На дзіва мне аддалі бінокль без асаблівых просьбаў з майго боку. Не было нават тычка ў спіну, да якога я быў маральна падрыхтаваны. Крыху пабадзяўшыся па аршанскіх вуліцах, я вярнуўся да пляжа. Знаёмая сцежка, хаатычна парослыя ліпы і таполі, і міліцыянты, якія выслухоўвалі пузана ў сініх трэніках, абвіслых на каленях. Дзядзька, відавочна, нядаўна падняўся з пляжа, бо на ім нічога не было, акрамя гэтых самых трэнікаў і жоўтых в'етнамак на нагах. Сівы падрост на грудзях пагрозліва тапырыўся, калі пузан тлумачыў міліцыянтам. Вось тут яны стаялі і заглядалі ў кабінку ў бінокль, падшыванцы, пацаны. Міліцыянты пагаджаліся з дзядзькам і лянотна запісвалі штосьці ў свае нататнікі. Маё сэрца шалёна калацілася, калі я прамінаў гэтую кампанію. Пазней стрыптыз я глядзеў у грамадскіх прыбіральнях у гарадскіх парках. У парку з атракцыёнамі грамадская прыбіральня хавалася ў заціні старых ліпаў. Казалі, што закладзены парк быў пры першай расійскай імператрыцы, якая заваявала гэты горад. Што праўда, прыбіральня ўзнікла не пры ёй, значна пазней. Сценкі кабінак былі аздобленыя надпісамі і карцінкамі, якія проста чаравалі падлеткавы розум. Сарцірныя фрэскі эпохі позняга сацыялізму настойліва сцвярджалі, каханню падуладныя не толькі ўсе ўзросты, але і ўсе тэрыторыі. Аднак яшчэ больш чаравалі дзірачкі, прасвідраваныя паміж жаночымі і мужчынскімі кабінкамі. Стаіцца ў кабінцы, прытоена дыхаць, каб здавалася, што там нікога няма, і чакаць. Жанчына, якая не ведае, што за ёй назіраюць, распранаецца зусім не так, як дамарослая стрыптызёрка, без штучнай запаволенасці, часам празмерна спяшаючыся. Пазней я хадзіў у стрып-клубы, зазіраў на піп-шоу. Усё не тое, штучнасць і знарочыстасць паводзінаў на сцэне бянтэжылі, ніякага задавальнення. Менавіта паходы ў стрып-клубы падказалі мне адну думку. Я набыў сабе начную оптыку і стаў бавіць цёплую пару года ў гарадскіх парках сталіцы.
Вывучыць магчымыя зацішныя месцы можна ў дзень. Увечары ж, калі прыцемкі спрыяюць закаханым парачкам, трэба толькі зручней уладкавацца ў загадзя прыгледжаным сховішчы. Якія жарсці палаюць уначы ў паркавым зарасніку. Калі б Маісей мог паглядзець на свет праз маю оптыку, ён бы перадумаў наконт боскага паходжання неапалімага куста. Я вывучыў гарадскія паркі як свае 5 пальцаў. Думаю, пры неабходнасці я мог бы ладзіць па іх экскурсіі ды паказваць парачкам самыя прытоеныя месцы. Тыя, дзе іх бы ніхто не пабачыў, акрамя мяне, вядома. Калі б я быў пастмадэрнісцкім паслядоўнікам Борхеса, я мог бы скласці своеасаблівую класіфікацыю начных наведнікаў паркаў. У адны з іх хадзілі студэнты, побач пераважалі універсітэцкія інтэрнаты, у другіх сталымі наведнікамі былі маладыя рабацягі. З мяне мог бы атрымацца нехта кшталту паркавага Брэма. Дзякуй Богу, што я не аматар складаць каталогі. У гэты чэрвеньскі вечар я стаіўся на ліпе ў цэнтральным дзіцячым парку. Цэнтр горада, студэнты, інтэлігенцыя. Зрэшты, у момант любошчаў розніца паміж людзьмі невялікая. Рабацягі яны студэнты ці, напрыклад, лекары. Ліпа, на якой я прытуліўся, была угледжаная мной даўно. Зручны надзейны сук быў нібы знарок прыдуманы для таго, каб на ім уладкаваць назіральны пункт, цэйсаўскі бінокль начнога назірання, чым кепская тэхніка для аматара. Вядома, у мяне здараліся ночы без улову, калі ніводная парачка не выбірала для любошчаў мой парк. У такія ночы я суцяшаў сябе тым, што кожнаму з мінакоў прыдумляў уласную гісторыю. Вось, напрыклад, той раварыст у паласатай бела-сіняй майцы едзе з позняй працы дадому, дзе яго чакае накрыты стол. А вось гэты мужчына сярэдніх гадоў у пацёрханым пінжаку нікуды не спяшаецца, бо дома ў яго ёсць хіба што рыбка ў акварыуме, ды і яна чакае не яго, а корму. Я сядзеў на тоўстым суку ліпы і разумеў, што дзіцячы парк сёння не адкажа мне ўзаемнасцю. Оптыка показывала безнадзейна застылую картинку з аднымі і тымі ж дрэвамі ды кустоўем. Я ўжо мерыўся пакінуць свой назіральны пункт, калі маё памкненне спыніў няспешны, упэўнены ў сабе рокат матора. Акуратная, дагледжаная чырвоная Мазда спынілася недалёка ад маёй ліпы. 2 мажныя мужчыны ў спартовых строях выцягнулі з задняга сядзення трэцяга і кулём кінулі пад ногі. Я застыў, зліваючыся з дрэвам у адну істоту. Знізу да мяне даносіліся толькі асобныя словы. Дык што, не скажаш? Сам думай. Цацкацца не будзем. Аддай стужку. Нідзе няма, мы ўсю кватэру агледзелі. Мужчына, які ляжаў на зямлі, адказваў нешта зусім нягучна. Мне не ўдавалася дачуць нават ягоны голас, не кажучы пра нейкія хаця б больш-менш разборлівыя словы. Абодва спартоўцы нерваваліся ўсё больш. Адзін з іх увесь час пазіраў бок Мазды, дзе на месцы кіроўцы бліскаў агеньчык цыгарэты. Толькі дзякуючы таму, што я дагэтуль не выпусціў бінокль з рук, мне ўдалося заўважыць, як махнуў рукой мужчына, што ляжаў на зямлі. Нешта невялікае адкацілася проста пад ліпу, на якой усё яшчэ быў я. Спартоўцы, відаць, гэтага руху папросту не заўважылі. Унізе між тым працягвалася размова. Ну што ж, сука, не ты адзін. Я нават не зразумеў спярша, што за гук раздаўся ўнізе. Ад яго мужчына таргануўся і знерухомеў. У руцэ аднаго са спартоўцаў я ўгледзеў пісталет, які ён звыклым жэстам сунуў некуды на бок. Спакойна павярнуўшыся ад забітага, абодва мужчыны зноў селі ў аўто. Гэтак жа няспешна, як прыехала, Мазда ад'язджала. Я ляжаў нерухома, пакуль гук матора не зліўся з іншымі начнымі шумамі. А вось цяпер трэба было як мага хутчэй знікаць адсюль. Мне не падабалася перспектыва сустрэчы ані з міліцыянтамі, ані з выпадковымі мінакамі. Падганяла і думка пра тое, што начныя візітёры, якія прыязджалі да маёй ліпы, могуць вырашыць, што яны нешта забыліся.
Калі я саскочыў на зямлю, пад нагой нешта хрупнула, так і ёсць, я раздушыў нейкую пластмасавую пушачку. Нагнуўся, у расціснутай каробачцы ляжала фотастужка. Няма сумневу, гэта было тое, што выкінуў забіты мужчына, і менавіта яе, хутчэй за ўсё, шукалі яго забойцы. Забраць з сабой ці пакінуць тут? Думкі мітусіліся ў маёй галаве ашалелымі ластаўкамі, пакуль я стаяў, утаропіўшыся позіркам у знаходку. Калі я забяру пушачку, то рызыкую прыцягнуць да сябе масу розных непрыемнасцяў, і я пакуль нават не ўяўляю, што гэта за праблемы. Без сумневу можна сказаць толькі адно – праблемы сур'ёзныя. Але калі я не забяру яе, то дарэмнай будзе смерць гэтага незнаёмага мне чалавека, і ці змагу я сабе дараваць, што сам адмовіўся ад таямніцы, якая прасілася мне ў рукі. Я сунуў каробачку ў кішэню і пабег з парку. Кмітіч, жнівень 2002. Магчыма, Павел Кмітіч абраў для сябе прафесію журналіста не ў апошнюю чаргу з-за таго, што яна не мела пэўна акрэсленага працоўнага графіка. Маючы канкрэтную сферу дзейнасці, ён мусіў толькі перыядычна паведамляць рэдактару пра тое, над чым працуе. У рэдакцыі звыкліся з тым, што час прыходу Кмітіча не мог бы прадказаць не толькі ён сам, але і ўсе сіноптыкі з аўгурамі ды шаманамі разам узятымі. Галоўны рэдактар Аляшэўскі бурчэў на непунктуальнага супрацоўніка, але звальняць не спяшаўся. Па-першае, таму, што матэрыялы ў газету Кмітіч здаваў своечасова, а ягоныя бязладныя прыходы ў рэдакцыю выглядалі хутчэй на багемную разбэрсанасць і легкадумнасць, чым на абыякавасць да працы. Па-другое, большасць матэрыялаў Кмітіча станавіліся хітамі нумара, іх цытавалі, іх абмяркоўвалі, перадрукоўвалі на інтэрнэт-сайтах, іх чакаў чытач. Вось і ў гэты аўторак Аляшэўскі па звычцы, як здалося журналісту, прабурчэў: «Кмітіч, калі вы ўжо навучыцеся прыходзіць на працу своечасова, можа, трэба падымацца раней, як казаў класік, падымайся з нізін, сакаліна сям'я». Павал зрабіў праставата хітраваты выраз на твары. А што, адбылося нешта незвычайнае? Мой матэрыял не паспелі вычытаць перад здачай нумара ў друк? Ледзь заўважная усмешка кранула куточкі рота. Чым ты мяне можаш папікнуць, калі працу я здаў у час? Аднак на гэты раз Аляшэўскі быў настроены сур'ёзна, на жартаўлівы тон не паддаўся, ён чуў баявы пранізлівы гул нябёсных сурмаў, якія пагрозліва выклікалі на сечу. У сэрцы сваім трывожным рэдактар адчуваў жах за краіну і ў адначас, нібыта наяве, чуў грозны пошчак вершнікаў. Аляшэўскі ад гэтага выкліку не ўхіляўся, ён заўжды годна прымаў бой. Праўда, сам на паядынкі не выходзіў, іначай для чаго яму цэлы штат журналістаў, ці ж ён не галоўны рэдактар? Рэдактар раздражнёна паглядзеў на журналіста паўзверх камп'ютара, нервова паёрзаў задам па скураной абіўцы крэсла. Кмітіч адчуў дзіўны дысананс у наступным пасажы. Тон гучаў загадна, а вось сама фраза была пабудаваная як просьба. Трэба было б разабрацца з гэтымі дзіўнымі нападамі на навукоўцаў апошнім часам. Вы ж у курсе? Павел згодна матлянуў галавой зверху ўніз. Дык правядзіце журналісцкае расследаванне. Цяпер голас Аляшэўскага не пакідаў сумневаў, што ягоны гаспадар набыў упэўненасць у сабе. Камандзірскі голас, начальніцкі, і фразы ўжо будуе не як просьбы, а як загады. Шыхтуйся, зважай. Калі дзверы за Кмітічам зачыніліся, Аляшэўскі вярнуўся да камп'ютара. Баявыя сурмы нябёсаў ужо не гучалі ў яго ўвушу, але нейкае водгулле іх яшчэ дрыжэла ў паветры. Услухоўваючыся ў яго, Аляшэўскі ўтаропіўся ў манітор, ды так і замёр. Антон Аляшэўскі не быў баязліўцам, прынамсі, раней не быў. Ён згадаў, як юнаком, падумаць толькі 10 гадоў не прайшло, хадзіў на вулічныя акцыі апазіцыі. Сярэдзіна бурлівых 90-х цяпер згадвалася як дзіўны сон.
Шматтысячныя маршы па вуліцах сталіцы, сутычкі з міліцыянтамі і амонаўцамі, масавыя хапуны мітынгоўцаў. Кроў на чалавеку, які быў на шэсці ўсяго за 5 метраў ад яго. Кроў тачылася з разбітай галавы праз самаробную павязку, пакрываючы плячо мітынгоўца барвовай скарынкай. Своеасаблівым паваротным пунктам для яго стала размова, пачутая на адным з такіх шэсцяў. Аляшэўскі ішоў разам з усімі, адчуваючы сябе неад'емнай часткай вялізнага калектыву, роўны з роўным, вольны з вольным. З гэтага ўзнёслага настрою яго вырвала размова за спінай. Калона акурат вывернула з-за павароту на вуліцу Першамайскую, дзе яе чакаў рэдзенькі шэраг салдатаў унутраных войскаў. Маладыя салдацікі глядзелі з-пад ілба, стараючыся здавацца як мага больш суворымі, хаваючы свой страх за калючымі позіркамі. Ну, зараз трэба маладых наперад пусціць, хай яны прырываюць кардоны, гэта іхняя справа, а мы ўжо ззаду за імі пойдзем. Павярнуўшы галаву, Аляшэўскі ўбачыў, што прамаўляў гэтыя словы зусім яшчэ не стары мужчына ў пацёртай джинсоўцы. Ягоны калега, таксама не больш як пад 40 гадоў, моўчкі пагадзіўся з ім. У гэты момант Антон адчуў, што замест аднаго агульнага арганізму ідуць вельмі адасобленыя адзінкі, і ён пачуўся самотным і пакінутым у адзіноце. І тады Аляшэўскі зразумеў, што ніякага калектыву аднадумцаў няма, а сам ён не болей, чым пешка ў чымсьці незразумелым эншпілі, і адчуў, што сам хоча ставіць і здаваць пешкі, ён на гэта здольны. Кмітіч, жнівень 2002. Навукоўцы асобная, не каста, навукоўцы асобная праслойка ў тым пірагу, які завецца грамадствам. У большасці з іх свае вельмі спецыфічныя адносіны з навакольным светам, своеасаблівае джентльменскае пагадненне, ты не ўблытвайся ў мае справы, а я ў твае. Асабліва гэта тычыцца навукоўцаў-гуманітараў. Вядома, у голас гуманітары наяўнасць такога пагаднення не прызнаюць. Наадварот, яны любяць дэманстраваць, што актыўна ўдзельнічаюць ва ўдасканаленні свету, але, як правіла, іхныя папраўкі тычацца правільнага ўжывання прыставак і прыназоўнікаў, нагрувашчання філасофскіх і мастацтвазнаўчых тэрмінаў у абмеркаванні палп-фікшн і трэцягатунковых баевікоў ды гарачых спрэчак наконт сапраўднасці пракапанага полацкімі езуітамі падземнага ходу да самага Ватыкана. Рэчы гэтыя ўсе, безумоўна, важныя, для ўпарадкавання светабудовы няма нічога нязначнага, і часам менавіта ад дробязі залежыць дасканаласць. Гадоў 20-30 таму менавіта такія пытанні прыносілі навукоўцам палымяную любоў масаў і паблажліва ўручаныя дзяржавай прэміі. Аднак слушна сказаў паэт, няма таго, што раньш было, і новыя часы паставілі паміж сабой і гуманітарамі надзейную заслону, сатканую з меркантыльнасці і выгады. Гуманітарныя навукі прамой карысці ні дзяржаве, ні бізнесу не прыносілі, таму былі адштурхнутыя на ўзбочыну жыцця. Гуманітары з уздыхамі згадвалі савецкія часы, назіраючы, як па гэтай самай дарозе жыцця міма іх едуць бліскучыя мерседесы, дагледжаныя мазды і поўныя ўнутранай самапавагі лексусы. Тым больш нечаканым стала ўварванне гэтага самага жыцця да гуманітараў. Яно, як разяватая хатняя гаспадыня, усхвалявана пляснула ў далоні. Господзе, я ж забылася на гэтых! Што праўда, самім гуманітарам такая ўвага наўрад ці спадабалася, надта ж непрывабным бокам павярнулася жыццё да іх. Кмітіч рабіў для сябе пералік. 3 жніўня невядомыя напалі на гісторыка літаратуры Лямзеса. Яго збілі да страты прытомнасці, потым абследаванне паказала зрушэнне мозгу і абчысцілі кішэні.
Наступная ахвяра з'явілася праз некалькі дзён. Тэатральнага рэжысёра Мазліўскага каля ўласнага дома перастрэлі трое незнаёмцаў. У выніку рэжысёр атрымаў пералом нагі. Кішэні ягонага пінжака таксама не засталіся некранутымі. Як і першы напад, гэты адбыўся практычна ў цэнтры сталіцы. Яшчэ праз тыдзень 16 жніўня хтосьці збіў журналіста Бляшнера. Жыхар ускраіннага мікрараёна Чыжоўка Бляшнер нават не паспеў пабачыць, колькі было нападнікаў. Яго стукнулі ззаду, калі журналіст падыходзіў да свайго пад'езда. Партманет Бляшнера, натуральна, знайшоў сабе новага гаспадара. Сам журналіст жартаваў, што яму пашанцавала. Лякарня, у якую ён трапіў, месцілася насупраць ягонага дома. Жыў насупраць лякарні, цяпер жыву насупраць свайго дома. Раз-пораз паўтараў ён зашмальцаваны жарт. У спіс Паўла набраліся навукоўцы-гуманітары, выкладчыкі, пара мастакоў і нават адзін акцёр. «Ха!» – пачуў ён за спінай голас. «Складаеш спіс крэдытораў? Ахвяраў?» – саркастычна адказаў Кміціч і павярнуўся да калегі. Сяргей Рак угледзеўся ў спіс. «Ого, дык ты збіраешся стаць серійным маньякам-забойцам? Тут жа з добры тузін імёнаў. Не, гляджу, ты не проста ў серыйныя маньякі сабраўся. Не дае спакойна спаць слава Герастрата? У цябе ж не спіс, а цэлы іканастас, альбо шыльда пад назвай іх імёнамі названыя». Рак удаваў з сябе крутога хлопца, стрыжаны пад нуль, у спартовай вопратцы, цяжкіх берцах. Ён больш нагадаваў скінхеда, які з-пад ілба цікаваў за навакольным светам. Каму тут яшчэ варта заляпіць у табло? Трымаючыся стылю, ён раз-пораз адпускаў цяжкавата-цынічныя жарты. Зрэшты, гэты антураж дапамагаў яму знаходзіць агульную мову са спартовымі фанатамі і вулічнымі тусоўкамі. У рэдакцыі не было лепшага за яго знаўцы гэтага брутальнага свету. Рак яшчэ раз угледзеўся ў спіс Кміціча. «Што ты думаеш з гэтым рабіць?» Павал патлумачыў рэдакцыйнае заданне высветліць, што аб'ядноўвае ўсе гэтыя выпадкі. Рыбіны вочы калегі нечакана бліснулі. «А калі высветліш, будзеш браць інтэрв'ю ў нападнікаў? Няўжо ведаеш іх, нехта з твайго кантынгенту?» – насцярожыўся Кміціч. Не, такіх пагалосак Рак не чуў, але паабяцаў паведаміць прыяцелю, калі штосьці даведаецца. Капітан міліцыі Дзерашонак паспеў стаміцца даўно, яшчэ пры савецкай уладзе, стаміцца ад службы, ад калег, ад затрыманых, ад жонкі, ад невысокіх заробкаў і цеснай кватэры. Дзерашонак стаміўся ад жыцця і адзіны супакой бачыў у выпіўцы. Піў ён няшмат, у запоі не зрываўся, але гарэлка стала ягонай пастаяннай спадарожніцай. Заўсёды чырванаватыя вочы сведчылі, што капітан спіць занадта мала. На твары трывала замацаваўся тупавата азадачаны выраз. Вось і цяпер міліцыянт ніяк не мог зразумець, чаму менавіта да яго прычапіўся назолісты журналіст. Ну так, ён, капітан Дзерашонак, вядзе расследаванне гэтай справы пра збітых навукоўцаў. Але, на яго думку, тут няма нічога надзвычайнага, проста вулічная шпана спакусілася лёгкай спажывай, бяскрыўднымі дзядулькамі. Такіх мардабояў у горадзе штодня па дзясятку бывае, і калі б пабітыя былі простымі пенсіянерамі, то гэтыя напады нікуды далей за міліцэйскія зводкі нават не выйшлі б. Праўда, вось тут быў яшчэ адзін выпадак. Дзерашонак задуменна пачухаў патыліцу. Але з ім разбіраемся не мы. Карацей, аднаго такога забілі сёння ў парку. Нейкі Рыбнік Анатолій Іванович. А гэтую справу у нас забралі следчыя, іхная дзялка, ды і не падобная яна да ўсіх ранейшых нападаў. На яго не на вуліцы напалі, а на машыне ў парк прывезлі. Там сляды шынаў засталіся. Якабіні. Студень 1918.
Вершнік змрочна хутаўся ў шынель, але гэта мала дапамагала. Сцюдзёны студзеньскі вецер працінаў наскрозь. Ён прабіраўся не толькі пад вопратку, але, здавалася, нават абдзіраў мяса з костак. Пачатак 1918 быў непрыязным. Ветру было недастаткова адзінокага вершніка на халоднай аршанскай вуліцы. Вецер шкамутаў абрыўкі абвестак на афішнай тумбе, ператвараючы яе ў каляровага арлікіна, які размахвае рукамі ў дзівоснай пантаміме. Сінагога Палякова запрашае на вечар, прысвечаны памяці Тэадора Герцля. Пасля дакладаў чакаецца дыспут на тэму «Дзе яна, зямля абяцаная?». Спяшайцеся на новую фільму, журботная гісторыя дзяўчынкі-сіраты і заслужаная ўдача, улюбёнка публікі па абодва бакі акіяна Мэрі Пікфорд у карціне «Маленькая прынцэса». Дзеля патрэбаў працоўнага народу партыя сацыялістаў-рэвалюцыянераў ладзіць латарэю «Алегры». Запрашаем у былы афіцэрскі клуб. На пажаўцелым і амаль заклееным плакаце ўсю ўладу устаноўчаму сходу нехта ад рукі дапісаў «Далоў бальшавікоў, германскіх агентаў». Вершнік занурыўся ў свае думкі, ён вырас у Воршы. У дзяцінстве ён бегаў па гэтых вулках, потым лёс закінуў яго ў іншыя гарады, іншы край адкрываўся перад ім. Ваенная куламеса перамяніла ўсё. Яго, ротмістра Рышарда Якабіні, зноў занесла ў родны край. Цяпер ён камандуе першым беларускім конным палком, які стаіць у некалькіх вёрстах ад Воршы ў мястэчку Барань. Раней усё было ясна, быў цар, і ўсе наўкола былі ягоныя падданыя. Потым не стала ні цара, ні падданых, прыйшла свабода і часовы ўрад, усе сталі грамадзянамі. Якабіні прыняў гэтыя перамены ўсім сэрцам. Ён змалку чуў сямейнае паданне, што іхны род паходзіць ад французскага афіцэра, які прыйшоў на гэтую зямлю разам з напалеонаўскім войскам. Цяжка паранены ў адным з баёў, продак надоўга злёг у ложак да мясцовай шляхцянкі. Калі акрыяў, то даведаўся, што даганяць вялікую армію няма сэнсу. На радзіме да ўлады вярнуліся бурбоны. Ротмістру хацелася думаць, што ягонага продка натхнялі вялікія ідэі французскай рэвалюцыі, вольнасць, роўнасць, братэрства, і менавіта праз іх ён узяў прозвішча Якабіні. Не выключана, што прозвішча паходзіла ад імя Якоб, але гэтую думку ротмістр паблажліва адганяў ад сябе. Ён нават адмахнуўся рукой, ці то сапраўды ад думкі, ці то ад снегу, які ляцеў твар. Вершнік ехаў па вуліцах сваіх дзіцячых успамінаў. Па гэтых вуліцах ён ішоў з бацькамі. Сёння бацькі далёка, уцяклі ад вайны на ўсход, некуды пад Яраслаўль. Бежанцы — дзіўнае і страшнае слова. Дняпроўскі праспект і касцёл святога Язэпа. Сюды ён прыходзіў размаўляць з Богам, аднак сёння ягоны шлях не да касцёла, сёння Якабіні ехаў да зямной улады. Яму, камандзіру першага беларускага коннага палка, трэба дасягнуць згоды з гарадскім саветам. Коням трэба фураж, людзям харчаванне, і атрымаць гэта трэба законным шляхам, бо варта толькі адзін раз папусціць марадзёрам, і з дысцыплінай у палку можна развітацца назаўжды. Ён прышпорыў каня. Аднак на адным з паваротаў ротмістр пабачыў настолькі незвычайную карціну, што мусіў запыніцца. У невялікім завулку 5 салдатаў у шынялях атачылі кітайца, павольна сціскаючы кола. Барадаты трымаў напагатове штык, павольна водзячы ім у бакі. У руках другога вершнік пабачыў дрын, нібы выдраны з агароджы. Трэці быў узброены сякерай, астатнія двое ў руках не трымалі нічога. Пра кітайца ў Воршы Якабіні чуў, іх прывезлі сюды яшчэ ў 16-м годзе з далёкага ўсходу капаць акопы ды ствараць запасную лінію абароны. Некалькі тысяч кітайцаў былі размеркаваныя па розных гарадах усходняй Беларусі. Былі яны і тут, праўда, Якабіні зазвычай бачыў, што трымаліся яны групкамі па некалькі чалавек. Гэты быў адзін, і ў руках у яго не было нічога, каб адбіцца ад штыка ці сякеры.
Здзівіла Якабіне не толькі гэта. Кітаец увогуле паводзіў сябе неяк дзіўнавата. Ён скінуў свой нягеглы абутак і прытанцоўваў босымі нагамі на падмерзлай зямлі. «Што, ходзя, халодна табе?» – прасіпеў барадаты. Ягоны голас быў напалены такой нянавісцю, што здавалася, быццам гэта яна, нянавісць, падагравала словы, і таму яны вывальваліся ў студзеньскае паветра з воблачкам пары. Кітаец нічога не адказваў, толькі пільна паглядаў навокал, не спыняючы свой дзіўны танец. Якабіне хацеў ужо ўмяшацца ў самасуд. У тым, што адбываецца менавіта самасуд, ротмістр не меў цяпер ні каліва сумневу. Абразлівая мянушка, ужытая барадачом, пацвярджала гэта, але ў той жа момант кітаец з дзікім крыкам падскочыў, выкінуўшы наперад адну нагу і крутануўшыся ў паветры. Барадач, так і не паспеўшы зразумець, што адбываецца, адляцеў на метры 3 ў бок Якабіне і асеў быццам гурба снегу. Штык апынуўся пад абмяклым целам. Працягваючы свой танец і нешта лапочучы, кітаец падскочыў да салдата з дрынам. Такога Якабіне яшчэ не бачыў ні разу ў сваім жыцці. Лёгкая жоўтая фігурка скарыстала дрын у чужых руках, як трамплін для скачка ў вышыню. Пры гэтым ён паспеў стукнуць уладальніка дрына пяткай у галаву так, што той страціў прытомнасць. Прызямліўшыся паміж двух бяззбройных салдатаў, кітаец рэзка выкінуў рукі ў бакі. Абодва яго праціўнікі адляцелі, не вымавіўшы ні слова. Не аглядаючыся на іх, кітаец пачаў наступаць на вайскоўца з сякерай, адзінага, хто паспеў ачуняць ад такога нечаканага націску. Вайсковец па-мядзвежаму зароў і кінуўся наперад, размахваючы сякерай. Здавалася, што кітаец толькі таго і чакаў. Ён нечакана кульнуўся пад ногі нападніка, і калі той зваліўся, стукнуў яго ззаду. Большага, бадай, было і не трэба. Жаўнер з сякерай знерухомеў. У гэты момант Якабіне пабачыў, што барадач, які выйшаў з бойкі першым, ужо ачомаўся, аднак падымацца не спяшаецца. Ягоная рука слізганула пад шынель, і ротмістр саскочыў з каня, баючыся, што запозніцца. Калі рука барадача з выцягнутым браўнінгам выпрасталася ў бок кітайца, Якабіне ударам на гайкі выбіў яго зброю. Ад нечаканага удару той ускрыкнуў, а потым азірнуўся, каб пабачыць, што за нечаканую дапамогу атрымаў кітаец. «Афіцэрчык!» У голасе барадача прагучала лютая звярыная нянавісць. «Пачакай, ваш бродзь!» Як выявілася, кітайца звалі Люянь. Пра гэта ён паведаміў ротмістру, за якім пайшоў, бесперастанку дзякуючы, прыціскаючы рукі да грудзей і нізка кланяючыся. Больш за ўсё Якабіне здзівіўся таму, што выратаваны ім азіят даволі няблага гаварыў па-тутэйшаму, калі, вядома, не зважаць на акцэнт. Прынамсі, з разуменнем сказанага ў ротмістра праблемаў не ўзнікала. «За што яны цябе біць хацелі?» «Мая баба крыўдзілі, Верка, я заступіцца лез». З расповеду кітайца Якабіне зразумеў, што той ужо некалькі месяцаў жыве з удавіцай салдаткай. Днямі на базары да яго Веркі прычапіўся барадач, якому не спадабалася, што жоўтая бізяна з нашымі бабамі ходзіць. Праўда, пабіцца ім на базары не далі, развялі ў розныя бакі. Але барадач, відаць, вырашыў папомсціцца і падпільнаваў Люяня ў бязлюдным завулку. І нягледзячы на ўсё майстэрства азіята, той не змог бы ўберагчыся ад кулі з браўнінга, і за гэта цяпер Люянь працягваў дзякаваць афіцэру. Якабіне адмахнуўся. «Не варта, лепш навучы мяне так біцца голымі рукамі». Пагадзіліся на тым, што Люянь пачне заняткі з афіцэрам ужо з заўтрашняга дня. Якабіне, студзень 1918. Гарадскі савет займаў будынак колішняга афіцэрскага сходу ў цэнтры горада. Масіўны будынак цвёрда ўпіраўся ў зямлю, быццам афрыканскі звер-насарог. І для большага падабенства з экзатычным паўднёвым стварэннем ён выставіў наперад свой рог, флагшток з цяжкім чырвоным сцягам.
Над нізкай аднапавярховай воршай рэдкія мураваныя дамы ў 2-3 паверхі ўздымаліся быццам не тутэйшыя. Занесла іх сюды з нейкага іншага горада невядомая сіла і пакінула стаяць. Калі б не высокія абрысы царкоўных вежаў ды купалоў, то, пэўна, і гэтыя будынкі з цяжкой чырвонай цэглы былі б адзінымі арыенцірамі ў горадзе. А так, на правым беразе Дняпра над воршай вечна плылі ў вышыні купалы царквы апекі Божай Маці, былога базыльянскага касцёла, пераробленага пад праваслаўную царкву. На правым беразе з ім перагукаліся крыжы Ільінскай царквы, спрадвек праваслаўнай. Тамсама на правабярэжжы, але ніжэй пад Дняпры, ужо за горадам, былі відаць вежы Куцеінскай царквы, адной з самых славутых калісьці ў беларускім Паддняпроўі. Горад быў невялікі, ён яшчэ нават не паспеў дарасці да чыгуначнай станцыі Ворша. Паміж ёй і гарадскімі ўскраінамі было некалькі кіламетраў чыстага поля. Якабіні ўвайшоў у сярэдзіну савета, дзверы, рыпнуўшы, глуха стукнуліся за спінай. У калідоры было цёмна, і ротмістр, спатыкаючыся, пайшоў на гоман галасоў. Патрэбнага яму чалавека Якабіні знайшоў хутка, той, аднак, адмаўляўся даць фураж і харчаванне без подпісу старшыні гарадскога савета. Трэба, каб таварыш Івакін зацвердзіў, гэта ж цяпер не буржуйскае дабро, каб яго туды. Мы свайму брату-салдату заўсягды паможам, але трэба подпіс таварыша Івакіна. Бубнеў невысокі чалавечак у пенсне, не адрываючы вачэй ад стала. Перад ім астывала шклянка з кіпнем, да якой чалавечак раз-пораз працягваў руку. Таварыша Івакіна ротмістр пабачыў у прадымленым пакоі, дзе бляклае святло газніцы змагалася не столькі з вечаровай паўцемрай, колькі з сіняватымі тытунёвымі аблокамі. Пачуўшы, што ротмістр мясцовы ўраджэнец, кіраўнік савета ўзрадваўся. «Як, кажаш, цябе зваць?» «Якабіні». «Вельмі добра, таварыш Якубеня, што ты сам адсюль. Гэта значыць, што і да людзей тутэйшых падыходы ведаеш. Пралетарыят, ён паўсюль пралетарыят, правільна? І працоўнае сялянства яго бліжэйшы саюзнік. Але ж тут і не знойдзеш таго пралетарыяту, лавачнікі, мяшчане, саматужнікі нейкія. Так і глядзі, каб пралетарыяту нож у спіну не ўваткнулі. Ну, нічога, з такімі воінамі, як твае арлы, хутка зробім сусветную рэвалюцыю. Вось тады і зажывем у міжнародным камунізме. У кожнага палац будзе з мармуровымі калонамі, і ў кожным пакоі печка. Каб узімку не мерзнуць!» Пра сусветны пралетарыят не скажу нічога. Па твары Якабіні прабегла нейкая няўцямная грымаса. Нам бы спярша ў сваёй беларускай хаце парадак навесці. Івакін насцярожана паглядзеў на ротмістра. «Нейкія ў цябе дробна-буржуазныя погляды, грамадзянін Якубеня. Глядзі, каб не апынуцца з такімі думкамі ў шэрагах ворагаў рэвалюцыі. Працоўны народ двудушнасці не пацерпіць». Якабіні зразумеў, што прыспеў час для тактычнага маневру. Пазіраючы раз-пораз у вакно, за якім панавалі ўжо хуткія зімовыя прыцемкі, ён прамовіў: «З нас, кавалерыстаў, зазвычай кепскія стратегі, не заўжды можам ацаніць шырыню ахопу, таму я, мабыць, і не даслужыўся вышэй за ротмістра. Сваім палком камандаваць і гаспадарыць у ім магу, а вось далейшыя вяршыні не даюцца мне, тое ж, мабыць, і з рэвалюцыяй. Як беларускую хату ўладкаваць, разумею, а вось сусветныя маштабы не агораю, перспектыва для мяне задужа вялікая». Івакін уважліва паглядзеў на камандзіра палка, але далей дыскусію працягваць не стаў, паставіў подпіс пад неабходным дакументам і дадаў: «Але сусветная рэвалюцыя нас чакае». Кміціч, жнівень 2002. Кміціч імкліва ўвайшоў у шматпавярховы будынак інстытута мовазнаўства Акадэміі навук. Тут ён мусіў сустрэцца з адным з пацярпелых навукоўцаў Вячаславам Грамцом.
Намаўляць да сустрэчы давялося доўга. Навуковец відавочна не хацеў сустракацца, але з другога боку адчувалася, што адмаўляць ён таксама не звыкся, прынамсі ў жыццёвых справах. У навуцы Кміціч памятаў, Грамец паводзіўся іначай. Нядаўна ён скандальна і гучна падтрымаў адну з кандыдацкіх дысертацыяў па мове, калі работа не спадабалася начальству. Прычына была не ў якасці самой працы, а ў асобе дысертанта, аўтара апазіцыйных газетаў і неаднаразовага выступоўцы на радыё «Свабода». Да таго ж і тэма была слізкая. Дысертант абараняў пазіцыі аднаго з эмігранцкіх мовазнаўцаў. Акадэмічнаму ды інстытуцкаму начальству вельмі не падабалася тэма дысертацыі, але абарона ўсё ж прайшла паспяхова, не ў апошнюю чаргу дзякуючы заступніцтву Грамца. Сам Кміціч з Грамцом да таго знаёмы не быў і не сустракаўся. Па высокім голасе ў тэлефоннай слухаўцы ён уяўляў сабе танклявага чалавека, гэткую жардзіну. Насамрэч Грамец быў прысадзістым азызлым таўстуном. Дома такія ходзяць у зашмальцаваных майках з брэтэлькамі, любяць піва і смажаныя свіныя скабачкі. Тонкі голас не стасаваўся з гэтым чалавекам. Узнікала ўражанне, што недзе ў сярэдзіне Грамца стаіць гукавы фільтр, які прапускае вонкі толькі высокія ноты. Невялікі акадэмічны кабінет Грамца залівала ранішняе сонечнае святло. Вялікае вакно выходзіла на ўсходні бок. Кміціч звярнуў увагу на дзве кніжныя шафы абапал дзвярэй. Там стаялі кнігі на беларускай, рускай, польскай, чэшскай, балгарскай мовах. Там-сям пракінуліся некалькі выданняў па-ангельску і па-нямецку. Некаторыя карэньчыкі Кміціч не змог прачытаць. Мову ён апазнаў як славянскую, але ідэнтыфікаваць не змог. Незнаёмыя літары пракідаліся цьмяным залатым бляскам. Грамец не прапанаваў журналісту ні кавы, ні гарбаты, спяшаўся чым хутчэй і амаль дэманстратыўна пазбавіцца размовы на непрыемную тэму. Кміціч дастаў дыктафон і паклаў на стол. Прабачце, я разумею, што гэтая размова вам непрыемная. Мне таксама, відаць, не дужа спадабалася б размаўляць пра такое. Але мы, наша рэдакцыя, лічым, што тут справа не асабістая, а грамадскага значэння. Калі б ахвярай сталі 1-2 навукоўцы, гэта адно, а калі лік падышоў да 10, гэта зусім іншая справа. Кміціч стараўся пераканаць суразмоўцу, што не збіраецца неяк паразітаваць на тэме пацярпелых, што не хоча пісаць бульварна-скандальны артыкул. Здаецца, атрымалася. Навуковец троху расслабіўся, але адказваў усё ж неахвотна. Няма чаго асабліва расказваць. Я вяртаўся дадому пасля працы, пазнавата ўжо было цёмна. Каб зрэзаць дарогу, пайшоў праз двары і нарваўся на кампанію з маладых хлопцаў. Чалавек 4-5 іх было. Яны на мяне напалі, стукнулі па галаве нечым, вырвалі партфель з паперамі. Высокі голас Грамца знізіўся амаль да паўшэпту паўсвісту. Пальцы ягоныя мітусліва бегалі па паверхні стала, выдаючы нервовасць. А яны штосьці казалі, да вас звярталіся, ці, можа, між сабой пра штосьці гаварылі, на што вы звярнулі ўвагу? Хутка запытаўся журналіст. Ды не, задумаўся Грамец. Здаецца, нічога незвычайнага, проста мацюкаліся. І дадаў з ледзь заўважнай усмешкай: з лінгвістычнага гледзішча іх размова цікавасці не ўяўляла. А збілі вас моцна, ніякіх пашкоджанняў не было? У голасе Кмітіча гучала спачуванне. Не, дадому дайшоў сам, некалькі сінякоў можна не лічыць. А ў міліцыі што кажуць? Кажуць, што будуць шукаць, але надзея мізэрная, бо я ў твар нікога з нападнікаў не ведаю, ды і не запомніў неяк, мяне даволі хутка вывелі з ладу. Кміціч на хвіліну задумаўся, а што было ў партфелі? Грамец таксама памаўчаў, потым, вінавата пасміхаючыся, прамовіў. У прынцыпе, з усяго, што там было, для мяне найбольшую каштоўнасць уяўляюць распрацоўкі, датычныя стварэння беларускага цэнтру. Астатнія грошы, дакументы, яно не настолькі важнае. А вось гэтыя распрацоўкі будзе не так лёгка аднавіць, зойме добры кавалак часу.
Што за цэнтр такі? Усярэдзіне журналіста быццам прагучаў нячутны трывожны сігнал. Мы хацелі б стварыць такі навукова-асветны цэнтр, які б займаўся вывучэннем і прапагандай беларускай мовы, літаратуры, культуры, вось як ёсць маціца чэшская, маціца сербская, альбо той самы інстытут польскі, так? Вось цяпер ідзе праца над стварэннем такога самага беларускага цэнтра, які аб'яднаў бы высілкі ў гэтым напрамку. Голас грамца набраў упэўненасці, было відавочна, што гэтая тэма яму цікавейшая, тут ён пачуваецца упэўненым гаспадаром, а не сціплым просьбітам хадайнікам, як у размове пра сваю асобу. А як вы думаеце, мог нехта, што называецца, паляваць на вашыя распрацоўкі? Можа, на вас напалі менавіта для таго, каб скрасці гэтыя паперы? Задуменна спытаўся Кмітіч. Ну, каму яны патрэбныя? Навуковец ажно ўзмахнуў рукамі, а на твары яго з'явілася іранічна недаверлівая усмешка. Вартасці для іншых яны проста не маюць, імі немагчыма скарыстацца. Зрэшты, калі скарыстаюцца, усё адно ж на агульную карысць будзе. Кмітіч падумаў, што навуковец наіўна памыляецца, на распрацоўкі маглі паляваць якія-небудзь ворагі беларушчыны акурат дзеля таго, каб знішчыць паперы. На іх аднаўленне спатрэбіцца час, высілкі, а потым, як гаварылася ў старадаўняй усходняй байцы, здохне альбо хан, альбо ішак. Нездарма ж пару гадоў таму знікненне некалькіх апазіцыйных дзеячаў звязвалі з дзеяннямі ўлады. Сярод зніклых быў, напрыклад, тэлеаператар Завадскі. Прычыны ягонага знікнення спарадзілі вялікую колькасць версіяў. Усё гэта журналісты паведаміў грамцу, аднак той з недаверам паставіўся да словаў Кмітіча. Канспіралагічная тэорыя яму відавочна не падабалася. Навуковец пакруціў галавой, быццам яму муляў туга зацягнуты гальштук і няўпэўнена працягнуў: «Наўрад ці». Якабіні, студзень 1918. Труба спявала ранішнюю пабудку, але Рышард Якабіні ўжо не спаў. Яшчэ да агульнага пад'ёму да яго прывялі кітайца, які дужа хацеў пабачыць камандзіра палка. Вартавы спрабаваў адагнаць надакучлівага кітаёзу, але ўрэшце выклікаў дзяжурнага, а ўжо той праводзіў кітайца да Якабіні. Да здзіўлення ротмістра Люянь не стаў яго адразу вучыць практыкаванням, а стаў распавядаць нешта пра шлях, пра кодекс і пра настаўніцтва. Потым прапанаваў называць яго на тутэйшы манер Янам, так, маўляў, будзе прасцей усім, а потым стаў вучыць. Праўда, навучанне падалося ротмістру дзіўным, нейкія практыкаванні на дыханне, на засяроджанасць, але ён не пярэчыў, толькі моўчкі дзівіўся. Напрыканцы заняткаў майстар Ян пахваліў яго за паслухмянасць і стараннасць. На пытанне Якабіні, калі ж будзем вучыцца гэтым дзівосным ударам, кітаец хітра пасміхнуўся. Каб ствараць дасканалую рэч і 100 гадоў мала, на ўсё будзе свой час. Сказаўшы гэта, ён пакланіўся ротмістру, дачакаўся яго паклону ў адказ і выйшаў за дзверы. Якабіні застаўся стаяць агаломшаны. Не так уяўляў ён сабе навучанне ў кітайца. Няўжо хітры майстар Ян надумаў пасмяяцца з афіцэра? Здаецца, не было ў яго на гэта ніякіх падставаў, ды і паводзіўся ён ветліва і пачціва. Вядома ж, чалавек не арэх, не раскусіш. Ладно, пажывем, пабачым. На гэтай думцы ротмістры супакоіўся. Пагатоў, на сёння ў яго былі яшчэ і іншыя справы. Да сябе ў госці на абед запрасіў былы гарадскі галава Страхановіч. Якабіні міжволі падумаў, што гэтаксама ў якім-небудзь павятовым ці губернскім горадзе раней у мірны час запрашалі камандзіра палка, які праязджаў праз яго. Бацькі горада рыхтавалі падарункі, паненкі і паважныя матроны расфуфырваліся, даставалі стужкі, сукенкі, капялюшыкі. Праўда, ў тыя часы ён, ротмістр, палком бы дакладна не камандаваў, узровень не той.
Затое шчоўкаў бы абцасамі на балях, трымаў бы мясцовых прыгажунь у абдымках падчас галавакружнага вальса, завёў бы раман, паненкі проста млеюць ад кавалерыстаў, не выключана, што меў бы і дуэль. Цяпер жа на 4-м годзе вайны усе гэтыя нявінныя забавы падаваліся нечым далёкім і нерэальным, пустым, бадай што не рэальным, але менавіта цацачным, як елачныя ўпрыгожанні. У рэальнасці ж была няпэўнасць і нявызначанасць, з франтавой куламесы, з пастаяннай змены ўлады яшчэ толькі мусіла нарадзіцца нешта новае. Нараджэнне гэтае ішло пакутліва, але не было тут нейкага падабенства з нараджэннем чалавека, бадай больш нагадвала нараджэнне глінянай статуі з-пад рукі скульптара. Адно што скульптар быў не адзін, іх спаборнічала адразу некалькі, і пакуль было цяжка сказаць, чыя рука замацуе сваё вяршэнства. Менавіта пра рукі Якабіне думаў, калі прыбыў удзень у дом Страхановіча. Колішні гарадскі галава крыху нервова выбачаўся, што час ваенны, што цяпер недагучных прыёмаў, што новая ўлада вельмі коса пазірае на тых, каго грэбліва называе былымі. Хаця, вядома, і сярод бальшавікоў трапляюцца вельмі прыстойныя людзі, якім я з радасцю падаў бы руку, казаў Страхановіч. Ведаеце, ёсць такі бальшавік Лепяшынскі, блізкі да Леніна. У нас з ім даўняе шматгадовае ўжо знаёмства, вельмі прыстойны асабіста чалавек. Мяркую, што нават з бальшавікамі можна было б супрацоўнічаць, калі б такіх людзей было больш. Але, на жаль. Якабіне слухаў Страхановіча і ніяк не мог зразумець, навошта яго запрасілі. Няўжо для таго, каб пахваліцца знаёмствам у вярхах новай улады, ці экс-галава хацеў пазнаёміць камандзіра палка са сваёй дачкой Ляляй, шыкоўнай эмансіпаванай брунеткай, якая дыміла пахітоскамі і ўдавала з сябе жанчыну-вамп. Яна раз-пораз спыняла на Якабіне позірк, адначасова нейкі драпежны і замглёны мроямі. Аднак не падобна было, каб Страхановіч меў на ротмістра нейкія такія планы. Ён амаль не пакідаў госця ні на хвіліну, тым больш сам-насам з дачкой. Былы кіраўнік горада займаў асабняк на Петраградскай вуліцы, практычна ў самым цэнтры Воршы. Якабіне бачыў, што вайна амаль ніяк не зачапіла ні дом, ні дабрабыт яго насельнікаў. Посуд саксонскай парцаляны, нябедны стол, малочныя парсючкі, астраханская сцерляць, шпараі. Пасля страваў падалі каву і зусім нават не жалудовую ці ячменную. З усіх гасцей Страхановіча найбольшую увагу да ротмістра выказваў доктар Зархі. Экс-галава рэкамендаваў ротмістру Льва Барысавіча як светлую галаву і чалавека рэдкага розуму. Мы яго ў дзяржаўную думу хацелі вылучаць, але сам адмовіўся. З цёплай усмешкай казаў Страхановіч. Вы пагаварыце з ім, самі пераканайцеся. З гэтымі словамі гаспадар дома адышоў да іншых гасцей, нібы выканаўшы нейкую місію. Доктар Зархі належаў да той нацыянальнасці, што і амаль палова ўсёй Воршы. Ніхто не памыліўся б, назваўшы яго габрэем. Крыху вырачаныя вочы, кучаравыя чорныя валасы, якія пачалі злёгку сівець, невялікая гішпанская бародка, што надавала яму крыху мефістофельскі выгляд. Ён глядзеў на афіцэра дапытліва, нібыта вывучаў сімптомы нейкага новага захворвання. Вы даўно з фронту, ротмістр? На перадавой нібы ўжо некалькі месяцаў, зараз заканчваю фармаванне палка, але шчыра сказаўшы, я ўжо трошку разгубіўся, дзе зараз праходзіць лінія фронту. З немцамі ўсё ясна, яны там, мы тут. Аднак мяне не пакідае ўражанне, што фронт цяпер не толькі перад намі, але і паўсюль вакол нас. Зархі згодна паківаў галавой. Так, фронт цяпер паўсюль, і часам бывае цяжка разабраць, за каго ваюе чалавек, які стаіць побач з табой. Новая ўлада спарадзіла вакол занадта шмат незадаволеных, ці не так? А гэта пагражае ёй самой. Незадаволеныя могуць аб'яднацца. Якабіне крывавата пасміхнуўся ў адказ.
Але ж новая ўлада мае і шмат прыхільнікаў. Я так разумею, што вы кажаце пра бальшавікоў, бо і часовы ўрад быў не сказаць, каб занадта стары. Доктар схіліў галаву на бок і заклаў рукі за спіну. Цяпер ён нагадваў бусла, які ўглядаецца ў ваду, цікуючы сваю здабычу, вось-вось ухопіць. Доўгі нос дзюба нацэліўся на якабіні, вочы пільна ўглядаліся праз шкельцы пенснэ. А вы, ротмістр, не такі просты, як падаецца на першы погляд. Ведаеце, я вам скажу як лекар, у нашай медычнай навуцы быў такі час у сярэднявеччы, калі большасць хваробаў лекавалі кровапусканнем. Лічылася, што такім чынам можна выгнаць так званыя сапсаваныя гуморы. Флегму там або жоўць, як ні дзіўна, даволі часта гэтая мера дапамагала, штучна аслаблены арганізм кідаў усе сілы на змаганне з хваробай і перамагаў. Зархі прымоўк, трымаючы тэатральную паўзу. І вы лічыце, што нам зараз патрэбна вярнуцца да сярэднявечнай практыкі, але ўжо ў маштабах дзяржавы, а не чалавека? Крыва пасміхнуўся якабіне. Доктара гэтая усмешка, здаецца, ніяк не зачапіла. Ён працягваў углядацца ў твар суразмоўцы дапытлівым позіркам даследчыка, якому трапіўся надзвычай цікавы экземпляр, мала вывучаны навукай, нарэшце вымавіў: надзвычай, надзвычай кемлівы, толькі адна паправачка. Не я так лічу, а жыццё да гэтага вядзе. За час вайны народ крыху знелюдзеў, азвярэў. Зброя ўжо ўспрымаецца як самы надзейны аргумент. Чалавек з вінтоўкай зможа пераканаць у сваёй слушнасці любога Платона і Дэмасфена. Зархі яшчэ крыху памаўчаў, нешта ўзважваючы ўнутры сябе, і дадаў: менавіта таму так важна, каб вінтоўка заставалася ў руках тых, хто здатны пачуць Дэмасфенаў. Яго уважлівы позірк не адрываўся ад якабіні, быццам доктар хацеў зазірнуць у самыя глыбіні ротмістравай душы. Кмітіч, жнівень 2002. Кмітіч працягваў збіраць матэрыялы для свайго артыкула. Ён размаўляў са збітымі навукоўцамі і творцамі, чытаў, што паспелі апублікаваць калегі з іншых выданняў. Хтосьці з пацярпелых пагаджаўся на сустрэчу, іншыя абмяжоўваліся толькі тэлефоннай гутаркай. Ён ніяк не мог знайсці штосьці агульнае ва ўсіх збітых: літаратуразнаўца, гісторык-медыявіст, тэатральны рэжысёр, журналіст, пісьменнік. Ну, гуманітарыі, але што яшчэ лучыць гэтых людзей? Паспрабуем разгледзець палітычную версію. Уладныя эскадроны смерці калечаць творчую інтэлігенцыю і запалохваюць яе. Чым кепская працоўная версія, пагатовы прыклады аналогіі ўжо ёсць, але стрэмкамі тырчаць у бакі факты, якія не дужа ахвотна кладуцца ў такую палітычную схему, вытыркаюцца з яе. Кмітіч прыгадаў гутарку з гісторыкам-медыявістам, спецыялістам па сярэднявечных старадруках Міхаілам Лявіцкім. Той на сустрэчу пагадзіўся ахвотна. Можа, яму надакучыла праціраць крэслы ў расчытванні старадаўніх грувасткіх кніг інкунабулаў, а можа, халерычны тэмперамент пастаянна патрабаваў пераменаў. Праўда, версія пра тэмперамент прыйшла журналісту да галавы толькі тады, як ён непасрэдна пабачыўся з Лявіцкім. У невялікай кавярні, дзе яны дамовіліся спаткацца, невысокі Лявіцкі ствараў такі энергетычны тайфун, што здавалася, быццам ён адзін запаўняе сабой усё памяшканне. У пэўны момант Кмітіч стаў баяцца, што яго суразмоўца якім-небудзь чарговым рэзкім жэстам перакуліць філіжанку з кавай, якая стаяла перад ім. У нас на всю краіну толькі з дзясятак чалавек вывучае старадрукі, разумееце? Лявіцкі мала што не падскокваў, быццам сядзеў на адбойным малатку. Дзясятак, а ў той жа Польшчы штогод толькі з аднаго універсітэта столькі выходзіць. Кмітіч паспрабаваў уклінвацца ў халерычную прамову суразмоўцы, але марна. Словы Лявіцкага несліся лавінай, і гэтая стыхія ўсё напірала. У наш час увогуле варта гаварыць пра агульнагуманітарны крызіс. Вы ж разумееце, што мы стаім на краі бездані. Чаму пра гэта не пішуць газеты? Ваша, напрыклад. Чаму пра гэта не кажа тэлевізар?
Журналіст пагадзіўся, што можна казаць пра катастрофу, аднак імпэтнага навукоўца гэта не спыніла, прычым думка яго пераскочыла па невядомай спіралі. Вось у гэтым выпадку, пра які вы кажаце, напад гэты. Што, міліцыя шукае каго-небудзь? Ой, сумняюся. Якабіні, люты 1918. Якабіні азіраўся па баках. Памяшканне, у якое яго прывяла Ляля Страханович, выглядала даволі дзіўна. Асабняк на Афіцэрскай вуліцы стаяў у атачэнні некалькіх ліпаў, прыкрываючыся імі, як какетлівая паненка рэдкай вуалеткай. Уразіў ротмістра, аднак, не вонкавы выгляд дома. Будынка ў стылі псевдакласіцызму ён у сваім жыцці бачыў нямала. 2 з 3 правінцыйных асабнякоў мелі пры сабе калоны, порцікі ды іншую архітэктурную атрыбутыку ампіру. Больш здзівіўся малады афіцэр унутранаму выгляду залы, у якую яго і паненку праводзіла служанка. Невялікае памяшканне было абклеенае чорнымі шпалерамі, на якіх там-сям пракідаліся залацістыя блёсткі. Цяжкія цёмныя фіранкі, аксаміт, плюш Якабіні не змог разгледзець. Шчыльна самкнёнымі павекамі закрывалі вокны. Асвятленнем для залы служыла не электрычнасць і нават не састарэлыя газавыя ражкі. Нічога падобнага тут і блізка не было, адны толькі падсвечнікі. Правёўшы гасцей да залы, служанка пакінула іх, цішком перахрысціўшыся напаследак. Якабіні заўважыў гэта і спытаўся ў Лялі. Што за месца такое дзіўнае і чаму мы тут? Выглядае дужа падобна да нейкай чорнай імшы ці яшчэ чагосьці гэткага. Ляля ў адказ рассмяялася. Не чакала ад вас, ротмістр, такога цемрашальства. Чорная імша? Ха-ха, вы яшчэ раскажыце пра служэнне сатане ці яшчэ нешта падобнае. Не, тут у нас усё прагрэсіўна, не горш, чым у Петербургу, ой, Петраградзе, і публіка падабралася вельмі, вельмі прыстойная. Агулам у зале было не больш за тузін асобаў. Сапраўды, прысутныя наўрад ці надаваліся для нейкай чорнай імшы ці чагосьці падобнага. Сярод гэтай вельмі прыстойнай, па словах Лялі, публікі, Якабіні пабачыў маладзенькага гімназіста з першымі сціплымі пазнакамі вусікаў, упэўненага чыноўніка з бародкай эспаньёлкай, экзальтаваную паненку ў ружовай сукенцы з рукавамі буф. Малады чалавек у тужурцы, у якім угадваўся нядаўні студэнт, нешта захоплена расказваў яшчэ 2 паненкам. Тыя зачаравана глядзелі, як трусікі на ўдава. Адна з іх была ў валошкавым жакеце і маціцова-шэрай спадніцы, а на другой была зялёная сукенка з даволі смелым выразам на спіне. Прыслухаўшыся, Якабіні пачуў, што малады чалавек прамаўляе ў адным рытме, робячы паўзы, і зразумеў, што той дэкламуе вершы, бездакорны спосаб для заваёвы дзявочага сэрца ва ўсе часы і эпохі. Дык што тут будзе? Ляля, скажыце, калі ласка. У голасе афіцэра прагучалі ноткі жартаўлівай просьбы. А то мяне зараз цікаўнасць замучыць, і я пайду праз лінію фронта браць языка. Дзяўчына зноў рассмяялася. Я вас прывяла на спірытычны сеанс, духаў выклікаць. Гэта так пікантна. Я ведаю, што ў Петраградзе гэта апошнім часам вельмі модна пытацца ў духаў пра самае рознае, ну, пра будучыню або пра мінуўшчыну. Якабіні чуў пра спірытычныя сеансы, але ні ў адным з іх ніколі не ўдзельнічаў. Дзіўна для яго прагучала просьба зняць з сябе ўсе металічныя прадметы, але ротмістр падпарадкаваўся. З такой просьбай да ўсіх прысутных звярнулася гаспадыня дома Таццяна Бараноўская, эмансіпаваная з выгляду жанчына з пастаяннай іспанскай пахітоскай, якая дымілася ў яе руцэ. Яна ж вяла рэй і за сталом падчас спірытычнага сеансу. Адчувалася, што Бараноўская прывыкла да сябе ў галоўнай ролі ва ўсялякіх сітуацыях. Ляля прашаптала маладому афіцэру на вуха: «Тут няма нічога складанага, проста рабіце тое ж самае, што і іншыя».
Усе прысутныя селі за круглы стол, які стаяў пасярод залы. Палову свечак прыгасілі, таму ножкі стала ўжо губляліся ў цемры. Якабіні пабачыў, што на стале ляжыць белы вялікі аркуш паперы, па перыметры якога былі напісаныя ўсе літары алфавіту і лічбы ад 0 да 9. Пасярэдзіне аркуш быў падзелены напалам тлустай чорнай лініяй. Па адзін бок ад яе чыясьці рука вывела слова «так», па другі «не». Абодва кароткія словы былі напісаныя мудрагелістым почыркам з разнастайнымі ўпрыгожаннямі і завіткамі. Непасрэдна на чорнай лініі ляжала дагары донцам талерка. Бараноўская запытальна агледзела прысутных. «Чый дух будзем выклікаць?» Экзальтаваная паненка ў ружовай сукенцы, на якую ротмістр звярнуў увагу раней, аж падскочыла на сваім месцы і пранізліва заверашчала. «Старца Распуціна! Старца Распуціна! Ах, ён такі незвычайны, такі незвычайны! Ён распавёў бы нам пра жыццё ў імператарскім палацы!» Яе перапыніў гімназіст. «Трэба выклікаць дух паэта Сямёна Нацана. Гэта самы вялікі паэт Расіі за апошнія 50 гадоў. Мне здаецца, ён напрарочыў наш нялёгкі час, ён ведаў, да якіх глыбіняў не зрынецца наша дзяржава і грамадства». Якабіні са здзіўленнем паглядзеў на гімназіста. Нацан быў папулярным паэтам гадоў 30 таму. Наўрад ці малады чалавек мог заспець час, калі вершы Нацана перапісвалі ў свае альбомы не толькі навучэнцы гімназій, але і курсісткі. Вядома, у правінцыю сталічная мода прыходзіць са спазненнем, але каб аж на столькі гадоў, у такое верылася з цяжкасцю. «Піфагор!» – зашумеў барадаты мужчына. «Піфагора трэба выклікаць, ён наймудрэйшы з мудрацоў». «Валерый Александрович», – кісла пасміхнулася Барановская. «Мы не падрыхтаваліся да гутаркі з вашым элінскім мудрацом, і алфавіт у нас не іхны, і мову грэкаў мы не дужа помнім пасля гімназіі, толькі вам аднаму і будзе з ім цікава». Астатнія маўкліва падтрымалі гаспадыню дома, няўхвальна паглядаючы на барадатага, якога ляля шэптам назвала выкладчыкам гімназіі. «Распуціна!» – працягвала настойваць экзальтаваная паненка, але на яе ўжо амаль не зважалі. Студэнт у тужурцы, як заўважыў Якабіні, ціхама насыпаў перад сабой вузкую дарожку белага парашку і вынюхаў яе пустой гільзай ад папяросы. Здавалася, яму не было вялікай розніцы, чый дух будуць выклікаць прысутныя. Урэшце большасцю галасоў пагадзіліся запрасіць дух графа Льва Толстога, вялікага пісьменніка зямлі рускай, сумлення не толькі інтэлігенцыі, але і ўсёй нацыі, усяго народа. Прысутныя ўзяліся за рукі, ствараючы магічнае кола, іх позіркі сышліся на бліскучай халоднай парцаляне талеркі. Рышард адчуваў, як яго правая рука трымае левую руку лялі, шаўковую, пяшчотную, вузкую. З левага боку суседам ротмістра апынуўся той самы гімназіст, які прапаноўваў выклікаць дух паэта Нацана. Па тым, як нервова паторгваліся пальцы юнака, афіцэр зразумеў, што той хвалюецца, таксама ці не першы раз удзельнічае ў такой містычнай дзеі. Сам Якабіні хвалявання не адчуваў, ён верыў у Бога, але адчуваў недавер да расповедаў пра духаў, іншасвет і іншую падобную містыку. Таму і цяпер ён паглядаў навокал крытычным позіркам, не чакаючы з'яўлення ніякіх духаў. Яму проста прыемна было адчуваць дзявочую руку, якая так даверліва ляжала ў яго далоні. Лёгкі водар парфумы «Роз Жак Міно» ад вядомай французскай фірмы «Коті» хваляваў яго ўяўленне. Аднак сподак на стале нечакана здрыгануўся пасля таго, як мадам Барановская надрыўным замагільным голасам прагаварыла: «Дух Льва Толстога, прыйдзі, прыйдзі, мы заклікаем цябе з таго свету да нас, у свет пакінуты табой. Прыйдзі і адкажы нам на пытанні, якія мы хочам задаць табе. Прыйдзі, дух Льва Толстога, ты тут?»
Якабіні не паверыў сваім вачам, талерка здрыганулася і пасунулася ў бок надпісу «Так». Афіцэр адчуў сябе раптам маленькім хлопчыкам, на вачах якога адбываецца штосьці невытлумачальнае. Гэтаксама ён у маленстве глядзеў цырк, які прыехаў у горад, і чараўніка, які даставаў з пустога цыліндра галубоў, і дзівосных жанглёраў, з чыіх рук не падалі шары, а толькі ляталі, круціліся ў паветры, а потым паслухмяна вярталіся ў рукі сваім гаспадарам. Амаль гэтак жа заварожана, як за каляровымі шарамі ў руках цыркавога жанглёра, Якабіні сачыў за талеркай. Хтосьці з прысутных запытаўся, як доўга працягнуцца цяперашнія змрочныя часы. Дух графа перасунуў талерку да лічбы 7, затрымаўся каля яе, а потым наблізіўся да 0. 70! Раздаўся збянтэжаны голас барадатага піфагарэйца. Але 70 чаго? Дзён, тыдняў, месяцаў? Мейсенская парцаляна зноў здрыганулася і рукамі папаўзла па стале, паказваючы слова «год». Прысутныя недаверліва зашумелі, гаспадыня дома ўзвысіла голас. «Цішэй, цішэй, панове, я вас прашу! З духамі здараецца такое, яны пачынаюць блазнаваць, даваць жартаўлівыя, а то і проста абсурдныя адказы. Не пераймайцеся, прашу вас, вядома ж, 70 гадоў – гэта нейкая памылка, я так думаю». І хаця ўсе ўслых пагадзіліся з Бараноўскай, але разыходзіліся нейкія прыгнечаныя, нібыта прыяцелі, што хацелі пагаварыць пра нешта важнае, хоць непрыемнае, ды вось толькі размова нечакана абарвалася, і ніхто ўжо не наважваецца пачаць гаварыць пра гэтае непрыемнае. Якабіні праводзіў лялю па цёмных зімовых вуліцах. «Скажите, а вы верыце, што сапраўды ўся гэтая калатнеча, вайна працягнецца ажно 70 гадоў? Яна і так ужо ідзе 4-й год, і мы тут адчуваем, што фронт усё бліжэй і бліжэй». У голасе дзяўчыны было чуваць збянтэжанасць і разгубленасць. 70 гадоў, гэта ж так доўга. Паспеюць вырасці не толькі дзеці, але і дзеці дзяцей. Мы состарымся, а то і памрэм. Ротмістр маўчаў, задумаўшыся пра сваё. Нарэшце запруду яго маўчання прарвала. «Ляля, няўжо гэта напраўду быў дух? Мне неяк цяжка даць веры ў духаў. Прасцей думаць, што талерка рухалася нейкім механічным спосабам, ды хаця б і магнітам якім-небудзь. Але, здаецца, пад талеркай не ляжала нічога металічнага». Адказаць дзяўчына не паспела. Прагучаў нечаканы стрэл, куля ударылася ў сцяну недзе зусім блізка над галовамі маладых людзей. Якабіні імклівым рухам пацягнуў спадарожніцу за рог дома, прыгінаючыся ад магчымага наступнага стрэлу. Вольнай рукой афіцэр выцягнуў з кабуры пісталет сістэмы «Люгер» і стаў углядацца ў змрок вечаровай вуліцы. Чыясьці фігура ў папасе уцякала па брукаванцы направа. Пакінуўшы лялю, афіцэр выскачыў з-за рога дома і пабачыў, што паміж дамамі ў той бок, куды кінуўся ўцякач, тонкай шчылінай ад шырокай вуліцы адыходзіць невялікі праход. Якабіні пабег туды, трымаючы напагатове свой люгер. Далёка ў праходзе афіцэр разгледзеў цёмную постаць. Поўня з-над дахаў абыякава паглядала і на ўцекача, і на яго пераследніка. Стараючыся трымацца ў ценю дамоў, Якабіні пабег. Хутка ён заўважыў, што цень не рухаецца. Наблізіўшыся яшчэ крыху, пераследнік зразумеў, што наперадзе яго чакаюць 2 фігуры. Адна ляжыць на зямлі, другая стаіць над першай. Абедзве постаці не варушыліся. Яшчэ праз некалькі крокаў афіцэр апазнаў у першым чалавеку ўжо знаёмага яму кітайца Яна. Каля яго ног ляжала ў ненатуральнай позе цела незнаёмага вусача, які сутаргава падабраў пад сябе вінтоўку. Пад галавой вусача расплывалася цёмная лужына крыві. Раптам з горла незнаёмца вырваўся хрыплы гук. Па дарозе ў лазарэт, куды афіцэры кітаец вырашылі даставіць вусача, Ян патлумачыў, што вырашыў аддзячыць свайму выратавальніку і аберагаць яго.
Пры гэтым ён стараўся трымацца не на відавоку, каб не назаляць ротмістру. Гэтае памкненне хавацца ў ценю яго і падвяло, не дапільнаваў начнога стралка. Праўда, кітаец патлумачыў, што адразу заўважыў, адкуль стралялі ў Якабіне і яго спадарожніцу. Ён пагнаўся за стралком і збіў яго з ног. На жаль, пры падзенні са стралка зляцела папаха, і ён няўдала стукнуўся скронню аб брук. Ян не думаў забіваць, Ян думаў спыніць, уздыхнуў кітаец. Якабіне тым часам напружана разважаў, за што незнаёмы вусач страляў яго. Можа, ён рабаўнік, які хацеў пажывіцца чым-небудзь каштоўным, афіцэра забіў бы, дзяўчыну абрабаваў. З ляляй сваімі здагадкамі ротмістр дзяліцца не стаў, яна і так выглядала спалоханай. Праз чвэрць гадзіны хірург у лазарэце сказаў ім, што выратаваць дастаўленага вусача не ўдалося. Кміціч, сярэдзіна жніўня 2002. Грамадзянская паніхіда развітання з гісторыкам Анатолем Рыбнікам ладзілася на гістарычным факультэце, дзе ён выкладаў, у самым цэнтры сталіцы. Стары дарэвалюцыйны будынак памятаў яшчэ гімназістаў царскага часу. Цяперашнія студэнты быццам пераймалі нябачную эстафету, якую перадалі ім далёкія дзяды. Праўда, у саміх студэнтаў гэткага адчування не было, ці было такое адчуванне хаця б у выкладчыкаў вялікі сакрэт. Кміціч узняўся па шырокай старадаўняй лесвіцы, развітанне з Рыбнікам ладзілася на 3-м паверсе. На першым паверсе на бачным месцы быў вывешаны партрэт гісторыка ў жалобнай чорнай рамцы. Тэкст пад ім паведамляў, што калектыў факультэта, выкладчыкі і студэнты моцна смуткуюць з нагоды смерці паважанага ўсімі навукоўца. Тут і там па дарозе журналіст бачыў купкі студэнтаў і зразумеў, што ніякай трагедыі са смерці выкладчыка ніхто не ладзіць. Заняткі працягваюцца, а цырымонія развітання зойме невялікі час. Труна з целам размяшчалася ў холе. Вакол сурова ўрачыстымі тварамі стаялі немаладыя мужчыны ў пінжаках. Факультэт аддаваў апошнюю пашану свайму выкладчыку. Спрактыкаваны зрок Кмітіча адзначыў, што навуковыя калегі Рыбніка не могуць пахваліцца добрымі заробкамі. Не ва ўсіх, але даволі часта кідаліся ў вочы некалі модныя, але цяпер ужо зашмальцаваныя пінжакі, не першай свежасці кашулі, стаптаныя чаравікі. Ён адышоўся ў бок да высокага вакна, каля якога пабачыў двух злёгку знаёмых літаратараў, павітаўся з імі і спытаў, чаму не відаць нікога са сваякоў Рыбніка. Дык ён адзін жыў, зусім адзін. З пачуццём уласнай абазнанасці паведаміў вальяжны Алесь Ляўсюк, які сваімі паводзінамі нагадваў ці то капрызлівага паніча, ці то расійскага рэжысёра Мікіту Міхалкова. Прыўкрасны чалавек быў, разумны. Дадаў другі з літаратараў, Павел Пустальжонак, нагадваў нейкую драпежную птушку. Злёгку вырачаныя вочы, нос дзюбай, ды яшчэ высокі рост ствараў ілюзію, быццам ён узляцеў над навакольнымі, абіраючы сабе ахвяру. Дык ён зусім не меў нікога, і да яго ніхто не хадзіў. Кміціч ведаў пісьменніцкую любоў да слова, бачыў, як на сваіх сходах яны рваліся да трыбуны, каб паўтарыць усё тое, што за хвіліну да таго сказалі іншыя. Цяпер журналіст вырашыў скарыстацца гэтай схільнасцю да славаблуднасці, каб атрымаць дадатковую інфармацыю. У рэдакцыі чакалі рэпартаж з пахавання Рыбніка, не сухую справаздачу, а эмацыйны тэкст з жывымі ўражаннямі і перажываннямі. Ляўсюк адразу ж захапіў журналісцкую нажыўку. Чаго ж не хадзіў? Я, напрыклад, у яго ў гасцях быў. Ён у Серабранцы жыў у аднапакаёвай кватэры. Я яго артыкулы чытаў пра станаўленне беларускай дзяржавы, БНР, БССР. Вельмі цікавыя, грунтоўныя артыкулы мне вельмі падабаліся. Вось я і пайшоў з ім знаёміцца неяк, бо пісаў паэму пра тыя часы, і мне край як было трэба адчуць дух эпохі, адчуць герояў таго часу як жывых людзей. А хто, думаю, больш ведае пра іх адносіны, пра іх побыт, чым такі гісторык?
Я яму кнігу ў падарунак прынёс, ён мяне вельмі гасцінна прыняў, сказаў, што чытаў мае вершы, што падабаюцца, ага. На хвіліну красамоўе Ляўсюка прыпынілася, быццам пераадольвала нейкую нябачную іншым запруду, а потым жвавая хваля яго ўспамінаў лінула далей. Мы з ім тады добра пасядзелі, ён мяне пачаставаў сваёй едлаўцовай настойкай. Казаў, што ў іх на радзіме пад Баранавічамі такую родаць, духмяная, смачная. І цэлы вечар мы з ім прагаварылі пра братоў Луцкевічаў, Вацлава Ластоўскага, Янку Купалу, Максіма Гарэцкага, Жылуновіча Гартнага. Яны перада мной як жывыя тады паўсталі, і жыўчык Ластоўскі, і разгублены Купала, якога да сябе то адны, то другія цягнулі, і упарты Жылуновіч. Вось так ён мне гэта расказваў, быццам сам з імі быў знаёмы, назіраў іх ужывую. Пустальжонак, як было відаць, троху расперажываўся, што не пабываў у гасцях у такога цікавага навукоўца, бо пісаў раманы на сярэднявечную тэматыку, а не рэвалюцыйныя паэмы, але вельмі хутка знайшоў, чым адзначыцца. Ён апошнім часам нешта цікавае адшукаў у архівах. Мне калегі ягоныя казалі, што Рыбнік хваліўся, рыхтую, маўляў, сенсацыю. Ну, ад яго-то і не дзіўна, ён столькі ўсяго цікавага пазнаходзіў у тых архівах, што адзін працаваў за цэлы інстытут. А што за сенсацыю Рыбнік рыхтаваў? Кміціч рэагаваў чуйна, як хорт на паляванні. А вось гэтага не ведаю. Пустальжонак шумна ўздыхнуў. Ды і калегі ягоныя не ведаюць. Літаратар прыгнуўся і гучным шэптам дадаў: ходзяць чуткі, што яго кватэру яшчэ да міліцыі наведалі нейкія злодзеі, якія перакапалі ягоныя навуковыя запісы. Магчыма, гэта яны і да смерці Рыбніка спрычыніліся. Стась, сярэдзіна жніўня 2002. На гістарычным факультэце ён стаяў недалёк ад труны Рыбніка, ціхенька прыткнуўся ў кутку бліз вакна. На факультэт ён прыйшоў не для таго, каб згадаць студэнцкія часы або развітацца з улюбёным выкладчыкам. Стася на факультэт прывяла банальная праца. Ён не быў ні выкладчыкам, ні аспірантам факультэта, але ўсё ж яго праца была знітаваная з альма-матэр. Паводле сваіх службовых абавязкаў у камітэце дзяржбяспекі Стась курыраваў гістфак. На пахаванні Рыбніка ён адкрыта нудзіўся, але сысці не мог. Начальства строга загадала прасачыць, каб нічога ніякага. Стась не запярэчыў, але ў глыбіні душы пасміхнуўся. Часы, калі студэнты ладзілі мітынгі на пахаванні нейкіх дзеячаў культуры, скончыліся бадай што разам з часамі царызму. Гэта тады было можна ўскараскацца на ліхтар і раскідваць пракламацыі, рамантычны вобраз апеты ў савецкім кіно. Ну, яшчэ да сярэдзіны 90-х маглі падбывацца нейкія мітынгі, хаця і без раскідвання ўлётак. А цяпер... Не, цяпер такога папросту быць не можа, але загад не абмяркоўваецца. Вось і стаяў Стась у холе, цікуючы па баках, прыслухоўваючыся да размоваў. Прысутнічалі тут пераважна прыгнаныя выкладчыкамі студэнты, якія нудзіліся не менш за Стася, хаця некаторым было цікава. Яны абмяркоўвалі прычыны смерці навукоўца, прычым версіі выказваліся самыя розныя. Хтосьці безапеляцыйна заяўляў, што Рыбніка забілі браткі, бо ён атрымаў спадчыну з Амерыкі і не захацеў падзяліцца. Яшчэ нехта казаў, быццам сам чуў ад выкладчыкаў, Рыбнік выпіваў кампаніі і ўсё скончылася п'янай бойкай, у якой яму не пашанцавала. Куточкі вусна ў Стася, які чуў такія размовы, мімавольна торгаліся ўверх, але ён паспяваў апанаваць свае эмоцыі. Дзеці, што з іх узяць? А вось тройка каля суседняга вакна яго вельмі зацікавіла. Два мужчыны ў гадах паважна расказвалі нешта трэцяму, маладзейшаму. Стась цішком, быццам незнарок, наблізіўся, каб пачуць. Крывячы рот, адзін са старэйшых расказваў пра высокія душэўныя якасці памерлага Рыбніка і хваліў за дапамогу ў напісанні паэмы на рэвалюцыйную тэматыку.
Кадыбіст толькі пасміхнуўся ў душы, хто іх чытаў, тыя рэвалюцыйныя паэмы. А вось словы другога са старэйшых Стася ўстурбавалі. Той распавядаў, быццам рыбнік рыхтаваў нейкую навуковую сенсацыю. Найбольш, праўда, Стася занепакоіў не сам гэты расповед, перасыпаны словамі «нібыта» і «пачутках», колькі рэакцыя маладзейшага на пачутае. У вачах у яго загарэліся агеньчыкі авантурызму, якія Стась імгненна пазнаў. У гэтым позірку была няпростая зацікаўленасць. Гэта ззяла радасць паляўнічага, які напаў на верны след. «Хто ж ты такі і што ты тут шукаў?» Думаў кадыбіст, ідучы следам за маладым чалавекам, які неўзабаве пакінуў будынак. Сачыць за ім было лёгка, ахвяра нават не здагадвалася, што яе пасвяць, не азіралася назад і не спрабавала схавацца. Калі малады чалавек зайшоў у рэдакцыю вядомай Стасю газеты, кадыбіст задаволена хмыкнуў. Імя гэтага цікаўнага можна будзе з лёгкасцю даведацца з публікацыі. Эго, жнівень 2002. Грувасткае электрычнае прыстасаванне, драўляны квадрат, да якога прымацаваная тырчма, вертыкальная металічная трубка, па ёй уверх-уніз можна перасоўваць металічнае дзяржальна, на канцы якога металічная ж яйка. Гэта цяперашнія 20гадовыя ніколі не бачылі старога фотапавелічальніка, а я не толькі бачыў, але і карыстаўся ім даўно ў дзяцінстве, калі бацька вучыў мяне рабіць фатаграфіі. Так што гэтая Нява-4 мае біяграфію амаль такой самай даўжыні, як і я, каля 30 гадоў. Апошнія гады гэты павелічальнік пыліўся ў кладоўцы, я нават думаў выкінуць яго ці прадаць на запчасткі, вось і добра, што не паспяшаўся пазбавіцца. Гэта раней, яшчэ ў Савецкім Саюзе, была патрэбная такая механіка, а потым у 90-е усю гэтую сярэднявечную мудрагелістасць хутка выцеснілі паляроіды. Шчоўк, і вось табе маеш фотку, і ніякіх сядзенняў у цёмным пакоі пры чырвоным ліхтары, ніякіх разбоўтванняў праяўніку і фіксажу. Потым на змену паляроідам і ўвогуле прыйшлі лічбавыя фотоапараты. А фотапавелічальнікі засталіся ў савецкім мінулым, там сама дзе ложкі з панцырнай сеткай, малако ў пірамідальных папяровых пакетах і радыёлы з вінілавымі кружэлкамі. Для мяне гэтая фотапрылада назаўжды застанецца адзнакай не столькі майго савецкага дзяцінства, колькі падлеткавых гадоў. З ім, з фотапавелічальнікам, звязаныя мае першыя дзіцячыя ўражанні ад эротыкі. У каробцы, дзе бацька трымаў сямейныя фотастужкі, я выпадкова натрапіў на невядомую мне плёнку. Дагэтуль не ведаю, якім чынам яна трапіла ў гэтую каробку. Можа, бацька паклаў яе туды, бо ведаў, што маці ўсё адно фатаграфіі разглядае ўжо толькі надрукаваныя. А на тое, што мой цікаўны нос палезе корпацца ў сямейных фотаплёнках, сярод якіх ляжала крамола, ён не разлічваў. Зрэшты, пра гэта можна толькі гадаць, бо з бацькам я пра тую стужку ні разу не гаварыў, а праз нейкі час фотаплёнка з эратычнымі кадрамі проста знікла з каробкі. Гэта потым, праз пару гадоў, я даведаўся, што бляклыя цьмяныя фатаграфіі, вырабленыя мной з той стужкі, пагражалі мне крымінальным кодэксам за выраб і распаўсюд парнаграфіі. Так, я не толькі друкаваў фотаздымкі, але і шчодра дзяліўся імі са сваімі аднакласнікамі. Думаю, ім, як і мне, яны дапамаглі лягчэй перажыць пару падлеткавай гіперсексуальнасці, што было нялёгка ў савецкі час, калі адсутнічалі разнастайныя плейбоі ды іншыя падобныя выданні. Але зараз я дастаў павелічальнік не дзеля фатаграфіяў. На стужцы, якая такім дзіўным чынам трапіла ў мае рукі, былі мікрафішы, фотаздымкі нейкіх дакументаў ці што. Раней мне даводзілася бачыць мікрафішы ў бібліятэцы, а вось чытаць іх праз фотапавелічальнік даводзіцца ўпершыню. Фотаздымкі на стужцы былі розныя, тут трапляліся і перазнятыя рукапісныя старонкі, і нейкія бланкі, і газетныя нататкі.
На адным з першых кадраў я пабачыў газетную старонку. Напышлівы старадаўні шрыфт паведаміў, што гэта 987 нумар выдання «Аршанскі веснік» ад 12 студзеня 1918 года. Адна кароткая нататка была абведзеная алоўкам ці асадкай, каб вылучыць яе на старонцы. «Беларускі дывізіён». На днях у раён Аршанскага павета прыбыў першы беларускі конны дывізіён, які знаходзіцца яшчэ ў перыядзе фармавання. Дывізіён часова спыніўся ў вёсцы Барань. Камандзір дывізіёна Якабіні, ураджэнец Аршанскага павета. Так я даведаўся імя Рышарда Якабіні, ротмістра, камандзіра першага беларускага коннага дывізіёна. Амаль усе дакументы, адзнятыя на плёнку, былі так ці іначай звязаныя з яго імем. Выпіска з метрычнай касцельнай кнігі пра нараджэнне і хрышчэнне Рышарда Якабіні, гімназічны табель, палкавыя дакументы, характарыстыкі камандзіраў. Я не мог зразумець, што такога важнага было ў гэтых дакументах, чаму на іх ішло такое паляванне, чаму хтосьці быў гатовы заплаціць за іх сваім жыццём. Што такога надзвычай важнага можа быць у дакуменце з назвай «Хадайніцтва»? Нават калі далей напісана, што сябра Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Рышард Якабіні просіць у старшыні народнага сакратарыяту БНР дапамагчы ў кампенсацыі грошай, якія ён, Якабіні, затраціў з уласнай кішэні на фармаванне беларускага коннага палка, першапачаткова дывізіёна. Ну, вядома, гэта можа зацікавіць гісторыка, дакумент ад 15 чэрвеня 1918 года. Але я не чуў, каб за нейкія падобныя гістарычныя дакументы забівалі. Што ж тут не так? Я глядзеў на павялічаныя негатывы дакументаў, якія паказваў мне фотапавелічальнік, і ніяк не мог зразумець. Вось паведамленне, што ў студзені 18 года беларускі конны полк прызнаў уладу саветаў, а вось паведамленне, што на пачатку сакавіка камісар палка рашэннем палкавога савета загадаў арыштаваць камандзіра Якабіні. Праўда, мяркуючы па ўсім, ротмістру ўдалося неяк пазбегнуць хуткага і няўмольнага вайсковага суда. Нездарма ж у чэрвені ён просіць кампенсаваць яму выдаткі за фармаванне баявой адзінкі. Я не разумеў да таго часу, пакуль не натыкнуўся на некалькі дакументаў ліпеня-жніўня 1918 года. Кмітіч, сярэдзіна жніўня 2002. Угнуўшы галаву ў плечы, Кмітіч сядзеў за артыкулам пра збітых навукоўцаў, яго пальцы танчылі ў нейкім рваным рытме па клавіатуры камп'ютара. Як і большасць журналістаў, якія не асвоілі 10-пальцавую сістэму набору, Павел стукаў па клавішах указальным і сярэднім пальцам кожнай рукі. Зрэшты, гэта яго нямоцна засмучала, троху павольнейшы тэмп набору даваў дадатковы час на тое, каб сфармуляваць думкі, і ягоныя пальцы працягвалі танчыць, быццам наігрывалі нейкую джазавую імправізацыю. Стук-стук, стук-стук, паўза сінкопа і зноў стук-стук-стук. Праца над артыкулам дапамагала Кмітічу пераключыць свае думкі, засяродзіцца на чымсьці адрозным ад нядаўніх падзеяў. Яны вярталіся з Ксеняй з купалаўскага тэатра, куды хадзілі глядзець пастаноўку пінскай шляхты. Камедыя спадабалася абодвум, нарагаталіся ад душы. Па дарозе дадому ўсё згадвалі ротмістра Кручкова ў выкананні актора Віктара Манаева. Яго вусы і крыклівыя паводзіны былі нібыта суцэльна знятыя з вядомага ўсёй краіне палітычнага дзеяча. І вядома ж, яны цалаваліся ўсю дарогу. Пачатак восені нібыта высцілаў ім жоўта-чырвоную дывановую дарожку ў будучыню, абсыпаў іх лісцем, як маладых на вяселлі пасыпаюць зернем. Іхная радасць абарвалася, як толькі яны адчынілі дзверы ў кватэру, якую здымаў Павел. Усё в ёй сведчыла пра нядаўні візіт няпрошаных гасцей. Канапа была адсунутая ад стенкі, кнігі кучай валяліся на падлозе, прычым некаторыя з іх былі раскрытыя і кінутыя карэньчыкамі ўверх. Камп'ютар, які Кмітіч вымкнуў перад сыходам, цяпер зноў быў уключаны. На маніторы было адкрытае вакенца вордаўскага файла з нейкім кароткім набраным тэкстам.
Падышоўшы бліжэй, хлопец прачытаў адзіны сказ, надрукаваны без аніякіх знакаў прыпынку. «Лепш вярні тое, што прыхапіў, бо не тваё». Павярнуўшыся да Ксеніі, якая ўсё яшчэ стаяла ля ўваходных дзвярэй і шырока раскрытымі вачыма аглядала навакольны вэрхал, Павел адчуў сябе нечакана вельмі сталым. Адказнасць, якую ён прымаў на сябе поруч з дзяўчынай, нібы дадала яму гадоў. Ты сёння едзеш да бацькоў і бліжэйшыя некалькі дзён начуеш у іх. Калі што якое, скажы, скажы, што мы пасварыліся, каб яны не задавалі лішніх пытанняў. Ён гаварыў рашучым тонам, каб Ксеня не надумала пярэчыць. Тут робіцца нешта няяснае. Мяркую, што гэта звязана з маёй працай, таму мне трэба некалькі дзён, каб разабрацца. Мне будзе спакайней, калі ты пабудзеш у баку, добра? Ён пацалаваў агаломшаную дзяўчыну ў шчаку і пацягнуў яе на выхад. Дарогай ён спрабаваў суцешыць Ксеню і казаў ёй, каб не хвалявалася. Ты ж бачыш, гэта заходзілі нейкія добрыя людзі, а не якія-небудзь зладзюшкі. У адказ яна сутаргава ўсхліпвала. Як ты можаш называць добрымі людзьмі тых, хто робіць такія гадасці? Ён крыва пасміхаўся. Добрыя людзі таксама робяць гадасці, але без энтузіязму і без задавальнення. Вярнуўся назад ён гадзіны праз 2, калі правёў Ксеню да дома яе бацькоў. Парадак наводзіць не стаў, а дастаў флэшку і запусціў праверку, якая адсканавала б камп'ютар на наяўнасць вірусаў і шпіёнскіх праграмаў. Зварыў кавы ў мядзянай турцы і сеў разважаць. Калі праграма скончыла праверку, ён задаволена гмыкнуў, бо вынікі гэтай праверкі пацвердзілі ягоную думку: ніякіх вірусаў, ніякіх шпіёнаў. Яго хацелі толькі запалохаць або папярэдзіць. Гэтую ж мэту пераследаваў і знарочыста неахайны ператрус рэчаў у кватэры. Запалохаць або папярэдзіць, або і адно і другое разам. Зрэшты, гэта зусім не азначала, што заставацца ў гэтай кватэры па-ранейшаму бяспечна. Яму прадэманстравалі, наколькі лёгка можна парушыць ягоны лад жыцця, наколькі проста яго можна дастаць. Значыць, правільна ён зрабіў, калі адправіў Ксюху да бацькоў. А зараз трэба напісаць артыкул пра збітых інтэлігентаў. Цяпер яго пальцы няўпэўнена стукалі ў клавіатуру, быццам спрабавалі яе на гарачыню і, нечакана апёкшыся, рэзка адскоквалі назад. Ён пісаў пра тых, з кім паспеў пагаварыць сам, і пра тых, з кім пагаварылі яго калегі з іншых выданняў. Лямзес, Мазліўскі, Грамец, Лявіцкі. Іх твары быццам стаялі ў яго перад вачыма і уважліва глядзелі на тое, што піша ён, журналіст Павел Кмітіч. Ён трымаў справаздачу перад тымі, чые імёны ведаў і шанаваў яшчэ бадай са студэнцкіх гадоў. Таму і пісаў Кмітіч не пра іх, а для іх, каб не было потым сорамна перад героямі яго артыкула. Збіты да сінякоў Лямзес, насцярожаны Грамец, Мазліўскі са сваёй пашкоджанай нагой. Гэтыя людзі былі яго героямі, не героямі артыкула, а тымі, кім ён ганарыўся. Кмітіч пісаў пра тое, як немаладыя ўжо навукоўцы становяцца па вечарах ахвярай вулічнай шпаны, і ўсё гэта адбываецца ў тым самым горадзе, улады якога ганарацца парадкам і чысцінёй, а за чыстенькім фасадам хаваюцца ашчэраныя іклы і крывавыя ўсмешкі гопнікаў, і ўлада проста не можа зберагчы ад іх нападаў людзей, якія склалі б гонар любой нацыі. Не можа, бо не бачыць ніякай практычнай карысці ад культуры. Ён дапіша і адашле артыкул яшчэ ўначы. Трэба спяшацца, бо такія чорныя меткі проста так не прыходзяць. А артыкул у яго атрымаецца добры, ён у сваёй слушнасці ўпэўнены, вулічная шпана збівала навукоўцаў, ніякай палітыкі. Не ўпісваўся ў агульную карціну толькі гісторык Рыбнік, той самы, пра якога разгублена згадываў міліцэйскі капітан Дзерашонак. Эго, снежань 1990. Зіма ў нашым клімаце не самая зручная пара года для падпільноўвання парачак, для падглядання. Снежкі, абдымкі, рэдкія пацалункі на марозе — вось і ўвесь мой нявінны здабытак у халадэчу.
Жаночае цела, як правіла, холад не любіць, таму з надыходам восені пачынае нарошчваць на сабе дадатковыя апранахі, кофты, камізэлькі, панчохі ды рознае іншае. Шукаючы салодкай спатолі сваім прагным вачам, я зразумеў, што мяне могуць выратаваць студэнцкія інтэрнаты. Вокны дзявочых пакояў узімку вабілі мяне, як начнога матылька вабіць святло лямпачкі. Я заходзіў у пад'езды суседніх дамоў, забіраўся на гарышча, а то і на дах, даставаў тэрмас з гарачай гарбатай, бінокль і аддаваўся раскошай назіранняў. Гнуткія дзявочыя целы набліжаліся да вокнаў, потым аддаляліся, быццам у нейкім танцы пад нячутную мне мелодыю. Месца ў пакоі няшмат, а жывуць там па некалькі чалавек, таму часта я назіраў распрананні, апрананні, пераапрананні каля самых вокнаў. Дзяўчаты не асабліва саромеліся, бо ведалі, што вокны іх даволі высока ад зямлі, знізу нічога не пабачыш, дамоў наўкола няшмат, таму іх жыхарам пікантныя карцінкі таксама наўрад ці дастануцца. Зрэшты, некаторыя, магчыма, знарок пераапраналіся перад вокнамі, дражнячы ненаўмыснага гледача ці такога прагнага назіральніка, як я. Тонкая фігурка нерашуча спынялася недалёка ад вакна і пачынала сцягваць праз галаву сукенку, потым ішла нейкая маечка, за ёй надыходзіла чарга станіка, рэдка карункавага, найчасцей простага, немудрагелістага. Колькі розных станікаў я пабачыў за час сваіх назіранняў, чорных і белых, чырвоных і бэзавых, у гарохі з хвалямі, з кветкамі. А з-пад станіка вызваляліся грудкі і маленькія натапыраныя другога памеру і ўжо ацяжэлыя, спелыя грудкі чацвёртага. Оптыка ад такога відовішча хутка пацела на марозе, даводзілася праціраць акуляры бінокля. Не сумняюся, што некаторыя дзяўчаты здагадваліся, што ў гэты момант мой позірк лашчыць іхныя спакушальныя вабноты, іхныя акругласці і выгіны. Наша культура прывучае жанчын да эксбіцыянізму. Жаночае цела дапамагае прадаваць усё, ад кавы да канапы і аўтамабіля. Жаночае цела на канапе, жаночая нага на педалі газу, бляшанка з-пад кавы, якая сваімі выгінамі нагадвае жаночую фігуру. І гэта не кажучы пра чыста жаночыя рэчы, панчохі ці станікі для галення. Жаночы эксгібіцыянізм добра прадаецца. І ўсе ведаюць, што нічога ганебнага ці непрыстойнага ў гэтым няма. Напэўна, са сваімі ведамі я мог бы працаваць у аддзеле жаночай бялізны, хаця з другога боку сумняюся, што мяне б туды ўзялі. Па кансультацыю ў такім інтымным пытанні жанчыны наўрад ці сталі б звяртацца да незнаёмага мужчыны. Калі я пачынаў замярзаць на сваім назіральным пункце, то пакідаў яго. Я ж не вар'ят, каб замарозіць сябе. Чаканне заўтрашняй насалоды – гэта таксама задавальненне. Якабіні, люты 1918. Пакой, куды прывялі якабіні, асвятляла толькі цьмяная газнічка. Вуліцы былі накрытыя вэлюмам позняй лютаўскай цямрэчы і складалася ўражанне, быццам гэтую цямрэчу афіцэр прыцягнуў у дом на сваіх плячах. Якабіні прайшоў міма люстэрка, у якім мільгануў насцярожлівы водбліск агню. Кнот лямпы яўна быў прыкручаны, каб святла было як мага менш. Ротмістр адчуваў, што ў памяшканні знаходзіцца некалькі чалавек, ён чуў іх няроўнае разнароднае дыханне, але не мог вызначыць ні велічыню пакоя, ні колькасць людзей у ім. Міжволі ў ротмістра ўзнікла асацыяцыя ці то з аперэткай, ці то з бульварным раманам, дзе атмасфера, паводле вызначэння, павінна быць загадкавай і містычнай. Доктар Зархі быў адзіным, чый твар мог разгледзець якабіні ў няясным святле лямпы. Рысы доктаравага твару ў гэтай паўцемры абвастрыліся, больш выяўна выдаючы ў ім прадстаўніка біблейскага народа, чым афіцэр разгледзеў пры ранейшай сустрэчы. Прабачце за такія меры, ротмістр, але мы мусім на іх ісці, каб не шкадаваць у далейшым. У наш час нават інтэлігентным людзям даводзіцца вучыцца нейкай канспірацыі. Доктар адкашляўся, нервова паціраючы рукі.
Некаторыя ўплывовыя грамадзяне нашага горада папрасілі мяне быць іх прадстаўніком падчас гэтай гутаркі. У нас ёсць просьба да вас, ротмістр, ці не маглі б вы даць слова афіцэра, што ўсё пачутае вамі тут застанецца ў межах гэтага пакоя і гэтых вушэй, нават калі вы не пагодзіцеся з тым, што я скажу. Павісла глухая ватная ціша. Якабіні прыкусіў ніжнюю губу, каб не даць вырвацца неабачлівым словам, потым ён няспешна прамовіў: «Леў Барысавіч, вы запрасілі мяне на сустрэчу і звяртаецеся да мяне з такой незвычайнай просьбай. Наўрад ці вы думалі, што я адмоўлюся даць слова афіцэра ў такой сітуацыі, іначай навошта мяне запрашаць? Але мы ў гэтым пакоі не адны, і я не ведаю, колькі зараз чалавек нас чуе. Як не ведаю і таго, ці не падрыхтавалі вы для мяне нейкую пастку. Мне б хацелася думаць, што я ў вас таксама не памыліўся і ніхто з нас не будзе гуляць краплёнымі картамі. Вы маеце маё слова афіцэра, але калі далейшая наша гутарка працягнецца ў цяперашняй цемры, то дазвольце мне адразу адкланяцца. У такія гульні цяпер не гуляюцца нават рамантычныя гімназісты». Зархі згодна матлянуў галавой і гэтым знакам нібыта націснуў у паветры нейкую нябачную клавішу, якая ўключыла святло, гук і нейкія іншыя фізічныя з'явы. Хтосьці заваждаўся каля сценкі і неўзабаве Якабіні пабачыў, што ў пакоі знаходзіцца каля 1,5 дзясятка чалавек, пераважна мужчыны, але была і адна жанчына. Марыя Лаўрэнцівна Антонова ўваходзіла ў кіраўніцтва гарадскога камітэта партыі эсэраў, і сюды яе запрасілі не за прыгожыя вочы прыватнай асобы, а менавіта як прадстаўніцу партыі. Краем вока ротмістр пабачыў, як яму хтосьці прыязна пасміхаецца і ківае галавой. Павярнуўшыся, ён угледзеў знаёмы твар Страхановіча. Гарадскі галава быў відавочна задаволены бачыць тут Якабіні. Большасць прысутных была, аднак, яму невядомая нават навочна. Вока зачапіла пару фігураў, у паставе і выпраўцы якіх угадваліся афіцэры, астатнія былі цывільныя, збольшага ўжо немаладыя. Зархі тым часам працягваў гаварыць, звяртаючыся да Якабіні. «Як вы ведаеце, ротмістр, бальшавікі ў Брэсце не падпісалі мірнае пагадненне з немцамі, і тыя вядуць наступ па ўсім фронце. Таварыш Троцкі!» На гэтым моманце твар доктара скрывіўся, быццам мыла з'еўшы. Таварыш Троцкі паспадзяваўся, што немцы ўжо не маюць сілы. Ведаеце, усе гэтыя братанні, надзеі на нямецкі пралетарыят, памыліўся, аднак, таварыш Троцкі. Праз кіслую міну праступіла зларадная ўсмешка. Якабіні ўсё гэта ведаў, немцы пайшлі ў наступ і занялі ўжо не толькі заходнюю Беларусь, але цэнтральную і частку ўсходняй. Фронт імкліва набліжаўся да Воршы, горад ужо двойчы абвяшчалі на ваенным становішчы. Праўда, трымалася такое становішча нядоўга, пару дзён, але ўсё ж і каменданцкая гадзіна і вайсковыя патрулі ўсё ў гэты час было. Якабіні уважліва слухаў словы Зархі. Доктар яўна быў не толькі чалавекам, абраным для перамоваў, але і лідарам гэтага кола. Ротмістр пакуль што не зразумеў, ці быў Зархі абраны афіцыйна, але ягоная фактычная лідарская пазіцыя была неаспрэчнай. Ва ўмовах, калі гораду пагражае нямецкая акупацыя, мы вырашылі... Доктар хітра пасміхнуўся і вылучыў голасам наступную фразу, што неабходна стварыць камітэт самаабароны. Паўза, хітрыя вочы насцярожана глядзяць на Якабіні, як зрэагуе. Ці ўсё ён правільна зразумеў? Пабачыўшы, як ротмістр здзіўлена ўзняў левае брыво, Зархі задаволена пасміхнуўся. Усё правільна. Ён не памыліўся ў сваіх разліках на гэтага чалавека, ды і дзіўна было б недаацэньваць здагадлівасць баявога афіцэра. У баі кемлівасць часам становіцца ці не адзінай запарукай жыцця. Мы не ўпэўненыя, што бальшавікі здолеюць даць адпор ворагу. У голасе доктара гучала насмешка. Яны за месяц здолелі здаць ворагу тое, што некалькі гадоў утрымліваў кляты імі царскі рэжым, а потым некалькі месяцаў дэмакратычны часовы ўрад.
Цягнік з камісарамі з Менску ўжо, мабыць, пад'язджае да нас і праскочыць чыгуначную станцыю пад горадам без прыпынку. Мы самі мусім паклапаціцца пра сваю абарону. Таму мы прапануем вашаму палку далучыцца да гарадскога камітэта самаабароны і не даць ворагу таптаць каваным ботам нашую зямлю. Якабіні міжволі пасміхнуўся. Доктар не толькі меў лідарскія здольнасці, але і быў яшчэ неабыякім дыпламатам, здольным сказаць пра галоўнае вельмі празрыстымі намёкамі. Разам з тым абвінаваціць яго ў змове было вельмі і вельмі складана. Зархі мог заявіць, што яго папросту няправільна зразумелі. Зрэшты, Якабіні быў упэўнены, што камісары не будуць сабе занадта дурыць галаву, разбіраючыся ў мудрагелістасцях доктаравых фармулёвак. Ён чуў, што кіраўнік бальшавікоў Ленін сказаў: «Кожная рэвалюцыя толькі тады чаго-небудзь вартая, калі яна ўмее абараняцца». А пры абароне няма кепскіх сродкаў, асабліва, калі гаворка ідзе пра тваё выжыванне. Вайна ўмее вучыць гэтай простай ісціне. Ротмістр прыгадаў вырачаныя вочы першага забітага ім немца. Той асеў пад шабляй, але яшчэ нейкі час імкнуўся дацягнуцца штыком да Якабіні. У Зархі вочы былі не вырачаныя, проста хітра прымружаныя. Ён дапытліва і напружана глядзеў на свайго суразмоўцу, чакаючы адказу. Я здагадваюся, што асноўная прычына маёй тут прысутнасці – гэта мой полк. Якабіні асцярожна падбіраў словы. Падчас вайсковых дзеянняў, як казаў Наполеон, найперш улічваюцца вялікія батальёны. Але і я маю да вас сустрэчнае пытанне. Полк, якім я камандую, называецца першым беларускім конным. Думаю, гэта вы памятаеце. Ён складаецца з ураджэнцаў нашага краю і ствараецца для служэння беларускаму народу. Ці гатовы будзе ваш камітэт, панове, прызнаць, што падпарадкоўваецца радзе, якую абраў у снежні 17-га усебеларускі з'езд? Асабіста я не магу падтрымліваць тыя дзеянні, якія пярэчылі б законна абранаму кіраўніцтву нашага краю. Гэтага мне не дазваляе маё разуменне афіцэрскай годнасці, а іншага законнага кіраўніцтва, акрамя беларускай рады, я зараз не бачу. У памяшканні запанавала ціша, прысутныя былі відавочна азадачаныя нечаканай заявай ротмістра. Але ж ротмістр! У голасе Зархі гучала сумесь здзіўлення і расчаравання. Рада не больш, чым фікцыя, за ёй нікога няма, у яе няма рэальнай сілы. Дык жа і ў вас, Леў Барысавіч, няма рэальнай сілы, іначай бы вы не звярнуліся да мяне ў самы апошні момант. Якабіні пасміхнуўся куточкам вуснаў. Я заўважыў сярод прысутных некалькі афіцэраў, але тут і цяпер, наколькі я разумею, гэтыя панове прадстаўляюць самі сябе. Ротмістр падняўся, агледзеў мужчын, якія відавочна працягвалі заставацца ў разгубленасці. Фікцыя, кажаце, можа і так. Але фікцыі застаюцца фікцыямі толькі да таго часу, пакуль мы не пачынаем увасабляць іх у жыццё. Кожная здзейсненая мара – гэта чыясьці былая фікцыя. Прынамсі, я маю тэлеграму ад беларускай рады арыштаваць цягнік з мінскімі камісарамі, які следуе праз чыгуначную станцыю Ворша, і намерваюся выканаць гэты загад. Ваш камітэт самаабароны можа далучыцца да дзеянняў майго палка. Гонар маю. З гэтымі словамі Якабіні пакінуў памяшканне, спінай адчуваючы чужыя позіркі. На цёмнай вуліцы ён спыніўся, глыбока ўдыхнуў марознае паветра і нягучна сказаў, звяртаючыся быццам да самога сябе: «Ну, што чуваць, я ж ведаю, што ты тут». У гэтае ж імгненне ад ствала тоўстага старога дуба аддзяліўся лёгкі цень. Ян сумленна выконваў добраахвотна ўзятую ролю целаахоўніка. Кепска, зусім кепска. Па словах кітайца, дом, у які запрасілі ротмістра, знаходзіцца пад назіраннем.
3 разы каля яго туды-сюды прайшла адна і тая ж парачка, у падваротні насупраць неадлучна стаіць чалавек, які час ад часу паліць самакруткі з махоркай, а ў вокнах дома па суседстве быў заўважаны чалавек з біноклем. Якабіні пагадзіўся, што гэта вельмі кепска. Час, яму катастрафічна бракуе часу. Газета «Аршанскі вестнік», нумар 1013, 25 лютага 1918 года. Арест Комитета безопасности. По постановлению Оршанского исполкома в ночь на 24 февраля во время заседания членами исполкома арестован Комитет общественной безопасности и штаб по самоохране города Орши. Долгополов, доктор Зархи, Хвилевицкий, Романовский, А. Соколов, Пиневский, Титович, Найнерт, Служевский, Кантор, Корчемный, Азолин, Черняк и М.Л. Антонова. Арест членов был произведен в связи с организацией самообороны. Исполком во избежание двоевластия в городе Орше вынужден был принять самые спешные меры к ликвидации самооборонческой организации. Газета «Аршанский вестник», номер 1014, 26 лютого 1918 года. 24 февраля в 2 часа дня освобождены арестованные члены Комитета безопасности. В числе арестованных был также и А. Страханович. По постановлению солдат 1-го белорусского конного дивизиона арестован командир этого дивизиона Якобини. Исполнительный комитет РСИК депутатов Оршанского района этот арест ратифицировал. Якобіні, люты 1918. Якобіні сядзеў у адным з пакояў дамініканскага касцёла, адзінага, які застаўся ў Оршы да пачатку 20-го стагоддзя. Побач з ім сядзеў кітаец Ян. Мабыць, у касцельных сценах ніколі яшчэ не знаходзіўся такі дзіўны госць. Ксёндз Вікенцій Грашыс, які даў прытулак ротмістру і кітайцу, прынёс небагаты пачастунак, рыбу і хлеб. Якабіні падзякаваў ксяндзу і дадаў тонам прабачэння: «Разумею, ойча, што нясу за сабой небяспеку, таму сёння ж уначы сыду ад вас, пастараюся прабіцца на захад праз лінію фронту». Ёлкія словы з цяжкасцю варочаліся ў роце, афіцэр усё яшчэ перажываў нядаўнюю паразу. Святар пагадліва пахітаў галавой. Айцец наш нябёсны казаў дапамагаць тым, хто апынуўся ў бядзе. Кепскі быў бы з мяне хрысціянін, калі б я ігнараваў Божыя запаветы. Вам лепш за ўсё пабыць у мяне хаця б суткі, пакуль вас шукаюць. У сутарэннях касцёла яны вас не знойдуць, бо для гэтага трэба мець план падземных хадоў. У мяне ён ёсць, а больш ні ў кога няма. Ксёндз памаўчаў, нібыта штосьці ўзважваючы і разрахоўваючы. Потым я выведу вас на той бераг Дняпра. Вам лепш за ўсё рухацца не на захад, а на поўдзень, у Магілёў. Кажуць, там прыхільнікі вашай беларускай партыі маюць вялікую вагу. Пакуль што ешце і адпачывайце тут. Калі буду ісці да вас, з калідора гучна абвяшчу «in nomine patris», значыць, іду адзін і ўсё спакойна, а пакуль адпачывайце. Шчоўкнула клямка на дзвярах, і ротмістр застаўся ў памяшканні з маўклівым кітайцам і сваімі нярадаснымі думкамі. А яны яго ўсё вярталі да нядаўніх падзеяў у палку, падзеяў, якія прымусілі Якабіні шукаць паратунку пад касцельным дахам. Пад кіраўніцтвам Яна афіцэр рабіў практыкаванні хітрай усходняй гімнастыкі. Ужо не першы тыдзень ён вучыўся гэтаму бою без зброі. Кітаец свайго вучня не хваліў, але выгляд меў задаволены, той добра засвойваў навуку. У дзверы гучна пагрукаліся кулаком і, не чакаючы дазволу, уваліліся 2 салдаты, прадстаўнікі палкавога камітэта. Мы праводзім палкавы сход, і вашая прысутнасць на ім абавязковая, грамадзянін-камандзір. Камітэт настойвае. Драпнуў ротмістрава вуха гэты зварот, драпнуў. Зрэшты, і самім салдатам ён падаваўся яшчэ нязвыклым, таму і вырасла перад ім паўза, невялікая, як бруствер перад акопам.
Палкавыя сходы склікаліся, на думку Якабіні, занадта часта. Ён не лічыў неабходным абмяркоўваць аж усе дробязі на такім шырокім вечы, аднак зацугляць палкавы камітэт ён таксама не мог, даводзілася мірыцца з непазбежным злом. У памяці ўсплыў адзін з нядаўніх сходаў. У памяшканне казармы набілася столькі народу, што не тое, каб яблыку, гарошыне не было куды ўпасці. Цяжкое паветра было густа насычанае не толькі пахамі дзясяткаў мужчынскіх целаў, але і дымам ад казіных ножак. Многія дымілі самакруткамі, даводзячы паветра амаль да гумавай шчыльнасці. На сходзе абмяркоўвалася падтрымка савецкай улады і асуджэнне ўсебеларускага сходу. Якабіні выступіў у абарону сходу, заяўляючы, што гэты сход не выступае супраць саветаў, а наадварот, цалкам адпавядае прынцыпам, абвешчаным праз бальшавікоў. Напрыклад, праву нацыяў на самавызначэнне. І сабраліся на той сход не самазванцы нейкія, а абраныя ўсімі намі дэлегаты з усіх кутоў зямлі нашай беларускай, тыя, каго абіралі мы з вамі, салдаты ў іншых палках, сяляне на сваіх сходах, гараджане, каб нашыя давераныя абраныя прадстаўнікі ўсе разам маглі сабрацца і вырашыць далейшы лёс нашай з вамі бацькаўшчыны. Тут жвава ўскочыў прыйшлы салдат, у ім Якабіні са здзіўленнем пазнаў колішняга знаёмца, барадача, ад якога выратаваў кітайца Яна. Барадач таксама пазнаў ротмістра, і злая ўсмешка скрывіла ягоныя вусны. «Браткі, тут ваш бродь вам песні залівае, аж заслухацца можна, як салаўя ўначы, толькі дзеўкі пад бокам не хапае». Перачакаўшы дружны рогат, барадач працягваў. «А таго не кажа афіцэр, што на сход той прыйшлі розныя царскія генералы ды паны. Мяне да вас гарадскі камітэт паслаў, каб не далі вам задурыць галаву розныя паны і панскія прыхвасні. Былі ж на тым сходзе і салдаты, і сяляне, і ад розных партый былі прадстаўнікі». Ротмістр спрабаваў клініцца ў прамову барадача, але той працягваў быццам не чуў. «І рада, якую абралі на тым сходзе, уся чысцюсенька складаецца з чыноўнікаў, барзапісцаў, афіцэраў ды паноў абшарнікаў. А простаму чалавеку ў тую раду дарогі няма. Як думаеце, браткі, дасць такая рада селяніну зямлю? Не дасць, і рабочага гаспадаром на заводзе не зробіць. Таму і давялося рабочаму чалавеку сваёй мазолістай рукой разагнаць гэты сход. І не табе, ваш бродь, супярэчыць рабочаму чалавеку». Сход прыняў рэзалюцыю падтрымку ўлады саветаў. Як камандзір палка, Якабіні мусіў падпісаць дэмакратычна прынятую рэзалюцыю. З паскудненькай зласлівай усмешкай пераможцы барадач паглядзеў, як ротмістр выводзіць свой подпіс, а потым акуратна вывеў свой «Дзерваед». Рука ў барадача не дрыжала, было відаць, што праца з пяром для яго не зусім ужо рэдкая з'ява. Згадка гэтая пранеслася ў галаве ротмістра імклівым скакуном, які маланкава пралятае па вясковай дарозе, але доўга яшчэ пасля яго не асядае ўзняты пыл. Афіцэр паглядзеў у халодныя вочы камітэтчыкаў і адчуў ледзяное паколванне ў кончыках пальцаў. Нічога добрага не абяцалі тыя позіркі. «Ідзі, Ян, дадому», — спакойным голасам вымавіў Якабіні. «Сёння больш займацца не будзем, і заўтра таксама не прыходзь». Цырымонна пакланіўшыся, кітаец нетаропка пайшоў на двор. Глуха стукнулі за ім дзверы, камітэтчыкі працягвалі чакаць ротмістра, чэпка трымаючы вінтоўкі, быццам падрыхтаваліся весці яго пад канвоем. Выйшлі, зіма заканчвалася, рыхтавалася здаваць свае пазіцыі, але было яшчэ сцюдзёна. А не хочацца ні ў такую пару паміраць, ні ў якую іншую. Раптам падумалася ротмістру. Але Якабіні адчуваў, што гэтым разам камітэтчыкі ўчапіліся ў яго моцна. Спробу ўзняць полк на арышт камісараў заходняга фронту яму не даруюць. Раптам ад канавязі кінулася снежнай шугавея імклівая фігура.
Кітаец бег так шпарка, быццам пад ім гарэла зямля. Мітусліва таргануліся камітэтчыкі, уздымаючы вінтоўкі, але Ян рухаўся шпарчэй за іх. Не спыняючыся, ён падскочыў з пранізлівым крыкам, і яго правая нага ў палёце ўрэзалася ў грудзі аднаго з канваіраў. Прызямліўшыся, кітаец не спыніў рух, а крутануўся на зямлі, падсякаючы нагой другога салдата. Калі той кулём асеў на ніз, Ян садануў яму рабром далоні некуды ў шыю. Канваіры нават войкнуць не паспелі, як ужо абодва ляжалі на зямлі без прытомнасці. Схапіўшы за руку агаломшанага якабіні, кітаец пацягнуў яго да коней. «Уцякаць будзем!» Пакуль чырвоныя спахапіліся ды паслалі пагоню, яго след ужо згубіўся на ўезджанай дарозе. А ксёндз Грашыс даў прытулак афіцэру яго спадарожніку пад касцельным дахам. Кміціч, сярэдзіна жніўня 2002. Раніца Антона Аляшэўскага пачалася як найлепш. У светлы жнівеньскі ранак ён ціха ўзняўся з сямейнага ложка, пацалаваў жонку, якая неспакойна паварушылася, страціўшы мужава плячо. Яна супакоілася і зноў ціха засапла, паклаўшы маленькі кулачок пад шчаку. Па дарозе Антон зазірнуў у дзіцячы пакой, дачка і сын мірна спалі, разглядаючы свае дзіцячыя каляровыя сны. На кухні ён расхінуў дзверкі буфета, агледзеў палічку, дзе стаяла разнастайная гарбата, і выцягнуў пакуначак з матэ. Піць матэ было не толькі больш карысна, чым каву, але і модна, прынамсі на тусоўках, куды трапляў Алішэўскі. Адставаць ад сучасных тэндэнцыяў галоўны рэдактар не хацеў, таму з лёгкасцю перайшоў на матэ, як раней гэтак жа рашуча кінуў паліць, бо гэта стала нямодна. Заліўшы матэ кіпнем, Алішэўскі ўключыў камп'ютар і пачаў праглядаць пошту. З дзясятак лістоў ад Хуліё, Марго, Хесусаў і Алісаў ён выдаліў, не адкрываючы. Спам-фільтры ўсё з часам прапускаюць абы што. У сметніцу адправіліся таксама прапановы павялічыць памер фаласа і грудзей, пачаць свой бізнес, зарэгістравацца на біржы, купіць аўто і дапамагчы нігерійскаму прынцу, якому не хапае пары тысяч долараў на аплату падаткаў, каб атрымаць сваю шматмільённую спадчыну, а ён абавязкова верне грошы пазычальніку з вялікімі адсоткамі. Сярод астатніх пасланняў найперш адкрыў ліст ад Кмітіча, што і як напісаў журналіст на гарачую тэму, стаў чытаць, дайшоў да канца тэксту. Цікава, ці можам мы правесці паралелі са знікненнямі палітычных праціўнікаў улады і гучнай справай эскадронаў смерці. Бадай, што болей рацыі мае капітан міліцыі Дзерашчонак, які мяркуе, што ў гэтым выпадку варта весці гаворку пра хуліганства. Практычна ніводзін з пацярпелых не выказваўся супраць улады і не меў з ёй блізкіх дачыненняў, затое ўсе яны, людзі ў гадах, нямоглыя, выглядаюць прывабнай здабычай для аматара лёгкай нажывы. І тут узнікае пытанне, ці ўсё спакойна на вуліцах самай чыстай сталіцы. Аляшэўскі, не раздумваючы, выдаліў першае слова абзаца. Лішняе нагрувашчванне, ёсць у Кмітіча такая рыса. Варта будзе яму сказаць, каб больш акуратна падчышчаў свае артыкулы, але ў прынцыпе рэдактару спадабалася. Няма традыцыйнага скуголення, няма жадання ўсё спісаць на палітыку. Зрэшты, парадак на вуліцах улада таксама любіць абвяшчаць сваім дасягненнем, таму ледзь не любая крытыка становіцца палітычнай. Нялёгкая задача выпускаць у Беларусі недзяржаўную грамадска-палітычную газету. Кожны раз адчуваеш, што ідзеш па краі бездані, рызыкуючы адным няпэўным крокам не толькі зваліцца самому, але і пацягнуць уніз і іншых, крытыкаваць уладу, аднак не падстаўляцца, мець жалезабетонныя аргументы за спінай, а акрамя таго проста спадзявацца на ўдачу. Божа, Божа, што тут гаварыць, а каму на гэтым свеце лёгка, дык няхай душа мая гарыць, брату выплаўляючы палёгку. Згадаў Аляшэўскі радкі з верша, банальнасць, вядома, але часам толькі банальнасці і ратуюць.
Званок у дзверы заспеў Аляшэўскага знянацку. Антон глянуў на гадзіннік, той азадачана паказваў электронныя лічбы 0600. Быццам здзіўлена ўзняў адно брыво, пытаючыся, хто ж гэта ходзіць у госці ў такі ранні час. Зірнуўшы ў дзвярное вочка, Антон здзівіўся яшчэ больш. За дзвярыма стаяў чалавек, чый тэкст ён толькі што чытаў, яго супрацоўнік Павел Кмітіч. Твар у ранняга гостя быў нейкі шэры, пад вачыма, як недарэчны макіяж, леглі няясныя цені. Было відавочна, што журналіст не клаўся спаць. Аляшэўскі моўчкі прыціснуў палец да вуснаў і паказаў рукою ў напрамку кухні. У кватэры галоўнага Кмітіч быў упершыню, таму цікаўна азіраўся па баках. Як вядома, класіку ад прадзедаў спакон вякоў дасталася спадчына, якая грэла яго матчынай ласкай і сярод сваіх, і сярод чужакоў. Аляшэўскаму ж, як зразумеў Кмітіч, давялося працаваць над кватэрай самому, не спадзеючыся на міфічную спадчыну. Прынамсі, дарагія рыфлёныя шпалеры з залацістымі блёсткамі сведчылі, што ўсё гэта не спадчына, а самае, што не ёсць сучаснасць. Кватэра, як палічыў Кмітіч па дзвярах пакояў, была 5пакаёвай, кухня таксама была немалая. Усё гэта Павел адзначыў аўтаматычна, па журналісцкай звычцы фіксуючы ў памяці падрабязнасці. Што будзеце піць, ёсць свежы матэ, альбо вось магу гарбаты запарыць, ветліва прапанаваў гаспадар. А кавы няма, прабачце. Голас Кмітіча бражжаў, як натрэснуты посуд. Чаго няма, таго няма, развёў рукамі Аляшэўскі. Я не аматар кавы, то і дома не трымаем. Госць змушана пагадзіўся на гарбату, катэгарычна адмовіўшыся ад матэ, хоць гаспадар і палка распісваў карысныя якасці напою. Артыкул выдатна напісалі, будзе гваздом нумара. Не забыўся пахваліць Аляшэўскі, пасоўваючы па стале ў бок журналіста гліняны кубак з чорнай гарбатай. А цяпер расказвайце, што здарылася. Размова атрымалася кароткай. Кмітіч патлумачыў, як працуючы над матэрыялам, трапіў у складаную сітуацыю. Здаецца, капануў нешта такое, што можа пагражаць яму асабіста. Не-не, газету гэта, наколькі ён разумее, ніякім чынам не зачэпіць, а вось яму самому, не выключана, давядзецца на нейкі час знікнуць, магчыма, нават з'ехаць за мяжу. Ці можа ён, Павел Кмітіч, як журналіст разлічваць на тое, што рэдактар паручыцца перад замежнымі арганізацыямі за яго рэпутацыю пры неабходнасці? Вядома ж, Аляшэўскі паабяцаў, ён нават здзівіўся, што такое пытанне ўвогуле магло ўзнікнуць. А што ж такое раскапаў яго журналіст, калі не сакрэт? Кмітіч, аднак, хаваў свае таямніцы не горш за грымуар чарнакніжніка. Калі атрымаецца давесці да канца, то будзе ў нас сенсацыя, але не хачу загадзя расказваць, баюся сурочыць. Магу толькі сказаць, што ўсё гэта мае дачыненне да часоў Беларускай Народнай Рэспублікі. Калі за Кмітічам зачыніліся дзверы, Антон зазірнуў у спальню. Незадаволеная жонка, напалову прачнуўшыся, капрызліва надзьмула вуснай. Раннія госці? Губляеш час на супрацоўнікаў замест таго, каб пабыць з жонкай, і не баіся, што жонка пакрыўдзіцца? Антон прылёг побач і даказаў, што доляй смеласці яго пры нараджэнні не абдзялілі. Якабіні, люты 1918. Якабіні дзівіўся, ён не чакаў, што ксёндз павядзе іх такім хітрым шляхам. Калі ксёндз Грашыс зайшоў у келлю, то пабачыў напружаныя твары афіцэра і кітайца, нацягнутая да трымцення скура, рэзка акрэсленыя скулы. Здавалася, кожная гадзіна чакання толькі накручвала нейкі ўнутраны завод у абодвух. «Хадзем», – лаканічна прамовіў святар, вызваляючы гэтую ўнутраную спружыну ў сваіх гасцях. Выйшаўшы з памяшкання, Грашыс пайшоў не да выхаду ў невялікім касцёле, а некуды направа, знакам паказаў ісці за ім. На імгненне Якабіні завагаўся, але потым адпрэчыў сумневы і пайшоў за сваім ратавальнікам. Кітаец завяршаў кароткую працэсію.
Фігура ў сутане павярнула ў адзін з кароткіх тупіковых калідораў і нагнулася. «Прашу дапамагчы, бо ўдваіх гэта зручней». Афіцэр зрабіў 2 крокі наперад і пабачыў, што ксёндз, учапіўшыся аберуч у вялікае меднае кальцо, падымае адну з плітаў падлогі. Якабіні прыйшоў на дапамогу, і неўзабаве на іх дыхнула холадам падземнага хода. Грашыс узяў свечкі, якія стаялі ў сцянной нішы, запаліў іх і ўручыў кожнаму па адной. Ксёндз па-ранейшаму быў нешматслоўны, ён першым стаў спускацца па лесвіцы, якая вяла на ніз. Святар прыкрываў дрыготкае полымя рукой, каб яго не згасіла нечаканым подзьмухам ветру. Агонь на кноце мітусіўся, кідаючы святло на старыя каменныя прыступкі, згладжаныя не адным стагоддзям, на плямы моху, якімі параслі вільготныя сцены. «Куды мы ідзем?» У голасе ротмістра нечакана прагучалі хлапечыя ноткі зацікаўленасці. Я ў дзяцінстве чуў пра падземны ход, але не ведаў, што ён пачынаецца акурат тут. Грашыс прыпыніўся, павярнуўся і нейкае імгненне стаяў моўчкі, пазіраючы на сваіх спадарожнікаў. Афіцэру падалося, што ў вачах святара нечакана праскочылі вясёлыя яскаркі, хаця, магчыма, гэта была проста гульня святла і ценяў, такіх непрадказальных у гэты час і ў гэтым месцы. Падземны ход! Ха! Ён чуў пра падземны ход! У такім разе магу сказаць, што вы нічога не чулі. Тут сапраўдныя катакомбы, дзе я мог бы хаваць хоць цэлы полк. Але мне не трэба полк, мне няма патрэбы хаваць яго тут. Войска Господа нашага мае больш надзейныя сховішчы, чым можа прапанаваць сціплы аршанскі святар. У голасе ксяндза пачулася усмешка. Калі я прыбыў служыць на Аршаншчыну, я пачуў ад мясцовых жыхароў розныя гісторыі пра падземныя хады. У Смалянах мне нават расказвалі, што ад цяперашняй царквы да мясцовага замка Белы Ковель ішоў падземны ход, збудаваны ў часы каралевы Боны. І ход гэты майстры рабілі такой шырыні і вышыні, што каралева на карэце, запрэжанай тройкай коней, ездзіла на ім у царкву. Усе мае надзеі на адшуканне хода каралевы Боны ляснулі ў той момант, калі я даведаўся, што царкву збудавалі напрыканцы 18 стагоддзя пры апошнім тагачасным уладальніку мястэчка з роду князёў Сангушкаў. Грашыс зноў спыніўся, змусіўшы прыпыніцца і сваіх спадарожнікаў. Ён углядаўся наперад, быццам шукаў там нейкія зразумелыя толькі яму знакі, потым зноў нетаропка рушыў наперад, працягваючы свой расповед. Я надоўга зарокся шукаць падземныя хады, няхай, думаю, гэтым забаўляюцца аматары французскай белетрыстыкі ад Эжэна Сю ці яшчэ каго. А потым я прачытаў у дакументах, што пасля французскай рэвалюцыі ў Воршы асела сям'я герцага Канте, практычна каралеўскі род. Прытулілі іх тут мясцовыя езуіты. Што і як атрымаў ордэн ад гэтага прытулку, не паведамлялася, але нашыя браты ў Ісусе на той час акурат сталіся жупелам для ўсяго свету. У шчырасць іхных намераў не верыў ніхто, усе шукалі нейкай падступнасці. Ксёндз паказаў рукой налева, ад чаго полымя свечкі замітусілася, водбліскі нервова заскакалі па сценах. Вось гэты паварот акурат вывеў бы нас да былога езуіцкага кляштара. Як вы ведаеце, там цяпер турма, і я мяркую, што вы самі не захочаце ісці гэтым шляхам. А вы хадзілі? Словы Якабіні быццам паляцелі ў цёмны ход, што вёў да былога езуіцкага кляштара і згубіліся ў непрагляднай цемрадзі. А так, хадзіў, скарбаў не знайшоў ніякіх, ні герцагскіх, ні езуіцкіх. Калі што і было, то айцы-езуіты ўсё вывезлі пры выгнанні іх за межы расійскай імперіі. Выхад наверх замураваны, здаецца, таксама гадоў 100 таму, але мы пойдзем іншай дарогай. Нас чакае левы бераг Дняпра, а там надзейны чалавек, які выведзе вас за пасты. Водгулля крокаў разляталася ў падзямеллі і разбівалася аб камяні сценаў. Дык адкуль жа вы даведаліся пра гэтыя хады, ойча, калі самі сказалі, што перасталі верыць у іх існаванне?
Ротмістр вярнуўся да пытання, якое паколвала ягоную цікаўнасць быццам скакуна шпорамі. «Ха!» — у голасе ксяндза прагучала вясёлая задаволенасць. «Я ж кажу, да гэтага спрычыніўся род герцагаў Канте ды айцы-езуіты, ну а таксама выпадкова знойдзены мной у касцельных архівах план падземных хадоў». Грашыс весела рассмяяўся, і спадарожнікі падтрымалі яго, ацаніўшы дасціпны жарт. Я знайшоў яго акурат перад самай вайной, збіраўся сам даследаваць, а потым апублікаваць звесткі для шырокай публікі, але цяпер рады, што не паспеў абнародаваць інфармацыю пра сваю знаходку, іначай мы з вамі маглі бы не выйсці так свабодна. Эго, жнівень 2002. На той час яна ўжо часта бывала ў мяне, застаючыся на ноч. Побач з маімі джинсамі начавалі, а часам і не побач, а ў перамешку, пераблытаўшыся між сабой, то яе вузкія джинсікі, то спадніца. Бывала яна ў мяне не кожную ноч, мая праца не заўжды дазваляла мне засяроджвацца на прыёме гасцей, нават такой прыемнай і чаканай госці. Нешырокія сцёгны, зграбныя ножкі, прухкія клубы, нешта сярэдняе паміж дзявочай і хлапечай фігуркай, але толькі да таго моманту, пакуль яна не распраналася. Я любіў назіраць за гэтым працэсам распранання, бо адчуваў сябе ў такія моманты адкрывальнікам прыгажосці, не адкрывальнікам, першаадкрывальнікам. Кожны раз першаадкрывальнікам. І калі яна сыходзіла пад душ, я падкрадаўся і ціхама падглядаў за яе заклапочанымі рухамі, глядзеў, як яна праводзіла рукамі сабе па вострых грудках, па жываце, спускаючыся да ўлоння, дзе ўсё было чыста паголена. А потым яна мяне заўважыла, я зразумеў гэта па яе твары, нечакана напружаным. Я думаў, будзе скандал, крык. У мяне ўжо быў такі досвед, пасля чаго давялося развітацца з дзяўчынай. Адчуць на сабе хцівае падгляданне, чужы позірк, задавальненне, я б сказаў, далёка не для кожнага гурмана. Под маім поглядам Ксеня спярша наструнілася, напружылася. Яна быццам жадала скінуць з сябе гэты чужы позірк, які агортваў яе нябачным воблакам. А потым нечакана расслабілася. Я пабачыў, што рухі яе сталі больш павольнымі, рукі затрымліваліся на смочках, пальцы не столькі цёрлі скуру, колькі вандравалі па ёй. Яна ўжо не мылася, а лашчыла сябе пад маім позіркам. І гэта, як можна было заўважыць, прыносіла ёй своеасаблівае задавальненне. Потым, калі мы ўжо адпачывалі ў ложку, Ксеня правяла сваімі нафарбаванымі кіпцікамі мне па грудях і сказала: «Я так і думала, што людзі сабе падбіраюць працу па сваіх сексуальных упадабаннях. Аматары аральных задавальненняў ідуць у філолагі, садысты ў хірургі, людзі без фантазіі ў якія-небудзь слесары ці вадаправодчыкі, а ты любіш падглядаць, калекцыянаваць назіранні. Таму табе дарога была або ў кіно, або ў журналісты. Мне здаецца, што табе падабаецца працэс падглядання за жыццём. Ён больш эратычны, чым той момант, калі ты бачыш пад надрукаваным артыкулам свой подпіс «Павел Кмітіч». Я пасміхнуўся ў цемры куточкамі вуснаў, але магу паклясціся, што яе кашэчыя вочы пабачылі гэты мой ледзь заўважны рух. Тое, што яна заставалася ў мяне не на кожную ноч, мне ніколечкі не шкодзіла. Наадварот, у такія ночы я пачуваўся вольным і адпраўляўся на сваё візуальнае паляванне, шукаць парачкі ў парках. Падчас адной з такіх вылазак я і пабачыў разборкі з немаладым ужо мужчынам, які выкінуў у траву пушачку з фотастужкай. Гісторык Рыбнік імкнуўся хаця б такім спосабам супрацьстаяць людзям, якія імкнуліся зламаць яго. Ён ратаваў не свае дакументы, а сваю годнасць.
Так у мяне з'явіўся сюжэт, які я аж да дрыготкі ў руках захацеў прасачыць да канца. Я хацеў раскрыць гэтую таямніцу, нават калі я не змагу напісаць пра яе. Якабіні, ліпень 1918. У гарадоў, як і ў людзей, у кожнага свая гісторыя жыцця. І, мабыць, няма такога горада, які ўвесь час свайго існавання заставаўся б у адной ролі. Нават Рым і то не ўвесь час быў сталіцай Рымскай імперыі. Гісторыі гарадоў, падобныя да людскіх і адначасова непадобныя да іх, гэта людзі жывуць, стареюць і паміраюць, а гарады... Некаторыя з іх сапраўды стареюць і мізарнеюць, згасаюць. Хто паверыць, што заштатная дробная Копысь некалі была настолькі важным горадам, што летапісец занатаваў яе ў ліку іншых, захопленых Уладзімірам Манамахам. А хто дасць веры, што маленькі калісьці Магілёў, якога ў часы Манамаха і Копысі проста не існавала, стаў важным гандлёвым горадам толькі дзякуючы таму, што бастыёны суседняй Воршы прыкрывалі яго ад усходняга ўварвання. І пакуль Ворша ваявала, гандлёвыя шляхі пайшлі на поўдзень ад яе праз Магілёў. Гандаль не любіць ісці адной дарогай з вайной, хаця гандляры лепш за іншых ведаюць, што на вайне можна хутка і добра разжыцца, але гэтаксама і згубіць нажытае тут можна не менш хутка. І вось ужо некалі ўмацаваная крэпасць Воршы губляецца ў ценю гандлёвага і рамесніцкага Магілёва на Дняпры, цэнтра губерні, а заштатную Копысь і ўвогуле не відаць на фоне вялікага горада, які на пэўны час змудрыўся стаць нават царскай стаўкай. Але вясна 1918 года быццам круціць нябачную рулетку, на якой гарадам выпадаюць новыя шанцы. Чорнае чырвонае зеро ляціць шарык, пушчаны рукой невідочнага круп'е, спыняецца на Менску, яму выпаў шанец стаць цэнтрам новай Беларусі замест ранейшай Вільні. Новы запуск шарыка, чорнае, чырвонае зеро, і Ворша становіцца адным з самых значных цэнтраў гандлю. Праўда, гандлю няпростага, кантрабанднага. Станцыя Ворша-таварная Рыга-Арлоўскай чыгункі апынулася пад кантролем нямецкага войска. Згодна з берасцейскім мірным трактатам дысцыплінаваныя немцы спыніліся там, дакуль дайшлі. І таму станцыю Воршу пасажырскую той жа самай Рыга-Арлоўскай чыгункі кантралявалі чырвонаармейцы. Адны ад другіх аддзяляла толькі тарфяное балота. Але хіба гэта такая ўжо вялікая перашкода для тых, хто хоча рабіць свой маленькі гешэфт паміж двума ўзброенымі войскамі? Ніхто не страляе? Не, а значыць, гандаль можа ўзняць галаву, якую дагэтуль угінаў плечы, хаваючыся ад шалёных куляў. У немцаў можна купіць шмат чаго, жаночыя панчохі фільдэкосавыя, а то і фільдэперсавыя, якія лашчаць скуру, быццам пяшчотнае дакрананне матчынай рукі ў дзяцінстве. Пахучыя кубінскія цыгары, напоўненыя водарамі далёкага пякучага сонца, цяжкога мора і слодычу смуглявых дзявочых сцёгнаў, на якіх катаюць гэтыя цыгары. Усё гэта і шмат чаго іншага ідзе з Воршы, прыфрантавой, памежнай, у сталічны Петраград, у Маскву, каб узрадаваць тамтэйшых прыгажуняў, каб пацешыць паднябенні тамтэйшых гурманаў экзатычнымі смакамі і водарамі. Іцык Фінштейн не забіваў сабе галаву дурнымі думкамі пра лёс гарадоў і пра іх ролю ў гісторыі. Ён быў яшчэ малады, але ўжо сур'ёзны кантрабандыст. Хай розныя там шлімазлы ладзяць свае гешэфты з немцамі на чыгуначнай станцыі, а ён разумее, што можна прайсці далей у нямецкія тылы і там набыць той самы тавар танней. Значыць, і прыбытак ад яго продажу будзе большы. Пагатоў, там немцы, народ культурны, дагледжаны, цывілізаваны. Яны ніколі не дазволяць сабе пакрыўдзіць гандляра толькі за тое, што той габрэй, а няго ж не тое, што мясцовыя. А можа пашэнціць і яшчэ больш. Надзейныя людзі часам прапаноўваюць перавесці каго-небудзь таемнымі сцежкамі праз лінію фронту.
Хтосьці з былых адкормленых паноў ці гарадскіх чыстенькіх чыноўнікаў уцякае ад абяцанага бальшавікамі раю туды, дзе пануюць нямецкія парадкі. Ёсць і тыя, хто ідзе ў адваротны бок да чырвоных. А яму, Іцыку, што з таго, абы плацілі сумленна грошы, як дамовіліся, і яму няма ніякай справы да таго, навошта і каму трэба пераходзіць гэтую хісткую, неабазначаную на зямлі лінію фронту. Гэтым разам Іцык вёў спадарожніка на бальшавіцкі бок. Ён назваўся Антонам, патлумачыў Іцыку, што вяртаецца з нямецкага палону, але не мае ўсіх належных дакументаў, таму пабойваецца, што дзе-небудзь на лініі фронту яго могуць схапіць. Хе-хе-хе! Дробненька засмяяўся кантрабандыст, паказваючы шчарбаты рот. Схапіць могуць не толькі там, дзе фронт. У бальшавікоў цяпер шмат дзе могуць зацапаць. Там ЧК мяце ўсіх без разбору. Ну, хіба што сваіх не арыштоўваюць. І што, шмат саджаюць? Выказаў зацікаўленасць Антон, папраўляючы хатуль, які абціраў спіну салдацкага шыняля. Навошта шмат саджаць? Крывая усмешка мазнула твар Іцыка. Можна і адразу ў распыл пусціць, каб месца ў арышным доме не займаць. Пад арышт багатых бяруць, патрабуюць, каб заплацілі працоўнаму народу за сваю свабоду. Не ведаю, як працоўнаму народу, але камісарам некаторыя плацяць, а як не заплаціць, калі цябе да крыві б'юць? Гэта трэба мець зусім мішугене коп, дурную галаву. Лепш заплаціць і выйсці. Сцяжына, па якой ішлі кантрабандыст і яго спадарожнік, ляжала далёка ад шырокіх гасцінцаў, ішла ўскрайкам лесу, а то і заглыблялася ў гушчар. Антон працягваў распытваць. Адчуваю, даўно мяне не было, шмат памянялася. А ЧК гэтая толькі ў горадзе арыштоўвае? А што ёй па вёсках рабіць? Іцык здзівіўся, потым сплюнуў. Там развёрстка ездзіць, хлеб забірае. Як хто не захоча аддаць, то і застрэліць могуць. Вунь у Пуглеі нядаўна рота выязджала, маўляў, там кулакі хлеб не хацелі аддаваць, паўстанне паднялі. А як вярнуліся, дык сказалі, што на камісара там уся вёска паднялася, толькі кулямётамі сцішылі. Праўда, стралялі над галовамі, толькі каб напалохаць, а то хто б потым хлеб расціў для новай развёрсткі. Не любіш ты новую ўладу, гляджу. У голасе Антона прагучалі запытальныя інтанацыі. А за што мне асабіста яе любіць? Не, я рады, што няма мяжы аселасці, але ж усё адно сумленным мазалём на жыццё зараз не заробіш. А за мой занятак ЧК арыштаваць можа. Сказалі, што аддадуць зямлю сялянам, а фабрыкі рабочым, але я пакуль што не пабачыў ніводнага рабочага, які б разбагацеў на цэлую фабрыку. Але ж зямлю сялянам аддаюць? Ага, зямлю сялянам, а хлеб з яе камісарам. Гутарка скацілася, як воз з гары, і заглухла. Далей яны ішлі ў напружаным маўчанні. Калі на даляглядзе з'явіліся першыя ўскраіныя дамы воршы, Іцык з палёгкай уздыхнуў. Я сваю справу зрабіў, таму тут мы з табой развітаемся. Далей у кожнага з нас свая дарога. Правёўшы позіркам кантрабандыста, які збочыў на нейкую ледзь заўважную сцяжыну і хутка знік за паваротам, яго спадарожнік адышоўся да бліжэйшага кустоўя, нібы па патрэбе. Ён коротка свіснуў 2 разы і чуйна прыслухаўся, у адказ прагучаў такі ж свіст. Праз хвіліну Якабіні, які хаваўся пад імем Антона, радасна абдымаў кітайца. Як ты, Ян, не турбавалі цябе, не шукалі? Чаму не шукалі? Шукалі. Меланхалічна прамовіў кітаец, быццам адказваючы не Якабіні, а нейкаму ўнутранаму суразмоўцу. Як кажа мудрэц, рыбу лепш хаваць у вадзе, а апалы ліст укучыць такіх самых лістоў. Вось я быў сярод сваіх, а для вас, белых, усе кітайцы на адзін капыл, як блізняты, таму знайсці мяне не так лёгка. А верка твая як? З усмешкай працягнуў роспыты Якабіні. Аблічча кітайца імгненна скамянела, больш рэзка абазначыліся скулы і зморшчыны быццам сталі больш глыбокімі.
Ён распавёў, што салдатку Верку, якая яго прытуліла, расстралялі чэкісты, затрымалі на базары падчас аблавы, абвінавацілі ў спекуляцыі і нажыве на працоўным народзе і расстралялі. Кіраваў расстрэлам ужо знаёмы ім барадач Дзерваед, служыў ён у мясцовай ЧК, утворанай у красавіку, і быў там другім па важнасці чалавекам, намеснікам начальніка. Якабіне не знайшлося, што сказаць. «Спачуваю табе». Выціснуў ён нарэшце з сябе шурпатую фразу. Кітаец не азваўся. У горадзе іх чакала канспіратыўнае жытло. Дом размяшчаўся практычна ў цэнтры горада, у турэмным завулку недалёка ад гарадской турмы. Гаспадар Платон Сцяпанович быў немалады ўжо лысаваты мужчына з жывоцікам. Да рэвалюцыі ён служыў у мясцовым аддзяленні Маскоўскага зямельнага банка, які належаў калісьці сям'і банкіраў Паляковых, ураджэнцаў гэтых мясцінаў. Лазар Палякоў здолеў няпроста выбіцца з мяжы аселасці і зрабіць сабе вялікі капітал, але і атрымаць высокі тытул тайнага саветніка расійскай імперіі. Пры гэтым ён лічыўся кіраўніком маскоўскай габрэйскай абшчыны. Платон Сцяпанович, які служыў у банку Паляковых, меў Лазара Саламоновича Палякова за ідэал, на які раўняўся. Біяграфія славутага банкіра яскрава паказвала, што бліскучы фініш можа не залежаць ад таго, з якога месца ты стартуеш. Але бурлівыя падзеі апошніх месяцаў так перакроілі ўсё навакольнае жыццё, што банкаўскі службовец сам не заўважыў, як стаў прыхільнікам грамадскіх пераменаў, паверыў у Беларускую рэспубліку і цяпер быў гатовы працаваць для яе ўмацавання. Да таго ж кожнай новай уладзе спатрэбяцца свае банкіры, а якая ж улада адмовіцца ад банкіра лаяльнага? Гэта ж адныя толькі бальшавікі абвясцілі, што адменяць грошы, а значыць, ні банкі, ні банкіры ім не спатрэбяцца. Даць цяпер прытулак ротмістру, пасланаму радай БНР, Платон Сцяпанович лічыў для сябе гонарам і адказнасцю. Для Якабіні ў доме вылучылі асобны пакой, дзе акрамя ложка знайшлося месца і для стала. За пузаты разблёны камод, які стаяў у куце, гаспадар папрасіў прабачэння. Дужа нязручна было б яго перасоўваць у нейкі іншы пакой. Ротмістр супакоіў, камод яму ніяк не замінае, а вось куды яму самому падзецца пры нечаканай аблаве? Гаспадар хітра падміргнуў і ўрачыста адчыніў дзверы шафы. З выглядам хітрага ката, які толькі што паласаваўся смятанкай, Платон Сцяпанович націснуў на адну з плашак на ўнутранай бакавіне шафы, і задняя сценка паехала, раскрываючы цёмную пашчу. Хованкай служыла ніша, даволі прасторная, каб там можна было змясціць 2, а то і 3 чалавек. Па словах гаспадара, яшчэ ніводная аблава не раскрыла гэты сакрэт. Пасля вячэры Якабіне запрасіў гаспадара на размову. У пакоі да адурэння соладка пахла ліпай, што расла амаль пад самым вакном. Ротмістр аўтаматычным рухам паправіў гімнасцёрку і асцярожна спытаўся: «Платон Сцяпанович, на каго ў горадзе мы можам разлічваць?» Кміціч, канец жніўня 2002. Кміціч збіраўся ў дарогу, з сабой ён вырашыў браць няшмат, толькі самае неабходнае. Нягледзячы на цёплае вераснёўскае надвор'е, узяў швэдар з воўны, шчыльную джинсавую куртку, зімовыя красоўкі. 2 ліхтарыкі і 4 камплекты батарэек. У краме спартыўных тавараў купіў складную рыдлёўку. Шпагат купляў у некалькіх гаспадарчых крамах, каб менш кідацца ў вочы прадавачкам. Робячы гэтыя пакупкі, Павел пачуваўся няўтульна, быццам гуляў у нейкія шпіёнскія гульні, у якія трэба было скончыць гуляць яшчэ ў дзяцінстве, але потым узгадаў песню Бобі Макферрина «Don't worry, be happy» і параіў сабе расслабіцца. Усе хлопчыкі ў любым узросце гуляюць у якія-небудзь гульні. Чым гульня ў агента 007 горшая за гульню ў фаната футболу або аматара рыбалкі, ды нічым, нават можа быць, што задавальнення яна прыносіць яшчэ больш.
Калі са сваімі пакупкамі ён падышоў да дома, то пабачыў каля пад'езда на лавацы яго чакае Ксеня. Цёплы жнівеньскі вечар дазволіў ёй прыйсці ў зялёнай маіцы, якая паведамляла ўсім навакольным «I'm good» і міні-спадніцы. «Я не хацела размаўляць па тэлефоне», — патлумачыла дзяўчына. Павел пацягнуўся пацалаваць, але яна замест вуснаў падставіла шчаку. Трымалася Ксеня наструнена. Яны падняліся ў кватэру, і Кміціч паставіў наладаваную сумку ў калідоры. «Ты некуды сабраўся?» Ён няўпэўнена гмыкнуў, потым кіўнуў. Дзяўчына глядзела неяк адстаронена, трымалася як чужая, штохвіліны была гатовая сарвацца і ўцячы. Павел маўчаў, не ведаючы, як рэагаваць на такія паводзіны. Нарэшце Ксеня перапыніла маўчанне. «Ты ўжо амаль тыдзень не сустракаешся са мной, ты займаешься сваімі справамі, па тэлефоне адказваеш кароткімі фразамі, быццам хочаш, каб я адчапілася». Павел адчуў сваю віну, але разам з тым і шалёнае жаданне апраўдацца. Ён жа хацеў агарадзіць Ксеню ад сваіх праблемаў. Ён літаральна спінай адчуваў блізкую небяспеку. На фотаплёнку, якая дасталася яму ў спадчыну ад рыбніка, вёў паляванне хтосьці яшчэ, небяспечны хцівы драпежнік. Павел не хацеў рызыкаваць Ксеняй і таму апошнімі днямі пазбягаў сустрэчаў з ёй. «У цябе нехта з'явіўся?» Голас Ксені здрыгануўся, быццам лопнула ўнутры нябачная цеціва. «Мама кажа, што ты мяне пазбягаеш, бо ў цябе хтосьці з'явіўся, і ты збіраешся мяне кінуць. Паматросіў і бросіў. Вунь і цяпер некуды збіраешся паехаць, не сказаўшы мне ні слова, не папярэдзіўшы ні пра што». Кміціч настолькі збянтэжыўся, што спярша нават не знайшоў, што сказаць, а потым выплюхнуў з сябе. «Ты маму болей слухай, яна мяне бачыла 2 разы за жыццё, але ўсё ведае. Ага, прабач, вядома, гэта твая мама, але давай пастараемся нашыя з табой адносіны будаваць удваіх, а не ў траіх. Павер мне, што так будзе лепш для ўсіх». Ён замоўк, адчуваючы, што выпусціў пару, потым нягучна сказаў: «Я зараз запару каву, паразмаўляем спакойна». Твар Ксені па-ранейшаму быў закуты ў ледзяную маску, але на каву яна пагадзілася. Яны сядзелі за сталом на невялікай кухні, філіжанкі з кавай стаялі паміж імі як блізняты. Ксеня запаліла цыгарэту з ментолам. «Прабач, ты ж ведаеш, што я гэтага не люблю», — зморшчыўся Павел. «Давядзецца як-небудзь патрываць». У голасе дзяўчыны было столькі сталі, што яе хапіла б на браню якога-небудзь нямецкага тыгра. «Ксеня, ты ж ведаеш, што праца ў мяне не зусім звычайная. У ёй бываюць нечаканасці, бывае, што трэба сарвацца і некуды на злом галавы несціся. Я журналіст, і значыць, я залежу ад падзеяў. Калі б я сядзеў з 9 до 6 у офісе, то жыццё ў мяне было б значна больш прадказальным, і тады мне не давялося б, напрыклад, прасіць цябе, каб ты пажыла некалькі дзён у бацькоў. Але зараз мне трэба мець развязаныя рукі, каб я не клапаціўся кожную хвіліну пра тое, што адбываецца з табой. У мяне вельмі важны і складаны сюжэт вымалёўваецца. Менавіта таму я і папрасіў цябе пабыць там. Менавіта таму і не бачыліся мы некалькі дзён. Сумка, ты збіраўся збегчы, не папярэдзіўшы». Недапаленая цыгарэта нацэлілася ў Кміціча быццам руля пісталета. Дымок, які спакойна цягнуўся ад гэтай рулі, сведчыў пра цвёрдасць рукі стралка. Журналіст памаўчаў, быццам прызнаючы рацыю цяжкога абвінавачання, потым задуменна, але цвёрда сказаў: «Прабач, што паеду без цябе, гэта ўсё ж не ў адпачынак, а па працы». Забыўшыся пра цыгарэту, дзяўчына моўчкі глядзела на яго, быццам штосьці ўзважваючы ў сваіх думках. Нарэшце адна з шаляў відавочна пераважыла, і Ксеня рашуча сказала: «Ты псіх, Кміціч, мне трэба было гэта зразумець яшчэ тады, калі я заўважыла твае гульні ў падгляданкі, але тады мне гэта падалося мілай забавай. Памылілася, я не веру ў твае словы, быццам ты жадаеш мяне абараніць і таму хаваеш ад мяне нейкія свае сюжэты. Ты мне не давяраеш, але чамусьці лічыш, што я павінна давяраць табе.
Я не хачу быць з чалавекам, якому я не магу давяраць, з чалавекам, які нешта ад мяне хавае. Гэта апошняя кава, якую мы выпілі разам. Мае рэчы, якія засталіся тут, выкінь, я іх нават забіраць не буду. Бялізну, у якой нехта корпаўся бруднымі рукамі, мне апранаць брыдка, а астатнія рэчы будуць нагадваць пра цябе. Гэтага я не хачу. Яна закусіла ніжнюю вусенку, якую Павел так любіў прыкусваць падчас пацалункаў, а потым сказала нейкім зусім стомленым голасам: «Ты эгоіст, цябе ніхто па-сапраўднаму не цікавіць, акрамя цябе. Я радая, што зразумела гэта не вельмі позна. Бывай, Кмітіч, не тэлефануй мне». Калі шчоўкнуў замок у дзвярах, Павел усё яшчэ працягваў сядзець на кухні, утаропіўшыся вачыма ў нейкую кропку на сценцы. Каля філіжанкі з недапітай кавай яшчэ дымілася забытая цыгарэта з ментолам. Якабіні, канец ліпеня 1918. Язэп Бурэвіч, які яшчэ нядаўна займаў пасаду аршанскага камісара па працы, паглядзеў на свае рудыя чаравікі і парадаваўся: амерыканскія зносу ім няма. У гэтых чаравіках год таму, увесну 17-го, Бурэвіч вярнуўся з амерыканскай эміграцыі, як толькі пачуў, што на радзіме адбылася рэвалюцыя. Праводзячы яго дадому, амерыканскія комрады казалі: «Калі ў вас дыхаюць свабодай, то прывязі пару глыткоў і нам, а каб твае ногі не забыліся дарогу сюды, мы табе дорым чаравікі. Яны амерыканскія, яны дарогу назад знойдуць». Усе смяяліся. Свабода дома выявілася зусім не такой, якой яна бачылася з-за акіяну. 3 гады вайны азвярылі людзей, больш стала ў іх нянавісці, лютасці. Усе тыя, хто нажываўся на працоўным чалавеку да эміграцыі Бурэвіча, засталіся пры ўладзе і пры грашах. Дэмакратычныя змены абвясцілі, але насамрэч памянялася мала. Ніхто не хацеў ахвяраваць сваім багаццем і ўладай дзеля нейкіх карэнных зменаў. Сімвалічным казлом адпушчэння для новай улады стаў былы начальнік турмы Ракоўскі. Як памагатага царскага рэжыму яго асудзілі ажно на 3 месяцы хатняга арышту. Так партыя сацыялістаў-рэвалюцыянераў папоўнілася яшчэ адным сябрам. Калі партыя падзялілася на 2 часткі, Бурэвіч апынуўся сярод левых эсэраў, тых, што ўтварылі кааліцыйны ўрад з бальшавікамі. Разам з бальшавікамі эсэр Бурэвіч трымаў у Варшанскім савеце абарону ад меншавікоў, правых эсэраў, бундаўцаў, хаця правільней было б сказаць, што бальшавікі трымалі гэтую абарону разам з левымі эсэрамі, якіх у савеце была большасць. Яго выбралі камісарам працы, адна з ключавых пасадаў для горада, у якім на вуліцах віселі запрашэнні ехаць на працу ў Нямецчыну. Праўда, апошнім часам камісар адчуваў, што з былымі паплечнікамі становіцца ўсё цяжэй пра нешта дамовіцца. Ліпеньскі мяцеж левых эсэраў у Маскве быў задушаны, кіраўнікі партыі сядзелі за кратамі. Мяркуючы па ўсім, маскоўскае кіраўніцтва бальшавіцкай партыі разаслала па месцах загад не давяраць левым эсэрам. Бурэвіча адхілілі ад пасады, хаця месца ў савеце за ім яшчэ заставалася. У тым, што маскоўскі мяцеж кіраваўся ўнутранай праўдай, Язэп не сумняваўся. Колькі можна аддаваць пад нямецкіх паноў сваю зямлю, гэтыя бальшавікі там, у Маскве, гатовыя ахвяраваць хоць чым, абы ўтрымаць уладу. Але ж ці дзеля гэтага рабілася рэвалюцыя? Калі мы не дапаможам нашым братам, то чаго мы вартыя з нашай свабодай? Але тое, чаго не ўдалося дамагчыся ў Маскве, можа атрымацца па-за ёй, тут, дзе бальшавікі не настолькі моцна трымаюць уладу, дзе яны вымушаныя лавіраваць, а не грукаць кулаком па стале. Бурэвіч пасміхнуўся сваім думкам і рудым чаравікам. Бальшавікі думалі, што перамаглі яго, адхіліўшы ад пасады камісара працы. Насамрэч яны проста далі яму больш вольнага часу, які левы эсэр скарыстаў для агітацыі. Ён хадзіў па часцях аршанскага гарнізона і збіраў мітынгі, ён ездзіў па навакольных вёсках і мястэчках і паўсюль казаў пра тое, што прыгнёт новай улады становіцца горшым за царскі.
Ён распавядаў, як харчаразвёрстка забірае ў мужика апошні хлеб, а потым бальшавіцкія камісары адпраўляюць гэты хлеб эшалонамі ў Нямецчыну, бо так яны плацяць па ўмовах замірэння. Дадому ён вяртаўся познімі вечарамі, бо пасля паездак нярэдка ішоў у гарадскі камітэт партыі, дзе абмяркоўваў планы, дамаўляўся пра выступы і мітынгі. Цяпер ён сядзеў у рэстаране гатэля «Брысталь» у асобным кабінеце. Гарадскі камітэт накіраваў яго на перамовы, бо з прапановай аб супрацоўніцтве звярнулася Беларуская рада. Бурэвічу трэба было даведацца, ці можна спадзявацца на рэальную дапамогу і што за гэта запросіць эмісар рады. У рэстаране яму не дужа падабалася, складалася ўражанне, быццам навокал не было ні вайны, ні рэвалюцыі, нічога іншага падобнага. Накрухмаленыя абрусы, парцалянавыя талеркі, тонкія чаркі нібыта насміхаліся з Бурэвіча. Сціснуўшы зубы, ён паглядаў на свой запылены руды абутак. За сценкай патэфон механічна граў занудныя цыганскія спевы з нафталінавым водарам дэкадансу. Раз-пораз нехта з абслугі, відаць, мяняў кружэлкі і ставіў штосьці больш жвавае, але не менш пошлае. Рамансы ў выкананні Анастасіі Вяльцавай і Варвары Панінай. Жаночыя галасы з надрывам спявалі пра складанае неўзаемнае каханне, пра падманшчыкаў-здраднікаў і нялёгкі лёс кабеты. Чалавек, які зайшоў у кабінет, быў апрануты ў шэры з тонкай палоскай пінжак, але адчувалася ў ім ваенная пастава, нягнуткі як цвік. Штосьці ў яго барадатым твары падалося Бурэвічу знаёмым, і ён угледзеўся больш пільна. «Не пазнаеце, грамадзянін Бурэвіч?» Іранічная інтанацыя спрацавала быццам ключ, які адкрыў нейкія спраты ў памяці. «Пазнаў, цяпер пазнаў ужо грамадзянін Якубеня». Палёгку ў голасе Бурэвіча было цяжка схаваць. «Здзіўлены, што вы так свабодна вяртаецеся ў горад пасля сваіх колішніх уцёкаў. ЧК вам нічога не забыла». «Якая злапомная установа!» З ранейшай іроніяй працягнуў Якабіні. «Але я спадзяюся, вы не пабяжыце туды з даносам на мяне». Бурэвіч пазнаваў і не пазнаваў у гэтым чалавеку таго ротмістра, якога ён бачыў паўгода таму ўзімку 1918-го. Тады гэта быў камандзір палка, амаль заўсёды заняты клопатамі і турботамі сваіх салдатаў. Цяпер перад ім сядзеў расслаблены дэндзі, які нібы толькі што прыбыў з марскога курорта. Што было сапраўднай сутнасцю, а што маскай, і што гэты Якубеня хоча паказаць сваёй вонкавай весялосцю. Тым часам эмісар рады сеў за стол і пачаў частавацца. Размову ён працягваў так, быццам і не перапыняўся на пікіроўку наконт чэкістаў. «Мы чулі, што ў вашай партыі ўзніклі разыходжанні з бальшавікамі. Прынамсі, у гэтым мы можам аб'яднаць нашыя намаганні». «Вы кайзеру віншавальную тэлеграму дасылалі?» Змрочна працадзіў Бурэвіч. Якабіні адарваўся ад сваёй талеркі і халодным позіркам смела паглядзеў у вочы суразмоўцу. «Так, было такое, а вы выступалі разам з бальшавікамі, фактычна падтрымалі разгон устаноўчага сходу. Магу прыгадаць таксама дзейнасць вашых паплечнікаў у падпісанні берасцейскага міру і харчаразвёрстцы». «Мы выступаем супраць, мы не падтрымліваем». Ад абурэння голас левага эсэра прагучаў фальцэтам. Бурэвічу на момант стала няёмка, і ад гэтага ён раззлаваўся на Якабіні. «Бач ты, шельма, як выкручвае, знарок хоча прымусіць яго апраўдвацца». У радзе таксама набіраюць моц сацыялісты. Быццам суцішаючы гарэзлівае дзіця, прамовіў той. «Таму мы і разлічваем на супрацоўніцтва з сіламі, якія выступаюць за дэмакратыю і шырокія правы працоўнага народу». Некалькі хвілін абодва маўчалі. Якабіні працягваў есці, мала зважаючы на левага эсэра. Стваралася ўражанне, што ротмістр завітаў у рэстаран толькі для таго, каб згадаць залатыя мірныя дзянькі, калі было шампанскае, канкан ды іншыя радасці дэкадансу.
Але, на жаль, тых шчаслівых часоў прастыў і след, і ў напамін пра іх застаўся гэты не вельмі багаты, але ўсё яшчэ прыстойна сервіраваны стол. Ды і кухар, варта аддаць належнае, быў далёка не самы горшы. Фаршыраваны рулет з цяляціны, бульба ў формачках. Асобна ў соусніку стаяў, па словах афіцыянта, соус «Д'ябль», найсвяжэйшы і востры, як лязоў цырульніка. Дапаўняла гэтую нечаканую ваенны час кулінарную радасць французскае мерло. Цікава, дзе яны гэта ўсё бяруць у франтавым горадзе, задумаўся афіцэр, але потым прыгадаў, якія памеры набыла ў воршы спекуляцыя. Нарэшце Якабіне адарваўся ад ежы і зноў зірнуў на свайго суразмоўцу праз крышталёвы бляск келіха. Мы можам доўга прыгадваць адзін аднаму былыя грахі, а можам проста пачаць жыць у сённяшнім дні і дзейнічаць так, як найлепш атрымоўваецца менавіта сёння. Мы не ворагі тым, хто выступае за правы народу. Бурэвіч цяпер больш за ўсё нагадваў маладога бычка. Упарты погляд з-пад ілба сведчыў, што ён не верыць ніводнаму слову суразмоўцы. Вы ствараеце для рэвалюцыі пагрозу справа, ды яшчэ і спрабуеце адмежавацца нацыянальнымі рубяжамі, а нам без Расіі перамагчы не ўдасца, ды і проста выжыць наўрад. У чым жа карысць для працоўнага народу ад вашай дзейнасці? Калі мы не можам зрабіць адразу добра ўсім, то хаця б пачнем рабіць добра тым, хто жыве побач з намі. Пасміхнуўся Якабіне. Мяне гэтай немудрагелістай думцы навучыў адзін мой кітайскі знаёмец. Чуў я пра вашага кітайца, махнуў рукой левы эсэр. Дзерваед дужа вялікі зуб на яго мае, усім расказвае. Дык і я шмат чаго чуў за тыя некалькі дзён, што знаходжуся ў горадзе, і па тым, што я чуў, не вельмі складана зразумець. Тут вы хочаце ўзяць рэванш за арышт леваэсэраўскага кіраўніцтва ў Маскве. Калі гэта зразумеў я, то разумеюць і бальшавікі. Ну, ці вось-вось зразумеюць. Я вам прапаную дапамогу і працягваю руку партнёрства. І што мне ваша рука і прапановы? Не замуж жа клічаце. Бурэвіч перакрывіўся, як мыла з'еўшы. Мы маем на каго абаперціся ў воршы і павеце, маем сілу, а вы, што вы можаце прапанаваць? Мой полк, думаю, не ўвесь, але палову палка я, мабыць, змагу павярнуць супраць бальшавікоў. Пасля пачатку харч-развёрсткі іх там любяць менш, чым раней. Ваш полк даўно разагітаваны намі. Бурэвіч не мог схаваць крываватую ухмылку пераможцы. І ён, і большасць іншых салдатаў гарадскога гарнізона пойдуць за намі. У бальшавікоў амаль нікога няма, ну, хіба што іхная ЧК. Яны спрабавалі агітаваць сярод кітайцаў, але тыя трымаюцца асобна, бо ўсе ўжо ведаюць пра адносіны вашага кітайца з дзерваедам, якога тут усе прызнаюць за аднаго з бальшавіцкіх начальнікаў. Вось калі б вы маглі нам гарантаваць дапамогу кітайцаў, асабліва, калі сярод іх шмат такіх умельцаў, як ваш знаёмец. Першы раз за ўсю размову левы эсэр дапытліва зірнуў на ротмістра. Той меланхалічна спустошваў келіх з чырвоным віном. Дапіўшы напой, Якабіне нарэшце азваўся. І на што мы можам разлічваць, калі я гарантую вам падтрымку кітайцаў? Левы эсэр, які адчуваў сябе пераможцам у размове, рашуча махнуў кулаком, рассякаючы паветра пакоя. Вось калі вы зможаце нам штосьці гарантаваць, тады і пагаворым. Пакажыце спярша, што за вамі ёсць хоць нейкая сіла. За сценкай механічная спявачка ў патэфоне зацягнула на нізкіх танах вочы чорныя. Выйшаўшы з гатэля, Дэндзі, у якім Бурэвіч з такой цяжкасцю апазнаў ротмістра, пайшоў не ў цэнтр горада, чаго можна было чакаць ад мужчыны ў дарагім гарнітуры. Ён павярнуў у вузкія завулкі, дзе можна было лёгка адарвацца ад магчымага пераследу. Пераканаўшыся, што за Якабіне ніхто не сочыць, да яго ценем далучыўся Ян. Скоса зірнуўшы на твар ротмістра, ён усё зразумеў, але на ўсялякі выпадак спытаўся: «Не?»
Не дамовіліся. Пакінем наш куфар у ксяндза і будзем сыходзіць адсюль. Тут будзе не нашая гульня. Нам хіба што давядзецца вярнуцца сюды пазней. А мае падказкі, як весці размову, вы скарысталі? Заклапочана спытаўся кітаец. Мне здаецца, што якраз яны і атрымаліся найменш эфектыўнымі. Якабіне не ўдалося схаваць у голасе горыч паразы. Кітаец недаверліва пакруціў галавой. Дзіўна, усё ж такі вы, еўрапейцы, вельмі дзіўныя. Ксёндз Грашыс пагадзіўся прыняць на захаванне не дужа вялікі куфар, што прыцемкам даставілі ў касцёл два чалавекі, адзін з якіх хаваў пад нізка насунутым капелюшом кітайскае аблічча. Войча, я спадзяюся толькі на вашую дабрыню і сумленнасць. Якабіне хваляваўся, як малое дзіця. Тут золата, якое беларуская рада здабыла на арганізацыю паўстання. Верныя людзі паспелі вынесці гэтыя запасы з банка літаральна за пару гадзін да таго, як камісары ў снежні 17-га прыйшлі нацыяналізоўваць усе банкі. Думаў я, што яно акурат прыдасца. На жаль, на паўстанне зараз мы яшчэ маем мала сілы. Перавозіць золата праз мяжу фронту мне будзе складана, таму я прашу вас зберагчы яго. Мы вернемся і аддзячым. Зараз мне няма на каго больш спадзявацца ў гэтым горадзе. За нашу і вашу свабоду. Айцец Вікенцій цяжка засоп. Хлопча, гэта вялікая спакуса для чалавека, які хоча падтрымаць незалежнасць сваёй Літвы. Я буду маліцца пану нашаму і спадзявацца, што ён дапаможа мне застацца сумленным чалавекам. Ва ўжо вядомым падземным калідоры яны адлічылі ад раздарожжа 10 крокаў і выкапалі яму. Засыпаны зямлёй куфар патануў у яе глыбіні, зберагаючы свае скарбы да найлепшых, больш спрыяльных часін. А яны, як спадзяваўся Якабіне, мусілі надысці ўжо неўзабаве. Час імкліва мяняў усё навокал, крышачы ў друз разнастайныя высокія ўлады і непарушныя калісьці межы. Хутка вернецца ён сюды, каб давяршыць сваю працу, каб усталяваць у воршы ўладу таго народа, які тут жыве. Кмітіч, 7 верасня 2002. Апаламу лісту прасцей за ўсё згубіцца сярод такой самай лістоты ў лесе ці парку. Чалавеку ў турыстычнай вопратцы няма лепшай хованкі, як натоўп такіх самых турыстаў. Суботняй вераснёўскай раніцай Кмітіч ехаў у электрычцы Менск-Ворша разам з вялікай колькасцю людзей з заплечнікамі, намётамі і гітарамі. Усе яны ехалі на бардаўскі фэст пад Воршай, які штогод ладзіцца ў першыя выходныя верасня. І хаця ў вагоне была не адна гітара, усе яны знаходзіліся ў чахлах, таму Кмітіч спакойна заснуў, укалыханы мерным гайданнем цягніка. Спартовая сумка, красоўкі, вятроўка, ён нічым не вылучаўся з агульнай масы падарожнікаў. Перад самай Воршай ён прыстаў да групы, якая абмяркоўвала мясцовы касцёл і збіралася туды паехаць. А што там такога прыкольнага? Чувак, ды ты прыкінь, самы пачатак 19 стагоддзя. У нас што, да хранішча будынкаў 19 стагоддзя захавалася? Патыкаеш пальцам у касцёльную сценку, потым скажаш, што дакрануўся да гісторыі. Ну і яшчэ там, кажуць, цяпер павесілі копію карціны вядомай «Бітва пад Воршай». Атрымаецца, што ты не проста з'ездзіў песні паслухаць, а павысіў свой культурны і мастацкі ўзровень. Павел Кмітіч пасміхаўся гэтым маладым пікіроўкам і цішком трымаўся побач з групай. Дарогай ён спрабаваў вылічыць, ці не сочаць за ім. Рэзка азіраўся назад, раптоўна спыняўся, але кожнага разу не мог заўважыць нічога надзвычайнага. Урэшце вырашыў плюнуць на магчымы хвост, пакуль не зарабіў сабе ў медкарту дыягназ параноя. Будынак касцёла журналіста не ўразіў, ні высокіх барочных вежаў, ні асаблівай вонкавай аздобы. Вядома ж, ён да паездкі рыхтаваўся і загадзя прачытаў, што да канца СССРу у будынку быў нейкі клуб. Але ўсё адно Павел адчуў лёгкае расчараванне. Гісторыя, да якой ён хацеў бы дакрануцца, выглядала не вельмі ўзнёсла і рамантычна.
Групу гэтыя акалічнасці, здавалася, ніколькі не бянтэжылі. Нехта пытаўся, ці шмат тут каталікоў ва ўсходняй-то Беларусі, і пачуў адказ, што першы на тэрыторыі сучаснай Беларусі касцёл з'явіўся акурат на гістарычнай Аршаншчыне у вёсцы Абольцы. Ды і сама Ворша пару стагоддзяў была плотам і фарпостам каталіцтва ва ўсходняй Беларусі, з паўтузіна касцёлаў і кляштараў на невялікі ў прынцыпе гарадок, а ёсць яшчэ і цэлыя вёскі, заселеныя каталікамі, дзе паспелі разгарнуць сваю асветніцкую працу езуіты. У адным з калідораў касцельнага будынка па дарозе да абяцанай батальнай карціны Кміціч адстаў і павярнуў налева. Схему, знойдзеную ў дакументах, якія ён для сябе назваў «справай Якабіні», Павел памятаў амаль на зубок, але ўсё адно раз-пораз даставаў яе, каб спраўдзіць. Ён ішоў шукаць золата Беларускай Народнай Рэспублікі, якое ў 1918 годзе ротмістр пакінуў да лепшых часоў. Ці даляжала гэтае золата да пачатку 21 стагоддзя, невядома. Калі таго золата даўно няма, то ён прынамсі напіша рэпартаж пра свае пошукі. А калі ёсць, нездарма ж нехта невядомы так пераследуе яго пасля знойдзенай ім стужкі з дакументамі. Кміціч не задумваўся, што ён будзе рабіць са скарбам, калі знойдзе яго. Яго вёў наперад дух авантурнасці і жаданне раскапаць цікавую таямніцу. Думка пра наступствы мільгацела недзе на другім плане. Аддаваць золата дзяржаве, аднак, не хацелася. Журналіст адчуваў у такім акце нейкую здраду ідэалам БНР, на якія прызначалася тое золата. У кароткім тупіковым калідоры ён спыніўся, сэрца калацілася, выкідаючы ў кроў вялізныя порцыі адрэналіну, увушшу тахкала. Пліту з кальцом Павел пабачыў хутка, дзівам захавалася яна за доўгія гады, сцізорыкам расчысціў краі пліты, каб лягчэй было ўзняць. З цяжкасцю і не адразу, але пліта падалася, затвору дыхнула падземным сцюдзёным паветрам. Прыступкі запрашалі ў непраглядны змрок. Павел прыхапіў сумку, якую паставіў быў збоку, і стаў спускацца, асвятляючы сабе дарогу ліхтарыкам. Колькі гадоў і дзесяцігоддзяў ніхто не спускаўся сюды. Кміціч адчуваў сябе і першаадкрывальнікам нечуваных скарбаў і чалавекам, які вяртае гэтыя скарбы гаспадару. Спуск быццам перавёў яго ў іншы свет, дзе нядужа прывабны касцёл замяніўся ў таямнічае падзем'е, свет, дзе ліпкая нават на выгляд цвіль пакрывае старадаўнія абчасаныя камяні, дзе халоднае паветра пахне вільгаццю, пацвярджаючы блізкую прысутнасць Дняпра. Насцярожана і павольна ішоў Кміціч наперад. Ён абводзіў святлом ліхтарыка не толькі дарогу пад нагамі, але не забываў ні сценкі, ні нават столь. Вось і раздарожжа, пазначанае на плане. Левы калідор, мяркуючы па плане, выводзіў да колішняга езуіцкага кляштара, потым ператворанага ў турму. Паварот направа, які быў патрэбны шукальніку прыгодаў, вёў пад Дняпро. Павел адлічыў 15 крокаў і спыніўся, прымацаваў ліхтарык да нейкага металічнага гака, які вытыркаўся са сценкі на ўзроўні галавы. Сумка з рыштункам гучна звалілася на падлогу, акуратна выцягнуўшы з яе бейсбольную біту. «Нават не думала, што ў нас ёсць аматары гэтай гульні», казала ў краме спартовых тавараў маладзенькая прадавачка. «А так добра разбіраюць». Кміціч уздоўж стенкі вярнуўся на 15 крокаў і стаіўся ў калідоры, які вёў у бок езуіцкага кляштара. Ён стаяў моўчкі, стрымліваючы дыханне. Ніколі ў жыцці ўласнае сапенне не здавалася яму настолькі гучным. Ён стаяў і чакаў, сам не ведаючы, чаго больш хоча, каб ягоныя падозранні спраўдзіліся ці засталіся марнымі. Ён гатовы быў чакаць доўга, бо толькі так можна было праверыць іх. Чужога Кміціч спярша адчуў, а не пачуў. Менавіта адчуў, скурай, інтуіцыяй, нейкім восьмым пачуццём.
Толькі потым слых адрозніў лёгкія крокі, якія падаліся Паўлу не нашмат гучнейшымі за яго дыханне. Крок, яшчэ крок, супынак. Потым зноў 2 крокі і зноў супынак. Чужак ішоў без ліхтара, і хаця ягоныя крокі былі асцярожнымі, але ўпэўненымі. Як ён можа рухацца без святла ў такой цямрэчы? Замітусіліся думкі Кміціча. Каб ісці тут у змроку, трэба мець кашэчыя вочы або зусім нічога не бачыць. Уяўленне ўжо малявала яму шматгадовага насельніка падзем'я, які за час, праведзены тут, страціў зрок, але на памяць вывучыў усе калідоры, павароты, выбоіны. Змрочная сляпая фігура з вузкім тварам і кашчавымі доўгімі пальцамі рук, улюбёны персанаж гатычных жудзікаў. Чужаніца прайшоў міма Кміціча, і няяркае святло ліхтарыка, які журналіст пакінуў у праходзе наперадзе, асвятліла яго фігуру. Яна была не такая ўжо аскетычна высахлая, ды і ўвогуле чалавек мала нагадваў падземнага жыхара. У апошні момант ён, відаць, нешта пачуў і пачаў паварочвацца, але бейсбольная біта ў руках журналіста ўжо ляцела яму ў галаву. Чалавек зваліўся кулём, пры падзенні пабіліся аб камяні акуляры начнога бачання, якія былі на ім. Якабіні, 5-6 жніўня 1918. Цёмнае жнівеньскае неба над Воршай стракацела зоркамі, калі-нікалі на вуліцах былі чутны рэдкія вінтовачныя стрэлы. Гараджане за апошнія месяцы прызвычаіліся да гэтых гукаў, і мала каго турбавала такая страляніна, калі яна не адбывалася недзе пад вокнамі. Праўда, сённяшні дзень быў асаблівы. У доме Страхановічаў не спалі, бо пасля дзённых падзеяў заснуць было няпроста. Цэлы дзень часцілі кулямёты, рытмічна аддзяляючы чыесьці душы ад целаў. Некалькі разоў бухалі разрывы снарадаў, потым запанавала бязладная страляніна, якая перарасла ў атаку з крыкамі «Ура!». Васіліна, кухарка Страхановічаў, забілася ў куток у сваім пакойчыку і без перапынку клала паклоны перад абразом ды зацята малілася. Адарваць яе ад гэтага занятку не было ніякай змогі, жанчына быццам нічога не чула і не бачыла навокал. Гаспадар дома спярша вырашыў, што немцы парушылі перамір'е і пайшлі ў наступ, выцясняючы з горада бальшавікоў, але нямецкая мова на вуліцах так і не загучала. Пакрэктваючы, Страхановіч забраўся на гарышча будынка, каб бачыць як мага далей, і праз невялікае вакенца стаў аглядацца. Мышастых нямецкіх фігураў навокал не было, адныя знаёмыя гімнасцёркі. Як яны адрозніваюць сваіх ад чужых, задаўся пытаннем Страхановіч. Роздум перапыніла фігура салдата метраў за 20 ад ягонага дома. Баец уцякаў, крывячы рот, нешта выкрыкваючы, але яго словы не даляталі да Страхановіча. Раптам салдат спыніўся, павярнуўся ў бок атакуючых, ускінуў вінтоўку і стрэліў не цэлячыся. Потым адкінуў зброю, мабыць, ужо непатрэбную і нават лішнюю пры ўцёках, павярнуўся тварам у бок Страхановіча і паваліўся долу. Куля, відаць, перабіла нейкую вену, бо пад целам на брукаванцы стала расплывацца цёмная пляма. Страхановіч упершыню бачыў так блізка забойства і адчуў млосць. Толькі пад вечар страляніна сціхла, але хто атакаваў, а хто адступаў, Страхановічы так і не высветлілі. Лёгкі стук каменьчыка ў шыбу другога паверха ўзняў увесь дом. Сам гэты гук, здавалася, прыйшоў зусім з іншых мірных часін. Часін, знесеных у невараць брунатна-мутнай, як дняпроўская вада, рэвалюцыйнай калатнечай. Страхановіч асцярожна вызірнуў з-за фіранкі. Адзінокая фігура ў садзе падавала знакі, каб яе пусцілі ў дом. Разважыўшы, былы гарадскі галава вырашыў, што сённяшнім часам небяспечны чалавек хутчэй будзе грукацца ў дом, трымаючы ў адной руцэ вінтоўку, а ў другой ордар.
Таго ж, хто падае такія напаўзабытыя знакі мірнага часу, наўрад ці варта баяцца. У прыадчыненыя дзверы ценем слізгануў Якабіні, якога Страхановіч апазнаў у мігатлівым святле свечкі. «Ротмістр?» Здзіўленне гучала ў голасе гаспадара дома. Якабіні цырымонна схіліў галаву, шчоўкнуўшы абцасамі. Сцэна атрымалася троху карцінная і недарэчная. Ротмістр папрасіў прабачэння за позні візіт і патлумачыў, што пакідае горад, верагодна, вельмі надоўга. Таму ён палічыў сваім абавязкам развітацца з сямействам Страхановічаў, асабліва з паненкай Ляляй, якая так зычліва да яго паставілася і пазнаёміла з такімі цікавымі жыхарамі Воршы. «Прайдзіце, прайдзіце, ротмістр!» – мітусліва казаў гаспадар, паказваючы ўглыб дома. «Ідзіце за мной, я вам пасвячу». У пакоі пры святле газніцы сядзелі жонка і дачка Страхановіча. На іх тварах чыталіся чаканне, боязь, здзіўленне. «Прабачце», – прагаварыў галава сямейства. «Пачаставаць вас зараз не маем чым, самі цэлы дзень галодныя сядзім. Можа, вы ведаеце, што там у горадзе сёння рабілася?» «Ведаю», – пацвердзіў Якабіні. Улада памянялася. Бальшавікі хацелі адправіць супраць чэхаславакаў у Сібір 2 палкі, былы мой кавалерыйскі і пяхотны 64-ы. Абодва раскватараваныя на левым беразе ракі ў Задняпров'і, байцы ў палках пераважна тутэйшыя, беларускія. Чаму трэба ваяваць супраць чэхаславакаў у Сібіры, калі іхныя дамы засталіся тут пад немцамі, яны не разумеюць. Вось яны і ўзбунтаваліся, падтрымалі іх ранейшыя памочнікі бальшавікоў, левыя эсэры. Яны ўзначалілі бунт і павялі палкі на горад. Бальшавікі адстрэльваліся, нават бранявік да моста падагналі. Аднак паўстанцы фарсіравалі раку і проста масай занялі горад. Так што цяпер тут кіруе ваенна-рэвалюцыйны камітэт. Увечары нават пачалі наклеіваць яго зварот на дамы. «Значыць, для нас нічога не мяняецца». Горка ўздыхнуў Страхановіч. «Але ж яны цяпер супраць бальшавікоў!» – запярэчыла Ляля з гарачым энтузіязмам. «Чула ты, доча, прымаўку пра 2 боты?» Песімізм бацькі не паддаваўся яе юнаму напору. Якабіні падтрымаў скепсіс гаспадара дома. «Думаю, улада памянялася ненадоўга, бо па-сапраўднаму ваяваць з бальшавікамі левыя эсэры не хочуць. Для іх бальшавікі – надзея рэвалюцыі. Яны нават гарадское кіраўніцтва не расстралялі, а толькі арыштавалі і пасадзілі ў выпраўдом, а роту, якая ахоўвала вязняў, мяняць не сталі. Так што цяпер турма – гэта абложаная бальшавіцкая крэпасць у сярэдзіне леваэсэраўскага горада. Калі раптам бальшавікі атакуюць Воршу звонку, то левых эсэраў чакае яшчэ і удар у спіну з выпраўдома. Ён памаўчаў і суха дадаў: ад дапамогі кадравых афіцэраў паўстанцы адмовіліся. Бляклае святло газніцы не магло схаваць расчараванне, якое праступіла на твары Якабіні. Ён хацеў яшчэ нешта сказаць, але ў шыбу лёгка стукнуў каменьчык, і з двара пачуўся ціхі свіст. Што ж, мне трэба сыходзіць. Магу я папрасіць вас, Ляля, каб вы мяне правялі да дзвярэй? У цёмным калідоры яны запыніліся, а геньчык на светцы мітусіўся ад вулічнага паветра, якое прарывалася праз шчыліны ў дзвярах. «Значыць, з'язджаеце?» – парушыла няёмкае маўчанне Ляля. «Так, ведаеце, Ляля, я хацеў вам сказаць, што знаёмства з вамі было для мяне самым светлым уражаннем за апошнія гады». З вуліцы зноў данёсся нецярплівы свіст. Мяне прыспешваюць. Якабіні невясёла пасміхнуўся. Да сустрэчы, да пабачэння. З гэтымі словамі Ляля няўмела тыкнулася вуснамі ў сухія вусны ротмістра, потым павярнулася, прыкрыўшы твар, і шпарка пайшла назад. На вуліцы да Якабіні далучыўся верны Люянь, твар кітайца аж зяў ад задавальнення. «Цяпер можам зусім ісці». Важна паведаміў ён ротмістру, ці то звычайная стрыманасць здрадзіла яму, ці то кітаец палічыў гэтую інфармацыю важнай, але ён дадаў:
Цяпер душа Веркі можа ўздыхнуць спакойна, няма больш начальніка з ЧК, яго душу чакаюць 10 судзілішчаў дзіюя, пекла. На 18 ўзроўнях дзіюя па-рознаму катуюць грэшнікаў. Кітаец паківаў галавой, быццам дзівячыся сваім уласным словам. Якабіне аж збіўся з кроку і спатыкнуўся. Ты забіў дзерваеда? Як? Калі? І кітаец распавёў, з яго словаў вынікала, што кіраўнік ЧК прыцемкам некуды спрабаваў дабрацца цішком, нікім не заўважаны. Мабыць, дзённую страляніну пераседзеў у зацішным нейкім закутку, а поначы надумаў выбрацца з горада, вырашыў Якабіне. Напэўна, гэта яму і ўдалося б, але на сваю бяду ў адным з завулкаў барадач натыкнуўся на кітайца, які чакаў ротмістра. Сустрэча была нечаканай для абодвух, і хаця ў руцэ ў дзерваеда быў маузер, стрэліць ён не паспеў. Рука чекіста яшчэ толькі ўздымалася на ўзровень грудзей кітайца, калі пятка стукнула яму ў сонечнае спляценне, перацінаючы дых. Потым Ян крутануўся на другой назе, і гэтым разам яго пятка пацэліла ў галаву барадача. Галава тарганулася, як у паламанай цацкі, чекіст адляцеў на брукаванку, гучна стукнуўшыся. Гэты удар і стаўся для яго смяротным. Ян адцягнуў нерухомае цела з праезду і паклаў яго пад плот. «Верка будзе радая», — паўтарыў ён, завяршаючы расповед. Кмітіч Стась, 7-8 верасня 2002. «Як думаеш, я не занадта моцна стукнуў?» Заклапочаны голас. «Перажыве, халера яго не возьме». У другім голасе гучала абыякавасць. «Перажыве, халера яго не возьме, перажыве». З гэтымі словамі Стась зноў праваліўся ў нейкую учэпістую дрыгву, якая трымала яго ўжо доўгі час. Раз-пораз яна паслужліва падсоўвала яму нейкія ўрыўкі ўспамінаў, вось і цяпер паспяшалася. «Перажыве, халера яго не возьме». Гэтыя словы ён пачуў, калі адчыняў дзверы ў свой пакой у студэнцкім інтэрнаце. Суседзі абедалі, у гэтай карціне не было б нічога незвычайнага, калі б у іх на стале не ляжала нарэзанае сала, якое бацькі літаральна заўчора перадалі яму з вёскі, смачнае прасоленае сала з даволі вялікай мясной праслойкай. «Заходзь, Стасік, не стой у дзвярах», — сказаў пяцікурснік Віця. «Мы, прабач, тваім салам пачаставаліся, бо дужа голад апанаваў, а грошай ды стыпендыі ўжо не засталося. Табе ж не шкада, праўда?» 3 пары галодных вачэй утаропіліся ў яго, чакаючы толькі станоўчага адказу. «Ды ладно, вядома, мне не шкада», — прамармытаў Стась. «Ешце ўжо, я ж не стану з рота ў вас выдзіраць, але наступным разам лепш спытацца». Віця развёў рукамі. «Дык мы і хацелі дачакацца, але цябе ўсё не было і не было». Праз пару дзён Стася на калідоры гістарычнага факультэта, дзе ён вучыўся, гукнуў невядомы хлопец у пацёртай джинсовай курцы і з тоненькай палоскай светлых вусікаў пад кірпатым носам. Ён удакладніў, ці сапраўды Стась вучыцца на другім курсе, а пачуўшы пацвярджэнне, сказаў: «Дык ты мне, можа, дапаможаш? Я вось не ўсё дакладна памятаю. Паглядзі сюды». Студэнт падышоў бліжэй і ў раскрытай кнізе пабачыў чырвонае пасведчанне з ціснёным надпісам «Камітэт дзяржаўнай бяспекі». Стась абмяк і пабялеў, але хлопец сказаў, што ўсё нармальна, ён хоча толькі паразмаўляць. На факультэце гэта рабіць нязручна, таму можна пайсці пасядзець на лавацы ў парку Горкага, тут жа недалёка, праўда ж? Вуліцай Кірава яны спусціліся да свіслачы, якая навязліва пахла нясвежай рыбай, і знайшлі ў парку вольную лавачку. Валера, так прадставіўся хлопец, зноў папрасіў Стася не хвалявацца. Часы зараз не тыя, што раней, перабудова, галоснасць, новыя павевы ў грамадстве.
Але сам ён яшчэ выхаваны ў вельмі савецкіх традыцыях і не ва ўсім паспявае разабрацца, таму просіць, каб Стасік, як чалавек малады і сучасны, яго пракансультаваў, больш нічога. Студэнту такая ўвага была даспадобы, да таго ж новы знаёмец і напраўду нікуды не вербаваў, правакацыйныя пытанні не задаваў, проста распытываў, наколькі адпавядае праўдзе тое, што пішуць у тых ці іншых газетах. Пытаўся, чаму з надрукаванага вераць Стасевы сябры-аднакурснікі, на развітанне спытаўся, ці можна будзе падысці яшчэ раз. Недзе на трэцяй-чацвёртай сустрэчы Валера ўжо амаль не распытываў Стася, а толькі слухаў. Студэнт сам ахвотна расказваў, бо роля настаўніка, які нешта тлумачыць старэйшаму чалавеку, узвышала яго ў сваіх вачах. А потым Валера запрасіў Стася да сябе ў госці. Звычайная панелька ў далёка не элітным раёне, звычайная кватэра. Вось толькі размова ў іх атрымалася не зусім звычайная, бо Валера ультыматыўна запатрабаваў, каб Стась падпісаў згоду на супрацу з КГБ. Калі хлопец заўпарціўся, гаспадар кватэры паклаў перад ім стос сваіх рапартаў, кожны з якіх сведчыў, што Стась ужо супрацоўнічае з органамі і дае ім інфармацыю на сваіх аднакурснікаў. Калі хлопец падпісваў паперу, вусны яго дрыжалі, быццам ён збіраўся расплакацца. Пабачыўшы гэта, Валера па-бацькоўску паклаў яму далонь на плячо і сказаў: «Ты мне яшчэ ўдзячны будзеш, што я цябе выцягнуў з гэтага смярдзючага гаўна». І сапраўды, Стасева жыццё на факультэце пасля гэтага змянілася. На іспытах выкладчыкі яго не завальвалі, а стараліся дапамагчы атрымаць як мага вышэйшую адзнаку. Намеснік дэкана на сходах казаў, што менавіта дзякуючы такім студэнтам ёсць надзея на далейшае развіццё навукі. Праз некалькі гадоў ужо Стась змяніў Валеру на ролі куратара гістфака. Цяпер ужо ён хадзіў да таго самага намесніка дэкана з просьбай даць характарыстыкі на цікавых і перспектыўных для працы студэнтаў. Калі-нікалі пры вярбоўцы новых студэнтаў у вушу Стася гучалі колішнія словы суседзяў па студэнцкім пакоіку: «Перажыве, халера яго не возьме». І тады ён думаў: я-то перажыву, а вось што стала з вамі, дзе вы цяпер? А Стасік, у якога вы без дазволу тырылі сала, цяпер мае такую ўладу, што кожнага з вас можна ў пыл сцерці, бо за мной уся магутнасць камітэта. На гэтым Стась зноў ачуняў і адчуў моцны боль у галаве. Паспрабаваў падняць рукі, але не змог. Звязаныя за спінай, яны толькі бездапаможна торгаліся там. Ногі таксама былі звязаныя. Разляпіўшы вочы, Стась пабачыў, што над ім схіліліся дзве фігуры. Калі б яму ў твар свяцілі ліхтарыкам, Стась бы не пазнаў іх, але цемру навокал разганялі дзве тоўстыя свечкі, таму прынамсі аднаго чалавека можна было апазнаць. Гэта быў журналіст Кміціч, на якога Стась апошнія тыдні вёў сваё прыватнае паляванне. Другога апазнаць ён не мог, твар гэтага быў схаваны пад маскай балаклавай. «Развяжыце мяне», – запатрабаваў кадыбіст, ледзь варушачы перасохлым языком. «Вы абодва парушылі закон, напаўшы на супрацоўніка пры выкананні ім службовых абавязкаў, але добраахвотная супраца з органамі правасуддзя будзе ўлічаная і вам змякчаць пакаранне. Калі вы мяне не развяжаце, то зараз сюды спусцяцца мае напарнікі». «Сціхні!» Сыкнуў на яго чалавек у балаклаве. «Не спусціцца сюды ніхто, расслабся». Ён матлянуў галавой у бок Кміціча. «Пакуль ты пільнаваў яго, я вёў цябе, так што не трэба ля-ля, адзін ты сюды прыйшоў». Яны пасадзілі свайго палоннага, прыхінуўшы яго плячыма да халодных слізкіх камянёў сцяны. Стась прыклаў галаву да гэтых камянёў. Здаецца, стала троху лягчэй, хаця думкі ўсё яшчэ блыталіся. Яму працягнулі пластыкавую бутэльку з вадой, і прагныя глыткі прынеслі яму асалоду, якой ён даўно не памятаў. «Ну, расказвай», – сказаў Кміціч, забіраючы бутэльку. «Что рассказывать?»
Навошта за мной сачыў, як рыбніка знайшоў, усё расказвай і хутчэй, бо часу ў нас мала. А знайшлі што-небудзь? Стась спрабаваў перахапіць ініцыятыву ў размове. Кмітіч цяжка ўздыхнуў. Слухай сюды, мне напляваць, як тебе зваць. У вашых органах імёны мяняюць, як ношаныя шкарпэткі, і смярдзіць ад вашых імёнаў гэтаксама ж. Сёння ты Іван Пятроў, заўтра Саламон ібн Дауд, а паслязаўтра Пятрас Мазецкіс. Мне проста цікава, як ты выйшаў на рыбніка і што ты спадзяваўся знайсці. А калі я не скажу, всё яшчэ не здаваўся Стась. Ты ж інтэлігентны чалавек, ты не станеш мяне мучыць. Я не стану, але за яго. Журналіст для пэўнасці паказаў пальцам на свайго паплечніка. Я ж настолькі паручыцца не рызыкну. Чалавек у балаклаве узважыў у руцэ бейсбольную біту, выгляд якой зусім не супакоіў палоннага. Эх, Стась, недаацаніў ты праціўніка, і за гэта зараз давядзецца заплаціць, дорага заплаціць. Ён яшчэ прадумываў, якую долю праўды можна будзе сказаць, а ў чым схлусіць, калі адчуў, што з левай нагі сцягнулі красоўку. Удар бітай па мязенцы вырваў з яго горла дзікі крык. «Ты што?» – схамянуўся Кмітіч, але ягоны напарнік рашуча сказаў: «Зверху не чуваць, там акустыка храновая, а нам цацкацца няма калі». Стась адчуваў, што з ім вядуць старую як свет гульню ў добрага і злога следчага, але зараз яму дасталася роля не загоншчыка і не паляўнічага, роля ахвяры выпала яму на гэты раз. Той самай ахвяры, пра якую на занятках казалі, абсалютная большасць пачынае давяраць добраму следчаму і расказваць яму ўсё. І Стась расказаў, як курыраваў гістарычны факультэт і пачуў там, што рыбнік носіцца як ашалелы з новай знаходкай, якую ён называў сенсацыяй. Што ўжо такога сенсацыйнага можна раскапаць у гісторыі БНР? Сатлелыя факты цікавыя толькі выкладчыкам гісторыі, вядома яшчэ і якому-небудзь з палітыкаў, раз на год, калі набліжаецца чарговая гадавіна абвяшчэння БНР. Але паводзіны рыбніка былі настолькі незвычайнымі, што Стась імі зацікавіўся. Грандыёзная сенсацыя, кажаце, а калі дзеда прыціснуць і цвёрда спытаць, каб раскалоўся? Органы маюць права даведацца пра сенсацыі першымі, і Стась наведаў рыбніка на кватэры пад выглядам журналіста. Гісторык ахвотна распавядаў пра сваю працу, згадаў і пра нядаўнюю паездку ў маскоўскія архівы, якая прынесла нечаканыя знаходкі. Маўляў, архівы беларускай эміграцыі з Прагі, якія спецслужбы забралі ў 45-м, дагэтуль ляжаць там неразабраныя і неапісаныя. Не дайшлі да іх рукі ў маскоўскіх архівістаў, а дакумент, які трапіўся ў рукі яму, рыбніку, магчыма, зробіць такую ж сенсацыю, як славутыя залатыя статуі апосталаў са спадчыны радзівілаў. Згадка пра золата яго і згубіла, падсумаваў Кмітіч. Але навошта ты яго забіў? Дык я папрасіў браткоў, якія ў нас на кручку віселі, дапамагчы выбіць з дзеда інфармацыю, бо мне ён толькі сказаў, што ўсе дакументы сфатаграфаваў. Шукалі яны тую плёнку і не знайшлі, са злосці перастараліся, занадта моцна стукнулі. Не вытрымаў дзед, слабы. А ператрус у мяне на кватэры. Стась энергічна закруціў галавой. Там я адзін быў, без браткоў, яны ж безгаловыя. Прыстукнулі б цябе, а стужку зноў не знайшлі. Мне тады ўсе пошукі нанова пачынаць, я і адмовіўся ад іх. Кмітіч за гідай плюнуў сабе пад ногі. Значыць, цішком ад начальства думаў пашывіцца залацішкам, і не атрымалася. Стась з надзеяй і мальбой глядзеў на Кмітіча, краем вока пільнуючы чалавека ў балаклаве. Ён расказаў усю праўду і спадзяваўся, што цяпер яго адпусцяць. Кмітіч паглядзеў на напарніка. «Што думаеш?» «Тое, што і раней», – змрочна адказаў той. «Гэты табе не даруе. Мяне шукаць ён замудохаецца, а цябе ведае». Журналіст павярнуўся да звязанага кадыбіста.
Выйсця ў нас няма, да заўтра мы цябе пакінем тут, а заўтра цябе вызваляць. Каб не сумна было, застанецца табе свечка, яе хопіць на 12 гадзінаў. Вы мяне хочаце пакінуць, каб я тут памёр ад голаду і смагі? Стась не мог стрымаць істэрычных нотак у голасе. Навошта нам гэта? Твой расповед запісаны на дыктафон, пасведчанне тваё мы забралі. Кміціч распавядаў спакойным, разважлівым тонам, быццам гаварыў з напалоханым дзіцём, якому тлумачыў, што ягоныя страхі уяўныя і надуманыя. Проста засцерагаемся ад тваіх непрадуманых дзеянняў. І быццам нешта ўзгадаўшы, дадаў: шукаць мяне не пачынай, я з краіны з'еду, і адкажы мне яшчэ на такое пытанне. Астатніх, акрамя рыбніка, таксама вы збівалі? Стась, які зразумеў, што яму выпаў шанец на жыццё, пасля гэтых словаў істэрычна захіхікаў. Сам даведвайся, я гэтым не займаўся, а пра астатніх не магу сказаць, бо не ведаю. Калі крокі сціхлі ў глыбі калідора, Стась агледзеўся навокал. У няяркім святле свечкі ён пабачыў тое, што раней ад яго закрывалі фігуры Кміціча і яго напарніка, выкапаная яма, на краі якой стаяў пусты куфар. Мужчына ўзгадаў, што ягоныя каты сыходзілі ў легцы, не абцяжараныя лішнім грузам, і радасць запоўніла яго, ім таксама нічога не дасталося. З-пад асцярожна адсунутай пліты ў аршанскім касцёле выбраўся Павел Кміціч. Следам за ім, камечачы ў руках балаклаву, падняўся Сяргей Рак. З калідорчыка яны зірнулі ў касцельную залу. Праз высокія вокны на падлогу клалася месячнае святло. Дзякуй, без цябе б я не справіўся. Кміціч моцна паціснуў таварышу руку. Як змагу аддзячыць, нават не ўяўляю. Рак пасміхнуўся, але голас яго гучаў трывожна. Табе зараз трэба думаць, як хутчэй з краіны зваліць, а ніяк аддзячыць. Спадзяюся, увечары ты ўжо будзеш перасякаць заходнюю мяжу нашай сінявокай, бо я ж паведамлю ксяндзу, што чуў галасы з падзем'я, а на свабодзе гэты дурань з органаў можа адразу ўзняць трывогу. Ага, выбару ў мяне няма, затое вывожу з краіны сенсацыю, хай сабе і без золата. Дзе яно, золата якабіні, пасляслоўе? Сапраўды, неяк крыўдна закрываць апошнюю старонку кнігі, не атрымаўшы адказ на самае цікавае пытанне, куды падзеўся скарб, на які палююць журналіст Кміціч і кадэбіст Стасік. На гэта аўтар можа адказаць цікаўнаму чытачу толькі так, як любяць адказваць следчыя. Ужо ёсць некалькі версіяў, і аўтар над імі працуе. І падумаўшы, аўтар дадае, перыяд 1917-1922 гадоў быў настолькі складаным, што безразважным было б выстаўляць абвінавачванні каму заўгодна без грунтоўных падставаў. Іншы цікаўны чытач спытаецца, што напраўду дзеялася ў воршы ўзгаданы гістарычны перыяд, і на гэта аўтар мае дыпламатычны адказ. І кітайцы, і першы беларускі конны полк, і леваэсэраўскае паўстанне былі насамрэч. Кітайцы, дарэчы, перажылі разам з аршанцамі індустрыялізацыю і рэпрэсіі 1930-х, вайну 1940-х, і большая іх частка выехала на радзіму на мяжы 60-х-70-х падчас культурнай рэвалюцыі. Апошні кітаец дажываў свае дні ў 70-х гадах, гандлюючы на мясцовым базары маленькімі выразанымі з дрэва фігуркамі Нэцкэ. У воршы дагэтуль можна пабачыць яго магілу. Кожны, хто хаця б крыху сачыў за прэсай на пачатку 2000-х, прыгадае і масавую эпідэмію збіцця навукоўцаў і дзеячаў культуры. Словам, аўтар як мог датрымоўваўся праўды. Калі аповесць ужо была дапісаная, аўтар знайшоў чарговую згадку пра якабіні. У гістарычным артыкуле Владзіміра Ляхоўскага у снежні 1917 года дэлегаты ўсебеларускага з'езда паручнік Васіль Русак і яфрэйтар Мікалай Шыла адправіліся ў воршу да ротмістра якабіні.
Яны хацелі, каб беларускі эскадрон, тады яшчэ не полк, арганізаваў ахову ўсебеларускага з'езда. Падрабязнасці гэтай паездкі засталіся невядомыя, але ў кожным разе яны запазніліся. Пакуль Русак і Шыла ездзілі, менскія бальшавікі разагналі ўсебеларускі з'езд.